У папцы было нямнога дакументаў. Фота у памер паштоўкі. Спакойны і просты, шырокім лбом і глыбокімі залысінамі, хударлявы твар чалавека год 60. Вось ён які Савіч. Шыкowicz доўга ўглядаўся ў рысы гэтага твару. Данясенне безыменнай разведгрупы аб здрадніках і нацыяналістах, якія займалі кіруючыя пасады ва ўправе і паліцыі. Бургамістр Тішченка стаяў у гэтым спісе першым, Лучынскі другім, Савіч 9-м перадапошнім. Відаць, данясенне перадавалася групай па радыё, а таму характарыстыкі былі вельмі лаканічныя. 1-2 факты, толькі факты, без усялякіх тлумачэнняў. Тішченка Мікадзім Фёдорович, бургамістр, пры арганізацыі гета ўласнаручна страляў у жыдоў, забіваў дзяцей. Лучынскі, Склота, Усаў Іван Селівонович, начальнік паліцыі, шпіён, агент СД, катуе арыштаваных, кіруе расстрэлами, павесіў 9 калгаснікаў села Вялоцічы і заложнікаў. Самая разгорнутая характарыстыка давалася рэдактару фашысцкага лістка, нацыяналісту Хмару, на добры абзац. Супроць прозвішча Савіча стаяла, загадвае аддзелам управы, заражае людзей інфекцыйнымі хваробамі. У той суровы ваенны час пры той падазронасці, якая мела месца, і такое агульнае абвінавачанне пераконвала, безумоўна, што і лейтенант Шыкowicz тады паверыў бы яму. Всё можа зрабіць чалавек, які пайшоў на службу да фашыстаў. Але цяпер, ведаючы па расказах Яраша і другіх Савіча, Шыкowicz адразу зразумеў, што ў разведчыкаў не было ніводнага факта злачыннай дзейнасці лекара-інфекцыяніста, акрамя таго, што ён загадвае аддзелам управы. І яны яўна выдумалі гэтае, заражае людзей інфекцыйнымі хваробамі. Якіх людзей? Якімі хваробамі? Шыкowicz не вытрымаў і выказаў сваё меркаванне капітану Сербановскаму. Той адарваўся ад нейкіх папер, якія перачытваў, уважліва выслухаў, неазначальна гмыкнуў, сказаў: «Чытайце далей». Шыкowicz не проста чытаў, ён вывучаў дакументы як сапраўдны дэтэктыў, звяртаючы ўвагу на кожную дэталь. Данясенне было напісана на машынцы і, безумоўна, з'яўлялася копіяй, але на ім стаяла ажно 6 нумароў і шыфраваных літар. Супроць прозвішчаў Лучынскага і Хмары былі пастаўлены крыжыкі сінім алоўкам, наперадзе Савіча чырвоная птушка. Другі дакумент збянтэжыў Шыкowicza, заява самога Савіча на імя нямецкага фельдкаменданта оберштурмбанфюрера Ютнера. У верасні 1941 года Савіч запэўніў фашыстаў сваёй вернасці новаму парадку і прасіўся на службу. Паклёпу на савецкую ўладу не рабіў, аднак фактамі ўласнай біяграфіі даводзіў, што мае на бальшавікоў даўнюю крыўду. Ён, Савіч, дарэвалюцыйны інтэлігент і паходзіць з інтэлігентнай сям'і. Бацька быў выкладчыкам гімназіі, ён, Сцяпан Савіч, быў жанаты на дваранцы. Рэвалюцыя пазбавіла яго жонку ўсіх правоў, адняла багатую маёмасць. З-за гэтага першая жонка яго заўчасна памерла. Другая яго жонка была пралетарскага паходжання з рабочай сям'і,
Але, магчыма, з-за яго бальшавікі яе праследавалі. Выключалі з інстытута, калі яна вучылася. У 37-м пасадзілі ў турму, а можа і расстралялі, ніхто не ведае, яе брата, хоць ён быў сябрам партыі і займаў адказную пасаду на чыгунцы. І самую яе 3 месяцы трымалі ў турме. А ў пачатку вайны забралі зноў нібыта ў армію, але ён, Савіч, не вельмі ўпэўнены ў гэтым. Ён цяпер, мусіць, здзіўляецца, чаму не зачапілі яго. Відаць, бальшавікам патрэбны былі яго веды, яго спецыяльнасць, бо лекараў у іх не хапала. Заява канчалася словамі: «Пан фельдкамендант, сваёй прафесіяй грамадскай дзейнасцю я жадаю паслужыць стварэнню ў маім родным горадзе новай цывілізацыі і новай культуры, якую прынесла вялікая армія фюрэра. Сцяпан Савіч, лекар». Чалавек эмоцый Шыковіч не стрымаўся і ў голас вылаяўся, калі прачытаў гэта. Сербановскі паглядзеў на яго з дзіўнай ухмылкай, здавалася, здзекліва пытаў: «Што ты будзеш даказваць цяпер?» Кроў ударыла Кірыла ў твар, ён пачырванеў. З'явілася адчуванне, што мёртвы Савіч груба і нахабна ашукаў яго жывога. Каб той, як другія здраднікі, галаслоўна і агульна паклёпнічаў на савецкую ўладу і кляўся ў вернасці акупантам, гэта пераконвала б менш, чым вось такая біяграфія. Бо калі ў ёй усё праўда, то зусім натуральна, што стары інтэлігент мог мець крыўду на савецкую ўладу. І гэтая крыўда павяла яго да ворага. Але ў наступную хвіліну Шыковіч падумаў пра Заслонава, пра Кузнецова, потым пра Яраша. Колькі ў таго было падпольных біяграфій, і якую заяву ён пісаў, калі па заданню гаркама паступаў у пажарную? Сын кулака, асуджаны і ўсё, што хочаш, а? Не, адступаць нельга. Яраш не жадае, каб ён узнімаў архіўны пыл. Баіцца за Зосю, гуманіст. Ён і Зося ўпэўнены, што бацька яе сумленны чалавек. Не герой, але і не вораг. Яраш баіцца, раптам дакументы дакажуць другое. Пакуль што пра здраду Савіча напісаў адзін чалавек — Гукан. Напісаў адзін сказ, на якім наўрад хто з чытачоў затрымлівае ўвагу. Прайшло шмат год, вырасла новае пакаленне, якому няма ніякай справы да нейкага доктара Савіча. Лёс яго нікога не цікавіць. Дык навошта выцягваць яго з небыцця? Так, напэўна, разважае Яраш, але ён, Кірыла, трымаецца іншай думкі. Нарэшце, гэта справа яго гонару — завяршыць пачатую працу. І Шыковіч пачаў вывучаць гэты бадай што галоўны дакумент абвінавачвання. Цікавы дакумент. Ён чытаў пераклад, надрукаваны на машынцы, але тут жа быў падшыты і арыгінал. Савіч вырашыў паказаць сваё веданне нямецкай мовы. Відаць, сам камендант з нямецкай акуратнасцю зялёным чарнілам выправіў у заяве ўсе памылкі, іх было многа, падкрэсліў няправільныя выразы і напісаў рэзалюцыю ўнізе пад подпісам Савіча. Пану Тішчанку рэкамендую
даручыць пану Савічу ахову здароўя цывільнага насельніцтва. І вельмі неразборлівы подпіс, замест якога ў перакладзе стаіць пытальнік. Ахову здароўя? Які цынізм, падумаў Шыковіч, перачытваючы пераклад заявы яшчэ раз. Наступны дакумент — пастанова ўправы ў сувязі з эпідэміяй брушнога тыфусу, якая ўспыхнула ў горадзе ўлетку 42-го года. Доўгі тэкст на штучнай беларускай мове. Аднак чамусьці ў друкарні замест «Н» кірыліцы часта набіралі «П» лацінскае. Слова «насельніцтва», напрыклад, было надрукавана як «пасельніцтва». Подпісы Тішчанкі і Савіча. Параграф, у якім гаварылася, што кожны, хто парушыць вышэй пералічаныя санітарныя правілы, будзе асуджаны па законах ваеннага часу, абведзены сінім алоўкам. Яшчэ адзін доказ віны Савіча. Але тэкст пастановы сведчыў, што напісаная над чалавекам, які ведаў, як змагацца з эпідэміяй, і сапраўды дбаў пра ахову здароўя цывільнага насельніцтва. На месцы вашага калегі я не далучаў бы такі дакумент да справы. Ён апраўдвае Савіча, сказаў Шыковіч капітану. Сербановскі адказаў холодна, амаль непрыязна, не адарваўшыся нават ад папер. Тут падшыты ўсе дакументы, якія знойдзены. Мяркуючы па заяве, захоплены архіў управы, так? Не ведаю. Няўжо там больш нічога не знайшлося, што характарызавала б дзейнасць Савіча? Не ведаю, прачытайце выразкі. Выразак з газет было некалькі з розных нацыяналістычных, нямецкіх, партызанскіх. Фота у прэзідыуме сходу беларускай інтэлігенцыі Савіч. Над галавой яго пастаўлены крыжык. Здымак цьмяны, невыразны, твары расплыліся, але ўсё-такі пазнаць можна, што чалавек, адзначаны крыжыкам, той самы, што і на фота, якім адкрываецца справа. Вельмі прыкметны лоб. Узнагароджанне шчырых служках новага парадку ордэнамі рэйха. У спісе ўзнагароджаных Савіча няма. Але на фота, на якім адбіта цырымонія ўручэння фашысцкім генералам узнагарод, на заднім плане, праўда, зноў той жа лоб выглядвае з-за галоў другіх. Нарэшце, доўгі слязлівы некралог, які Шыковіч чытаў яшчэ тады, калі пісаў кнігу Гукана. Спачуванні ў нацыяналістычнай і нямецкай газетах. Паведамленне аб пахаванні актыўнага дзеяча беларускага вызваленчага руху, праслаўленага доктара медыцынскіх навук Сцяпана Савіча, які загінуў ад рук бандытаў. Кароткая інфармацыя ў газеце партызанскай брыгады за радзіму. Падпольшчыкі горада выканалі прысуд народа над здраднікам радзімы доктарам Савічым. Такая кара чакае кожнага фашысцкага сабаку. Шыковіч загарнуў папку, моцна пляснуў па ёй далоняй, настрой яго быў такі, што хацелася з кім-небудзь пасварыцца. З Сербановскім ці што? Яго ўзлавала, што капітан ніяк не зрэагаваў на тое, як ён скончыў сваю працу. Нават не ўзняў галавы. І гэтыя дакументы вы баяліся паказаць мне? Ва ўсіх інстанцыях узгаднілі? Фармалісты. Нічога цікавага для вас няма, як бы шкадуючы, спытаў Сербановскі, адкінуўшыся на спінку крэсла і праціраючы пад акулярамі стомленыя вочы. Апроч прашэння Савіча.
Всё гэта я чытаў 12 год назад, без усялякай гульні ў хованкі. Капітан між падумаў: а следчы з цябе не надта, каб ты быў больш уважлівы, то ўбачыў бы, што папка расшывалася, і адзін дакумент з яе вынялі. Не сакрэт, што вы намерваецеся рабіць далей? У маёй працы сакрэтаў няма. Плюну на архіўны пыл, як раю мой сябра Яраш. Буду шукаць жывых людзей, якія ведалі Савіча, працавалі з ім. Шыковіч падняўся, пацягнуўся, каб распрастаць самлелае цела, і раптам павярнуўся да капітана, спытаў ва ўпор: скажыце, Сербановскі, па-чалавечы, шчыра, а што вы думаеце, пазнаёміўшыся са справай Савіча? Што падказвае вам чуццё старога чэкіста? Сербановскі падняўся, падышоў да сейфа, дастаў з кішэні ключы, адчыніў тоўстую дзверку. Я пакажу вам маленькі дакументик, які мне ўдалося адшукаць. І дастаў з верхняй палічкі блакнотны пажоўклы лісток, доўгі і вузкі, працягнуў Шыковічу. Той в один позірк прочитал: Хведя, и абсолютно уверен, что ограбление аптечного склада не обошлось без Савича. О, ты не знаешь, какая-то хитрущая лиса. Гарантируй 1000 марок, и я тебе раскушу этот орех. Имею ключик тебе, слава и спасибо гестапо, мне гроши. Давай согласие, не тяни, твой кравец. Написано алоўкам, по-расейску, с помылками. Шыковіч прочитал другі раз, трэці, здзіўлены, узрадаваны. Потым з удзячнасцю паглядзеў на капітана. Зачыніўшы сейф, Сербановскі круціў на пальцы ключы і тлумачыў: гэта з архіва следчага паліцыі Хведара Швагерова. Яго судзілі в 45-м, далі 15 год. Я вось разбіраю судовыя матэрыялы. На жаль, тады ніхто не расшыфраваў гэтай запіскай. Хто пісаў? Калі? З якой прычыны? Відаць, палічылі, што намёк на Савіча непаразуменнем. Прыйдзецца расшыфроўваць цяпер? Яны глядзелі ў вочы адзін аднаму, глядзелі з той шчырасцю і разуменнем, якое яднае людзей, робіць сябрамі. Сербановскі адчуў, зразумеў, як раптам змяніў сваю думку аб ім пісьменнік і парадаваўся, хоць лічыў, што яму не да твару выяўляць, якія б там не было пачуцці. А Шыковіч, наадварот, адчуваў, што ён не можа, не мае права апусціць вочы, пакуль не скажа гэтаму, на першы погляд, сухому чалавеку нейкія асаблівыя словы. Слухайте, Анатоль Борисович, как мы з вами былі ў больш блізкіх адносінах, ух, як я зараз вылаяў бы вас, а? Ведаеце, ёсць такія нецэнзурныя словы, якія пры адпаведнай інтанацыі лепш і мацней за любую пахвалу. Мне не трэба пахвалы, Кирилла Васильевич. Только, калі ласка, не думайте, што я і мае калегі заўсёды падбіралі толькі тыя дакументы, якія абвінавачваюць. На месцы вашага калегі, Кирилла Васильевич, поверьте, что для меня самая радостная работа доказать, подтвердить сумленность советского человека. Шыковіч працягнуў яму руку. Яны застылі ў моцным сяброўскім поціску рук. Памажыце нам.
а я помогу вам. Дякую, Анатоль Борисович. Шматтонная станіна павольна плыла ў цесным праходзе паміж станкамі, паўсабранымі гатовымі шэрымі і ярка пафарбаванымі для экспарту. Высока над дахам цеха сунулася шкляная будка крана. Дзяўчына ў сінім чыстенькім камбінезоне, стракатай, як вясновы луг касынцы, пільна сачыла за рухам станіны, за людзьмі ўнізе, занятымі працай. Зараз нехта са зборшчыкаў возьме гэтую дэтальку, павядзе па праходу і пакажа месца, дзе яе паставіць. Павіснуць аслабленыя тросы, лёгка адчэпяцца крукі, яна падцягне іх на небяспечную для людзей вышыню, і тады кран з грукатам і звонам ад'едзе назад. Часам ёй доўга прыходзіцца сядзець без працы, чакаць, пакуль механікі і зваршчыкі дадуць новую цяжкую дэталь. Яна азірае цэх з вышыні і зайздросціць слесарам. Яны працуюць увесь час ад гудка да гудка. Сярод вялізных машын маленькія людзі, як мурашкі, але машыны гэтыя, прыгожыя і разумныя, збіраюцца іх рукамі. Праўда, без яе працы, без крана яны нічога не сабралі б, бо не здолелі б падняць нават невялікі вузелок. Гэтая думка заўсёды суцяшае Ніну. Не апошні вінцік і яна у цеху. Ніна пазваніла: «Прымайце сваю дэтальку». З-за станка вынырнула знаёмая постаць. Хлопец у береце спыніўся ў праходзе, спіной да яе, глядзіць некуды ў канец цеха, дзе працуюць упакоўшчыкі, быццам не чуе і не бачыць, што на яго паўзе 200-пудовая аграмадзіна. Ніна рэзка затармазіла кран, станіна небяспечна гайданулася, кранаўшчыца пазваніла гучна, злосна. Хлопец ні з месца. Ніна высунулся з будкі, закрычала: «Эй, ты! Доўга варон будзеш лавіць, раззява!» Тады Славік павярнуўся, ухмыльнуўся на ўвесь замурзаны твар, бліснуў прыгожымі зубамі, сарваў берет і прыветліва махнуў іх: «Ах, гэта вы, лэдзі! Рады вас вітаць і пачуць анёльскі галасок і арыстакратычны стыль». Але ў гэты момант нехта са слесараў заляпаў малатком так, што зазвінеў увесь метал у цеху. Ніна не разабрала ніводнага слова, а Славік пачуў, як яна кінула з вышыні, як камень: «Піжон! Запішам і гэта на твой рахунак, дарагі дятлік», падумаў Славік і, нахіліўшыся, спрытна нырнуў пад станіну, што па тэхніцы бяспекі таксама забаранялася. З'явіўшыся на другім баку, надзеў парусінавую рукавіцу і павёў станіну на месца. Рабіў ён гэта спачатку лёгка і няўважліва, як вопытны майстар, але паставіць дэтальку на месца, на другую станіну, аснову станка, не так проста, як Славіку здавалася спачатку. Пры ўсім уменні і спрытнасці кранаўшчыцы станіна гойдалася, адыходзіла то ў адзін, то ў другі бок. Пасля 2-3 спроб Славік зразумеў, што яму не вытрымаць гэтага па сутнасці першага экзамену, і вырашыў, што ва ўсім вінавата чортава дятліха. Там у будцы яна знарок робіць так, каб паказаць яго няздатнасць, здзекуецца. Ну, чакай жа, ён задраў галаву і крыкнуў: «Эй, ты, варона!» Але Ніна была такая засяроджаная,
што востры тварык з доўгім носікам, за што Славік адразу ахрысціў яе дятлікам, яшчэ больш завастрыўся і выцягнуўся. Славік азірнуўся, каб паклікаць Тараса. Гонар дазваляў яму ў цяжкіх абставінах звяртацца за дапамогай да Тараса і да Косці, больш ні да каго. Але ў той міг з'явіўся Іван Ходас. Славіка ажно перасмыкнула. Зноў Ходас, а? Гэты востры на слова, зласлівы, непрымірывы Іван заўсёды оказваецца побач, калі ён, Славік, трапляе ў няёмкае ці цяжкае становішча. Быццам назірае за ім. Ходас ледь прыкметнымі дырыжорскімі рухамі левай рукі паказаў Ніне, у які бок скрануць станіну, павёў яе на сябе, глянуў па зрэзу бакавой пліты, нібы прыцэліўся і, даўшы каманду кранаўшчыцы ад'язджаць, лёгка і проста паставіў станіну на месца, пас у пас, шчыльна, шчыліна ў шчыліну. Калі кран з грукатам ад'ехаў, Ходас, аглядаючы аснову будучага магутнага станка, спытаў быццам між іншым: «Ты працаваць сюды прыйшоў? Ці забаўляцца?» «А што?» — адразу натапырыўся Славік. «А тое, што ў цэху працуюць, а крыўляцца можаш у парку. Калі я не здолеў паставіць гэтую штуковіну, значыцца, я крыўляюся? Добранькая дапамога!» Іван узняў галаву, і вочы яго, звычайна блакітныя, як два лясныя азяркі ў ясны дзень, пацямнелі, быццам на іх упаў цень ад навальнічнай хмары. Славік ужо і раней прыкмеціў незвычайную зласлівасць колеру яго вачэй і забаўляўся гэтым. Крыўляўся пад кранам, вытанцоўваў перад станінай, як дурань перад труной. «Дзякую, маэстра, вось гэта зусім Славік пракаўтнуў слова, бо Іван неспадзявана схапіў яго за нагруднік камбінезона і гневна прашаптаў: «Ты! Не кідайся гэтым словам, дзе папала. Для мяне яно святое, зразумеў, піжон!» І, расчапіўшы пальцы, сказаў звычайна: «Замацуеш асноўныя балты, прывінціш кранштэйны». І вочы яго сталі блакітнымі. Знешне грубаваты і цынічны, Славік быў уражлівы і па-дзявочы сентыментальны. Застаўшыся каля станка адзін з цяжкім ключом у руках, ён раптам адчуў сябе прыніжаным і абражаным. Рукі дрыжалі, ключ зрываўся з гайкі, і яму хацелася плакаць. І работа здалася ненавіснай, прыніжаючай яго чалавечую годнасць. Які здзек лёсу, столькі найвышэйшых мар, і раптам завінчваць гайкі. З'явілася жаданне кінуць усё да д'ябла, пайсці з завода і ніколі больш не вяртацца. Але за апошні тыдзень, як ён працуе ў брыгадзе, у яго з'явілася новая рыса. Нейкі своеасаблівы гонар. Дакажу, што і я не горшы за вас, за Тараса і яго брыгаднікаў, за бацьку, за Яраша. Разам з тым ён працягваў сваю ранейшую лінію, пераконваў самога сябе, што ўсе другія не лепшыя за яго, што яны проста па-ханжаску прытвараюцца, іграюць як акцёры, высакароднасць і высокую свядомасць. Сябра брыгады, ён радаваўся, калі ў брыгадзе нешта не ладзілася, ці нехта дрэнна гаварыў пра яе. У першы дзень да яго падышоў стары рабочы. Славік адразу адзначыў, што чалавек худы, і падумаў:
не дужа сыта, відаць, харчуецца. Рабочы спытаў з хітраватай усмешкай, кінуўшы ў той бок, дзе хлопцы збіралі станок. У брыгадзе будзеш? Ага. Вучнем? Хацеў за інжынера. Не бяруць? Як пралез? Па блату? Куды? У брыгаду? Ага. Значыцца, і ў гэтую брыгаду могуць пралазіць па блату. Амаль узрадаваўся Славік і адказаў: па блату, я сваяк Ганчарова. Ясна, сваяк сваяка. Ага. Славіку хацелася, каб рабочы пачаў ганіць брыгаду і нават Тараса, хоць у душы быў удзячны Тарасу за сяброўскую падтрымку. Але рабочы сказаў іншае. Ганчароў чалавек правільны, але дзівак, лепшы зборшчык, 5-й разрад, працуй, заганяй манету, дык не. Ну, хочацца яму вучыць такіх смактункоў, як ты. Няхай у фазаў ідуць, а ён у брыгаду. Не было на зборцы брыгад. Яны перайначылі, даюць 150%. Але што ён мае ад гэтага, Ганчароў? Вось чаго я не магу зразумець. У яго 5-й разрад, у Косці другі, а прагрэсіўку дзеляць пароўну. Дзівак? У Тараса бацька багаты, вырашыў падыграць Славік. Яраш? Ён жа не родны. Але ўсё адно грошай дае колькі хочаш. Маніш, усміхнуўся рабочы. Навошта ж яму тады жыліцца так на зборцы? Свядомасць. Але ёсць такія людзі, уздыхнуў чамусьці стары. Можа, пашкадаваў, што ён пражыў сваё жыццё. Не зусім так, сказаў. Ну, Ярашу не шкада. Залатыя рукі мае чалавек. Люблю людзей умелых. Такім і 1000 можна плаціць. А колькі вы выганяеце? Ды як калі? 1,5, 2. Славік свіснуў. Што ж гэта па вас не відно? І, уцягнуўшы шчокі, сціснуў іх пальцамі, разявіў рот, мовляў, чаму ж такі худы? Рабочы в адказ мазануў Славіка па твары намасленай веташшу. Вытры нос! Стары, відаць, пакрэўдзіўся. І Славік абразіўся таксама. Каб хто ў іншым месцы гэтак зняважліва пэцнуў па твары, не паглядзеў бы ні на ўзрост, ні на пасаду, ні на што, а тут прыйшлося змаўчаць. Увогуле, у першы дзень яму не пашанцавала. Як пэцнулі па твары, гэта хоць ніхто не бачыў. А вось другое яго ўніжэнне бачылі многія. Ён стаяў і з цікавасцю разглядаў вялізныя станкі. Раптам званок угары. Ён задраў галаву і жахнуўся, на яго паўзла агромністая станіна. Ён не ведаў яшчэ тады, якая паслухмяная машына кран, і як спрытна і лёгка можа праносіць па цесным праходзе шматтонныя дэталі беленькая хударлявая дзяўчынка-кранаўшчыца. Здалося, што ніхто не здолее спыніць інерцыю гэтай макіны, і яна вось-вось раздавіць яго, і ён адскочыў, як спалоханы заяц. Моцна выцеўся аб станок нагой і ледзь не распластаўся на чорнай прамасленай зямлі. Калі ж убачыў, што станіна нерухома павісла, а з вышыні, з будкі выглядае дзюбаты тварык і весела смяецца, Славіку захацелася праваліцца скрозь зямлю. У той момант ён узненавідзеў кранаўшчыцу. І вось цяпер бравіруе смеласцю да парушэння правілаў тэхнікі бяспекі.
За гэта яго не раз ужо лаялі майстар, Тарас, хлопцы. Всялякія маральныя павучанні Славіка раздражнялі. Лаянка майстра галыгі яму спадабалася. Той пакручаста мацюкнуўся і пагразіў, што выганіць з завода без лішніх слоў і настаўленняў. Славік, сам балбатлівы, паважаў людзей немнагаслоўных і рашучых. Сказаў, зрабіў. Пагроза майстра крыху падзейнічала. Дні два ён не выкідваў ніякіх конікаў. Увогуле, взаемаадносіны паміж людзьмі на заводзе яму падабаліся. Няма той інтэлігенцкай ветлівасці, як на студыі, але няма і прытворства. На студыі Славік бачыў, як асобныя рэдактары, акцёры часам нават падхалімнічалі перад дырэктарам, перад галоўным рэжысёрам. На заводзе людзі ўвесь час заняты працай, не збіраюцца, каб расказаць новыя анекдоты ці пагуляць у шашкі, як на студыі, не пляткараць. Калі часам лаюцца, дык вось так, як галыга, на ўсю моц, адкрыта і шчыра. А галоўнае, падабалася прадукцыя. Это табе не асвятляльны штатыў, а спецыяльны, па асобаму заказу Балгарыі, гарызантальна працяжны аўтамат з цягай у 60 тонн. Ці вунь другая штучка. Вертыкальны станочак вышынёй з добры дом. Відаць, павінна з'яўляцца нейкае асаблівае пачуццё, калі ўласнымі рукамі збярэш такі станок. Электрыкі ўставяць яму душу, прыйдуць інжынеры і пачнуць выпрабавання. Хлопцы здалі ўжо адзін такі станок, і Славік прысутнічаў на выпрабаванні. Ён прыдзірліва назіраў за брыгадай, упершыню тады сур'ёзна падумаў, што недарэмна пішуць у кнігах пра асобую рабочую гордасць. Гэтыя мурзатыя чэрці могуць ганарыцца. Не станок, цэлая паточная лінія. Аўтаматычная загрузка і разгрузка дэталей, аўтаматычная ачыстка стружкі і 300 трактарных утулак за гадзіну. Няхай радуюцца браты-балгары. Добра было б, каб пісалі дзе-небудзь у пашпарце, хто збіраў станок. Глядзі, неўзабаве магло б з'явіцца Уладзіслаў Шыковіч. Славік падумаў пра гэта зусім сур'ёзна. Без звычайнай іроніі над уласным жаданнем. Гэтак жа сур'ёзна прапанаваў у канцы змены. За такі станок не пашкодзіла б, і пацёр падбародак. Брыгада, як адна сям'я, ішла па заводскім двары, любуючыся мяцеліцай тапалінага пуху. Славіка быццам не пачулі. Гэта кранула яго самалюбства. На мяне, значыцца, можна не звяртаць увагі. Чакайце, чакайце ж. Але праз хвіліну адгукнуўся Лапацін. А можа, праўда, хлопцы? Ты забыўся на ўмову? Тарас спытаў. Як лёгка ты ідзеш на спакусу, зласліва кінуў Лапаціну Ходас. Не спакушай мяне, галубка, жартаўліва праспяваў Костя. Мяне чакае Зоя, па-прафесарску паправіў акуляры Генрых. Глядзі, як бы ён не перавярнуў цябе ў сваю веру. Хто ён? Якую веру? Хто ён? Я? Дык я тут, жывы, здаровы, імя Уладзіслаў Шыковіч. Хлопца заела, што Ходас сказаў ён,
нібы яго Славіка няма тут, ці ён няроўны ім. Але раскрычаўся ён знарок, каб другія рабочыя каля прахадной пачулі, што не такі ўжо лад і дружба ў гэтай камуністычнай брыгадзе. Тарас балюча сціснуў яго локаць: «Славік, сціхні! А чаму ён увесь час глядзіць на мяне з-за воблачных вышынь? Я што, ніжэйшая істота? Што ты мелеш? Як я на цябе гляджу? Калі чалавек залішне высока ставіць сябе, яму ўвесь час здаецца, што другія хочуць прынізіць яго. Гэта манія», — сказаў Генрых, прыветліва махаючы камусьці рукой. Варэнік быў заўсёды падкрэслена ветлівы, і нечаканы філасофскі вывад яго збянтэжыў Славіка. Ён не адразу знайшоў, што адказаць, а тут яшчэ напорыста даводзіў Тарас: «Не будь ты такім пеўнем, не прыдзірайся да слоў. Свае ж хлопцы ўсе, і, як ты кажаш, жывыя, здаровыя. Не гаварыць жа нам з рэверансамі. Хлопцы, кампраміснае рашэнне. У сталоўцы чыгуначнікаў п'ём піва», — прапанаваў Вася Лапатін. «А як ты абыдзеш свой дом? Вера даўно пільнуе», — засмяяўся Костя. Размова пайшла ў другім кірунку, і Славік хутка забыў сваю крыўду. А вось сёння, пасля новай сутычкі з Ходасам, успомніў усё да драбніц, пачынаючы з першай сваркі за сталом на дачы. Чаму ён чапляецца? Што яму трэба? Кіну да д'ябла, ну іх! Не, так лёгка я не кіну. Я вам наладжу салодкае жыццё. А пайду, дык з музыкай, пагражаў ён усёй брыгадзе. Але падышоў Тарас, паглядзеў, як ён працуе, сказаў па-сяброўску шчыра: «Слава, ты неправільна трымаеш ключ, таму ён у цябе зрываецца. Вось так трэба». І паказаў, як трэба. Маленькая ласка, і знікла злосць на ўсіх. Засталася на аднаго хіба Ходаса. Панядзелак, кажуць, цяжкі дзень, але той панядзелак быў незвычайны. Пачынаўся ён амаль святочным настроем, асабліва ў Тарасавай брыгадзе. Сам Тарас, Генрых і Костя прыйшлі на завод з газетамі і віталіся словамі. Чытаў? Ого, а ты, Костя? Усяго не паспеў. А я, браткі, да цешчы ездзіў. Галава балець, шчыра прызнаўся Лапатін, вінавата зморшчыўшыся. Няхай жывуць цешча і шчырасць, весела выгукнуў Славік. Нават я пра галаву не прызнаўся б. І гарэзліва аглянуўся. Ша, каб ніхто не пачуў. Не блазнуй, калі гавораць пра такія рэчы, асек яго Іван. Ужо тады Славіку хацелася шчапіцца з ім. Але размова сапраўды ішла занадта сур'ёзная. Славіка яна таксама цікавіла, праўда, больш з іншага боку. Всё з таго, шчыра хлопцы так зацікаўлены і так блізка бяруць да сэрца ўсё, што запісана ў надрукаваным учора праекце праграмы, ці па звычцы выказваюць газетныя пачуцці? Гэтае пытанне ўзнікла ў яго яшчэ ўчора у адносінах да бацькі і Яраша. Класік, так Славік называў бацьку ў яго адсутнасць, прыліп да дачы. Калі не трэба на работу, яго немагчыма сілком выпіхнуць у горад. Гатовы сядзець на адной цыбулі і грыбах, абы не ехаць лішні раз. Ну а тут раптам
У добрую спякотную нядзелю паляцеў пасярод дня знарок па газеты. А Яраш адмовіўся нават пайсці на раку. Так нецярпліва чакаў гэтых газет. Яны абодва зачыніліся ў пакоях і чыталі да самага вечара. А потым да позняй ночы спрачаліся каля кастра. Славік спачатку паставіўся да павышанай цікавасці бацькі Яраша даволі скептычна. Ён чуў размову, што ў праграме будзе запісана наконт прыватнай уласнасці, дач, машын. Ці не гэта пагнала старога па газеты? Адвячоркам бацька загадаў яму катэгарычна і не дужа прыязна: прачытай. Можа, паразумнееш? Ён разгарнуў правду і ў потай свіснуў. Гэтулькі чытаць? 10 газетных палос. Але асобныя раздзелы прачытаў. І адразу ж з першых радкоў зразумеў, якое ў яго было вузкае і прымітыўнае ўяўленне аб будучай праграме, пра якую многа гаварылі. Партыйны дакумент захапіў юнака незвычайнай шырынёй філасофска-палітычных і эканамічных палажэнняў, грандыёзнасцю практычных планаў. Быў яшчэ адзін нечаканы вынік — азнаямленне з праграмай. Бадай упершыню Славік зразумеў, як мала ў яго тэарэтыка новай маралі ведаў. Да ўсяго ён ставіцца скептычна, нігілістычна, а сам што ведае, што адкрыў, што зрабіў, пасвяціў на тэлестудыі, звінціў 100 гаек. Гэтыя думкі спалохалі і засмуцілі. Пачынаю здаваць пазіцыі. Уступаю пад напорам прапаганды, падумаў ён і акуратненька, без паказной, а з сапраўднай пашанай згарнуў газету. Маці, якая не спускала з яго вачэй, сказаў: «Не для майго маленькага розуму такія высокія матэрыі». Самакрытычнасць сына, які раней быў даволі высокай думкі пра свой розум, спадабалася Валентине Андреевне. Яна лагодна сказала: «Але всяго адразу не ахопіш. Это трэба вывучаць паступова, удумліва». Калі хлопцы спыталі, ці чытаў праграму Славік, ён прыгадаў словы маці і тут жа перакруціў іх, як кажуць, дагары нагамі. Всё тое ж недарэчнае жаданне вызначыцца, не быць падобным на другіх. А навошта? Прымусяць вывучаць? Вось тады прачытаю. А без прымусу ты не можаш, зноў не стрымаўся Ходас. Была другая прычына пасварыцца з ім. Але Тарас умеў спрытна адвесці размову ад Славікавых, часам залішне гарэзлівых, часам празмерна сур'ёзна песімістычных і амаль заўсёды недарэчных заўваг і адказаў. Хлопцы гаварылі аб праграме так, што ў Славіка зноў з'явілася захапленне яе велічнасцю. Ён слухаў моўчкі і сур'ёзна. Ды раптам выявіў, што Іван Ходас не чытаў праграмы. Нават газету не бачыў. Славік зразумеў гэта па тым, як ён разглядаў Тарасаву газету, а робіць выгляд, што чытаў. Паўтараю ўсё, што гаворыць разумны Генрых Варэнік. Ой, вось ты які мараліст, ханжа! Узрадаваўся Славік,
падзенню свайго ворага. Чакай жа, я зараз цябе злаўлю. І ўжо пачаў успамінаць тыя раздзелы, якія прачытаў учора, каб на іх выкрыць Ходаса. Але перашкодзіў гудок. Праз якую паўгадзіну яны сутыкнуліся ля станіны. Страсці накаляліся. Славік гарэў помстай. У часе абеду ён знарок сеў за той жа стол, што і Ходас. Але ад іх не адступаў Тарас. Брыгадзір хітра нейтралізаваў усе прычэпкі і наскокі вучня. Ды і ад Івана все славікавы словы, што гарох ад сцяны. Пакуль Косця яго чарга выбіваў чэкі і падносіў талеркі з супам, Іван густа намазваў хлеб гарчыцай і еў. Гарчыца, відаць, была пякучая, хлопец крывіўся, чмыхаў, з вачэй сыпаліся слёзы, але еў са смакам. Славіка давяла да шаленства такая Іванова абыякавасць да яго прычэпкі. Ты за ўсю брыгаду жарэш хлеба, а ён бясплатны, не бясплатны, уваходзіць у кошт страў. Пабудуеш з такімі камунізм, Слава. Як не сорамна, абурыўся Тарас. Табе хлеба шкада? Няхай есть на здароўе. Хлеб застаецца на сталах. Гэта крык душы індывідуаліста, які не можа дараваць, што нехта з'еў больш за яго. Спакойна, быццам аб нечым пабочным, сказаў варэнік з суседняга століка. А для Славіка яго словы, што плявуха. Ён зразумеў, наколькі недарэчны папрок, які ён кінуў Івану, ганебны. Як не сорамна яму, сыну інтэлігента, які рос у выгодзе, папракнуць за кавалак хлеба рабочага чалавека. Пры ўсёй сваёй развязнасці Славік збянтэжыўся і змоўк. Раптам адчуў, што цяпер самому страшна працягнуць руку за хлебам. А хлопцы ўжо гаварылі пра другое. Кінулі дзве рэплікі і далей ніколі не перажоўваюць адно і тое ж. У размовах, як у працы, у жыцці не спыняцца, імкліва рухацца ўперад. Такі дэвіз іх. Славік сербануў гарачага супу і адставіў талерку. Ты што? Заклапочана спытаў Тарас. Хлопец зморшчыўся. Не смачна? Ды не, сёння якраз што трэба, малайцы кухары. Еш! Суп Славіку падабаўся, есці хацелася. Яму зноў стала ледзь не да слёз, шкада сябе. Следам за гэтым прылівам жаласці да сябе, злосць на ўсіх, нібы яны вінаваты, што з-за сваёй упартасці ён застанецца галодны. А Ходас, накідаўшы ў суп гарчыцы, сёрбаў з такім смакам, што аж наварушыліся паружавелыя вушы і раздзьмуліся ноздры. Чэўкае, як свіння, падумаў Славік, каб хоць як-небудзь прынізіць свайго непрыяцеля. Да іх падышоў сакратар парткама завода Гарачкін. З тонкімі рысамі твару, белымі валасамі сакратар здаваўся маладзей сваіх год. Але на заводзе ведалі, што ён 25 год праслужыў у арміі палітработнікам. Чалавек ён памяркоўны, далікатны, але на пачатку спрабаваў заводскую дэмакратыю ператварыць у вайсковую. Я вам прынесу супу, Петро Савельевич, прапанаваў Косця, калі сакратар падсеў да іх стала. Дзякую, няма калі, 1000 спраў. Я пазней паабедаю. Калі ў сталоўцы не будзе рабочых, хацеў уедліва спытаць Славік, але стрымаўся. Хлопцы, пасля змены правядзём мітынг. Скажам наша рабочае слово аб праграме. Трэба
каб хто выступіў ад вашай брыгады. Тарас: ды ну, хлопцы, ну неёмка, ўсё я ды я. Правільна. Лепш, каб хто з сябраў брыгады. Тады Іван, ён народжаны прамоўца. Значыцца, дамовіліся. Ходас, звярнуўся сакратар да рабочага. Іван кіўнуў галавой. Падумайце, што вы можаце яшчэ зрабіць да з'езда, сказаў сакратар да Тараса. Паглядзіце свае абавязательствы. Тады Славік гучна, здзекліва і зларадна хмыкнуў. Ха! А што ж ён скажа, Ходас? Ён жа газеты ў вочы не бачыў. Іван падскочыў. Твар яго ўміг наліўся крывёю. А ты бачыў? Я не толькі бачыў, я чытаў. А ты ўпершыню Тараса пабачыў, а збіраешся выступаць. Балбатун ты, сам ты балбатун, большага за цябе. Ах, я балбатун. Тады скажы шчыра і сумленна, чытаў? Ага, маўчыш. Ты ж з Валькай на пляжы пракачаўся. Ну, ты... Іван сціснуў кулак. Слава! Што слава? А я выкрываю няшчырасць і ханжаства. Славік знарок амаль крычаў, каб пачулі другія рабочыя, каб прыцягнуць іх увагу. Ён бачыў, як Тарас і ўсе хлопцы стараюцца спусціць на тармазах гэтую непрыемную размову. Тарас пацягнуў за палу пінжака Івана, прымусіў яго сесці, сціснуў локаць і сказаў да сакратара: мы абмяркуем, Петро Савельевич. Выступленне ад брыгады будзе. Гарачкін стаяў і моўчкі слухаў, пільна разглядаючы Славіка. Праніклівы позірк сакратара і бянтэжыў, і яшчэ больш раздражняў няўрымслівага юнака. Славік, дай папяросу, працягнуў руку Лопатин. «Люблю грозу в начале мая», — декламовал у талерку Генрих. «Что вы заговорываете зубы?» — не стихал Славик, еще больше повышаючи голос. «Вам хочется быть добренькими? Чему ты змолк, промовца? Нема чего сказать? Демагоги!» Гарачкин раптом ляпнул далоней по столе. «Доволи митинговать, Шикович! Обед кончается!» Сказал и пошел в другі конец залы. Славик, як бы демонстративно виконуючи загад секретара, почав на повний рот їсти котлети. За столом сталявалася цяжкая цішыня. Нават жавалі бесшумна, не ўзнімалі вачэй. Толькі Генрых, разглядаючы шклянку з рэдкім ружовым кісялём, ціха декламаваў: «Дорогая, сядем рядом, поглядим в глаза друг другу». Сакратар парткама выклікаў Тараса. «Але і экземплярчык ты прыцягнуў. Мне казалі, я не верыў. Ох, разваліць ён табе брыгаду. Калі ён можа разваліць брыгаду, то грош нам цана. Чаго мы варты? Ты самакрытычны. Але май на ўвазе, Славік твой не такі наіўны, як табе здаецца. У яго даволі цвёрдыя перакананні». Не Ходасу ён крычаў, а ўсім, хто абедаў. Хацеў памітынгаваць раней. Ходас, зачэпка. Тараса здзівіў такі нечаканы паварот у разважаннях сакратара. Баяцца Славіка? Смешна. Ты чуў, што ён крычаў? Дэмагогі. Хто дэмагогі? Хто не прачытаў?
шмат хто не паспеў прачытаць. Але не меў ходас маральнага права згаджацца выступаць, запярэчыў Тарас. Тут Шыковіч праўду казаў. Іншая рэч, як ён гэта сказаў. Непрыязь у іх адзін да аднаго, во што дрэнна. Што ж, глядзі на тваю адказнасць, калі што, будзеш адказваць перад парткамам. Мітынг уразіў Славіка перш за ўсё сваёй масавасцю. Звычайна пасля змены рабочыя спяшаюцца хутчэй дадому, асабліва жанчыны. Іх цяжка затрымаць на 5-10 хвілін. Савік знарок праціснуўся да прахадной, каб пабачыць, як рабочыя будуць уцякаць, сварыцца з вартаўніком. Але нічога гэтага не было. Тыя ж самыя жанчыны, наадварот, ціснуліся бліжэй да трыбуны, выкарыстоўваючы сваё жаночае права быць наперадзе. Людзі засяроджаныя, сур'ёзныя, уважлівыя, і старыя, і моладзь, і што дзіўна, не было нудных прамоўцаў. Это таксама ўразіла Славіка. Все гаварылі з такой палымянасцю, што ў хлопца зноў з'явілася тое пачуццё захаплення, якое ён адчуў учора, калі чытаў праект. Толькі выступленне Тараса яго насцярожыла. Брыгадзір гаварыў пра маральны кодэкс будаўніка камунізму. Славіку здалося, што гэта знарок для яго. Ён страшэнна не любіў, калі хто-небудзь пачынаў чытаць яму мараль з мэтай перавыхаваць. Тады ў яго з'яўлялася жаданне зрабіць всё наадварот. Разам з насцярожанасцю ён адчуваў задавальненне, што не даў ходасу пакрасавацца перад народам. Хацелася глянуць пераможанаму ворагу ў твар. Славік пачаў прабірацца наперад, на яго зашыкалі, каб не перашкаджаў слухаць, і ён не адважыўся хваляваць ціхае людское мора, застыў на месцы. Ён адчуў, усвядоміў веліч гэтага мора, яго магутную сілу, разумную сілу, якая не разбурае, а стварае. І, можа, упершыню адчуў сябе часцінкай гэтай сілы. Аднак разуменне таго, што ён часцінка, вельмі маленькая яшчэ на гэты раз, не здалося яму зневажаючым яго чалавечую годнасць. Ён выходзіў з завода цераз шырока адчыненыя вароты ў натоўпе рабочых з нейкім асаблівым гонарам. Чамусьці яму хацелася, каб у гэты міг яго ўбачыў бацька. Шафёр гнаў па лясной дарозе як ашалелы. Ой, глядзі, разаб'е, а дарогі такой кіламетраў 20. У некранутым сасновым бары тоўстае карэнне, цэлыя карнявыя вузлы, як добрыя камяні. У дубовых гаях старыя грэблі, на якіх мала засталося насцілу, адны ямы, палітыя ўчарашнім дажджом. Шафёр ні на што не зважаў, а побач з ім у кабіне бестурботна спаў старшыня. Шыковіч праз шкло ў задняй сценцы бачыў, як збоку ў бок матлялася пляшывая галава. Яго і 2 дзяўчат-калгасніц кідала ў кузаве, як тыя кавуны, ад борта да борта. Дзяўчаты смяяліся, хапаліся адна за адну. Потым, асмялеўшы, пачалі хапацца і за яго. Кірылу падабалася такая непасрэднасць і тое, што яго не лічаць яшчэ за старога, калі падбіваюць на жарты.
Неяк асабліва хваляваў дотык маладых дужых рук, ад якіх пахла зямлёй і зернем. Ад мяшкоў, на якіх яны сядзелі, патыхаў цёплы водар збажыны. Але хутка Шыковіч адчуў, што ад такой вясёлай язды пачынае балець усё нутро. Не тыя гады, каб так трэсціся. Нарэшце выехалі з лесу на асушанае балота. Дарога праз тарфянікі, што коўдра, роўная, мяккая і дзіўна. Ці так здалося на раўніне, дзе няма за што зачапіцца воку, ці на самай справе. Шафёр павёў машыну асцярожней і павольней. Сціхлі дзяўчаты, як бы засароміліся сваёй лясной гарэзлівасці. Нават прачнуўся старшыня. З яго боку з кабіны пацягнула папяросным дымком. Кірыла прылёг на мяшкі і паглыбіўся ў разважанні. Трэба будзе выясніць, колькі служыць машына пры такіх дарогах і такой яздзе. Варта ўставіць дзе-небудзь пра тып старшыні. Як з гадамі мяняецца іх знешні выгляд. Такіх, як гэты грак, я даўно не сустракаў. Вынырнуў быццам з 45-го года. Немалады, год пад 50, старшыня больш за ўсё нагадваў калгасных кіраўнікоў таго далёкага пасляваеннага часу, непаголены ў зашмальцаванай даўно відаць немытай гімнасцёрцы з чорнага грубаватага сукна, у старамодным дыяганалевым галіфе, у пажоўклых ботах і, галоўнае, з кірзавай палявой сумкай, невядома чым туга напакаванай. Гэтая пацёртая на вуглах сумка проста такі прываражыла Шыковіча. Няўжо з ваеннага часу, карцела спытаць. Убачыўшы каля складоў закуп зерня старшыню з-за галля, Шыковіч зразумеў, чаму сакратар райкама спрабаваў адгаварыць яго ад паездкі ў гэтую далёкую вёску, куды нават раённыя работнікі рэдка заглядваюць. Беразоўскі, стары знаёмы Шыковіча, некалі працаваў у абкаме камсамола. Малады энергічны сакратар сустрэў Шыковіча з радасцю. Нарэшце ты заглянуў у наш забыты творцамі раён. Цяпер я тебе не выпушчым. Мне трэба перш за ўсё дабрацца да Загалля. Сакратар насцярожыўся. Чаму адразу ў Загалля? Ды так, кажуць, цікавая вёска, ухіліўся ад тлумачэння Шыковіч. Вёска за 7 лясамі, 9 балотамі, этнаграфічны куток. Гэтым і цікава, але, скажу табе шчыра, калгас там не самы лепшы. А мне і трэба не самы лепшы. Значыцца, маеш намер пісаць разгром. А ты боишься? А хто не боится? Ваш брат настрочыць, а нас на бюро абкама по сігналу газеты. Каму-каму, а табе вядома, што пры ўсёй той велізарнай рабоце, якую вядём у апошнія гады, і пры пэўных поспехах хапае і прарэхаў. Шмат якія намаганні тонуць, як у бяздоннай бочцы, то засушыла, то падмачыла. Працуеш, а вынікі незадаволены вынікамі. Якая можа быць задаволенасць? Вышэй 9 цэнтнераў ніяк не можам узняцца. А кукуруза? О, кукуруза якраз добрая. На круг цэнтнераў па 300. Лепшая, чым летась? Лепшая. А летась у вас, здаецца, было па 600. Беразоўскі засмяяўся. Гэта твой друг Раманаў.
у кабінеце на паперы вырошчваў пагэтулькі. Ты ў яго быў трэці, маеш вопыт. Цяпер за такі вопыт будзеш глядзець на неба, вось пра што. Сакратар склаў пальцы ў выглядзе крат. А не здаецца табе, Барыс Петрович, што нежаданне пусціць журналістаў слабы калгас — гэта сцэна з той жа оперы «Паказуха»? Беразоўскі пакрыўдзіўся. Я хацеў памагчы табе напісаць такі нарыс, за які цябе пісаку пахвалілі б, а ты гонь як вытлумачыў. Ну дык каціся ты ў сваё загалле. А як туды дакаціцца? Добра, не будзем крыўдзіцца адзін на аднаго, то яшчэ пасварымся. Пачакай гадзіны-дзве, я правяду нараду дырэктараў школы і пасля завязу цябе сам. Але, блукаючы па райцэнтры, Шыковіч падышоў да склада, дзе стаяла чарга машын са збажыной, і натрапіў у канторы на загальскага старшыню. Грак, калі Шыковіч звярнуўся да яго, акінуў падазроным позіркам, спытаў коротка: «Хто?» «Лектар». Шыковіч не хлусіў. Кожны раз, выязджаючы ў раён, ён браў у абкаме партыі лектарскую путёўку. Часцей за ўсё рабіў даклады пра літаратуру. Але цяпер яму хацелася расказаць сялянам аб праекце праграмы, пачуць іх думкі. Лектар — рэч патрэбная, паблажліва дазволіў пад'ехаць супакоены старшыня. Але, пераканаўшыся, што едзе ў калгас птушка невялічкая, ніякі не рэвізор, ён тут жа страціў сялякую цікавасць да гэтай рэчы патрэбнай. Шыковіча такое вызначэнне лектара спачатку абурыла, а пасля рассмяшыла. Прыгадаўшы ў машыне, што ён рэч патрэбная, не стрымаўся, усміхнуўся, пакруціў галавой. Дзяўчаты глядзелі на яго, як на дзівака. Зноў лес, зноў балота, неасушанае, з дзедаўскімі грэблямі. І вось яно, загалле. Вялікае сяло ў падкове дубовых гаёў. Не вызначаюцца яшчэ асаблівай навізной нашай вёскі. Пра гэта многа гаварылі і пісалі, пісаў і Шыковіч. Але амаль усюды, дзе ён не ездзіў, то бачыў побач са старымі хатамі новыя збудаванні, ці то тыповая школа, бальніца, клуб, ці новыя дамы, светлыя, прасторныя, хоць і не тыповыя, кожны будаваў па ўласнаму праекту, шмат дзе цагляныя, пад гонтай і шыферам, і бадай, што ва ўсіх калгасах новыя гаспадарчыя пабудовы. Кароўнікі, свінарнікі, над якімі ўзвышаюцца воданапорныя вежы, ветраныя рухавікі. Всё гэта надае вёскам новы выгляд. Нічога новага у загаллі не было. Сяло ў вайну не гарэла, і ўсё тут было старое. Хаты, бадай што дарэвалюцыйныя, прыплюснутыя, з нізкімі і маленькімі акенцамі, з замшэлымі стрэхамі. Быццам і не раслі тут людзі, не жаніліся, не аддзяляліся ад бацькоў, не заводзілі свой куток, не дбалі, каб ён быў больш прыгожы, чым дзедаўскі. Калгасныя патрэбы, відаць, задавальнялі тыя хлявы і свірны, якія злеплены былі пасля калектывізацыі забагуленых гумнаў. На доўгай травяністай вуліцы гуляла многа малых, пасвіліся шматлікія чароды гусей. Відаць, праз гэта шафёр вёў машыну з асцярожнасцю вучня.
куды знік той ліхач, які ляцеў па лясной дарозе з хуткасцю ветру. Больш чым выгляд хат, Шыковіча ўразілі андаракі на старых жанчынах. Даўно ўжо ён не бачыў андаракаў. Сапраўды этнаграфічны куток. Кірыла чамусьці падумаў пра адзенне старшыні і яго пацёртую кірзавую сумку. Андаракі хоць прыгожыя, квяцістыя, трэба купіць адзін для экзотыкі. Машына спынілася насупраць дома, які стаяў у глубіні старога і пэўна здзічэлага саду. Пладоў на яблынях і грушах не было. У суседніх сялянскіх садках чырванабокія яблыкі былі відны здалёк. Старшыня выскачыў з кабіны і, нічога не сказаўшы Шыковічу, не запрасіўшы нават упраўлення, хутка пайшоў па сцежцы дадому, памахваючы сваёй сумкай. Калі машына адышла, Шыковіч застаўся адзін на вуліцы. Я нават не паспеў спытаць у дзяўчат, якія таксама выскачылі з кузава, што ж там у садзе, кватэра старшыні ці калгасная канцылярыя. Ён толькі беспамылкова вызначыў, што гэта былы папоўскі дом. На другім баку вуліцы, ці хутчэй цэнтральнай плошчы, тут перакрыжоўваліся вуліцы, узвышалася былая царква. Шыковічу хацелася адгадаць, што ў гэтай недарэчнай будыніне — клуб ці склад. Ды раптам з'явіўся грак, без сумкі, з прыветлівай усмешкай на ўвесь шырокі загарэлы твар. «Таварыш Шыковіч!» Кірыл адразу здагадаўся, што адбылося. Пакуль яны ехалі, пазваніў Беразоўскі, усміхнуўся в адказ. «Кірыла Васильевич, все было высветлена. Як жа можна так? Ай-яй-яй-яй-яй-яй!» Старшыня дакорліва ківаў галавой, цмокаў языком, быццам дакараў малога. «Я разумею, ваш брат, інжынер нашых душ, хоча глянуць на людзей так, каб яны не ведалі, хто на іх глядзіць, а? Але мне вы павінны былі сказаць, калі трэба, я не гугу. Ды не, я хавацца не думаю. Даклад буду рабіць. Можна сёння сабраць людзей? На ваше імя прыляцяць, як матылі на агонь. О, падумаў Шыковіч, ды ён галантны мужчына. Можа, і кампліменты выдаваць. Ветліва адчыніўшы перад госцем дзверы ў кантору ўпраўлення, грак закрычаў з парога: «Трышка! Абвясціць па ўсяму сялу! Да нас прыехаў вядомы пісьменнік Шыковіч. У 9 гадзін все як адзін у клуб слухаць лекцыю!» Хлапчына з надзвычай прыгожай чупрынай, белай, хвалістай, лепшы парыскі чарульнік не зрабіў бы такой прычоскі, як зрабіла прырода. Раней, чым кінуцца выконваць загад старшыні, шчыра і моцна паціснуў Шыковічу руку і паведаміў: «Я чытаў вашу аповесць і фельетоны». Жанчына-бухгалтар, наадварот, чамусьці скептычна ўсміхалася. Відно было, што гэтая маладая маці кофтачку на кнопках распіралі поўныя грудзі. З белага твару не сышлі яшчэ плямы. Пры паўнаце постаці твар гэты здаваўся худым, хваравітым і бадай што быў бы непрыгожы, каб не вочы, вялікія, чорныя, хітрыя і разумныя. Да яшчэ валасы, такія ж чорныя, скручаныя на патыліцу ў вялікую куксу, рабілі жанчыну прыгожай. Неспадзявана для Шыковіча агульны пакой канцылярыі аказаўся даволі
чыстым і утульным, нават вазоны на падаконніку. А сцены абклеены сельскагаспадарчымі плакатамі, падабранымі больш па яркасці і прыгажосці, чым па іх прапагандысцкаму значэнню. Плакат, на якім з кукурузнага пачатка сыплюцца, як з мяшка, каўбасы, сала, масла, сыр, тканіна, гума і іншыя каштоўныя рэчы, аказаўся не на самым цэнтральным месцы, а ў куце каля грубкі. Герак адчыніў дзверы шыльдачкай: «Старшыня праўлення». Але Шыковіч зрабіў выгляд, што разглядае табель выпрацоўкі працадзён і не пайшоў у кабінет. Старшыня пачаў шаптацца з жанчынай. Шыковіч здагадаўся, пра што, і перапыніў іх: «Товарыш Грак, калі вы наконт абеду, то не турбуйцеся. 3 гадзіны назад я абедаў раённай чайной, за вячэру буду удзячным. У нашыя з вамі гады і пры нашай камплекцыі многа есці — самагубства». Грак засмяяўся: «Я думаю, ад яды ніхто не памёр. Можа, памідорчыкаў, урочкаў маласольных, а? З прыемнасцю, але пазней на вячэру. А палуднічак павінен быць». Цяпер ужо засмяялася жанчына. «Энергія траціцца ад усялякай работы», глыбакадумна зазначыў старшыня, каб апраўдаць сваё жаданне паабедаць. «У мяне, ведаеце, акрамя даклада, яшчэ адна справа ёсць. Скажыце, Суходол Клаўдзя Сідараўна жывая, здаровая? Баптыстка гэтая? Яна 100 гадоў пражыве», кінуў амаль злосна Грак. «Баптыстка?» — здзівіўся Шыковіч. «Ды не баптыстка яна», — запярэчыла бухгалтар. «Ну, не ведаю, якому яна ідалу там кланяецца, але што шаманка, то шаманка. Больш хітрая, чым тыя, якіх я бачыў у якутаў. Адным словам, дармаедка. Абвясціла сябе знахаркай, варажбіткай. Ды не варожыць яна, травамі лечыць. Ты, Кацярына, не абараняй, ты сама туды ж, сорам, культурная сіла». Кінуў ён жанчыне з дакорам. «А што? Яна вылечыла мяне?» «Вылечыла. Лекарка, прафесор. Дурнота ваша бабская ёй кішэню набівае. Хочаце напісаць пра яе, товарыш Шыковіч?» «Ага». «Дайце добранькі фельетон. Я вам фактикаў падсыплю. Можа, прокуратура тады дацягнецца, а то я колькі разоў казаў нашаму прокурору, да ён усё руками разводзіць. Няма падстаў, трэба блюсці законнасць. Я і, праўда, крыллі падрэзаў, сядзібку па самыя вуглы адшахаў». Але не такое уяўляў Кірыла гэтую жанчыну, калі пасля доўгіх пошукаў з дапамогай Яраша даведаўся нарэшце, куды знікла з горада былая сястра інфекцыйнай бальніцы Клаўдзя Суходол. Медсястра і раптам знахарка, сектантка нейкая. Ліха ведае, што такое, разважаў ён, незадаволены, ужо трохі расчараваны, ідучы па доўгай вуліцы ў край сяла. Прыгадваў, як адразу варожа насцярожылася бухгалтар, калі пачула, што ён хоча пісаць пра Клаўдзю. Што пісаць? Тлумачыць не стаў, бо раптам страціў веру, што ўвогуле прыйдзецца нешта пісаць у выніку размовы з гэтай жанчынай. Знайсці яе хаціну было лёгка. Па-першае, яна стаяла трэцяй з краю каля самага лесу, а па-другое,
адзіная такая ў сяле. Маленькая мазанка, пабеленая на ўкраінскі лад. Высокі лазовы пляцень, якім з усіх бакоў быў абгароджаны цесны дворык, здаўся Шыковічу крапасной сцяной, за якой нехта як бы хацеў схавацца ад людзей свету. Дзе ў суседзяў былі садкі і агароды, тут адразу за плятнём шапацела на дзіва высокая кукуруза. Каралева палёў, дзіця сонечнай Украіны як бы цягнулася да мазанкі. Спалучэнне натуральнае, нават прыгожае, але Шыковічу успомніліся словы грака. Я ёй крыллі падрэзаў. І ён упершыню падумаў аб крыўдзе, якую, напэўна, мае жанчына на мясцовую ўладу і вельмі можа быць нават на гэтую цудоўную кукурузу. Ад весніц паўз хату ішла вузенькая і чыстенькая, пасыпаная жоўтым пясочкам сцежачка. Вся астатняя плошча дворыка была разбіта на малюсенькія акуратныя градкі, засаджаныя гароднінай і кветкамі. Безумоўна, не хадзіла па гэтым двары ні карова, ні каза, нават слядоў курэй не было відно, хоць невялічкі хляўчук, таксама абмазаны і пабелены, туліўся ў кутку за хатай. Шыковіч разгледзеў усё гэта, пакуль, прасадзіўшы руку ў шчыліну, шукаў адмысловую зачынялку, каб адчыніць весніцы. Ды так і не знайшоў, хоць дасканала ведаў усе старажытныя канструкцыі сялянскіх замкоў, круцёлак, засовак, зашчэпак. І тут з'явілася сама гаспадыня. Яна, нахіліўшыся, выйшла з дзвярэй, шырокімі крокамі падышла да агароджы, цераз пляцень глянула, хто там, адчыніла весніцы, але загарадзіла сцежку сваёй постаццю, акідваючы няпрошанага госця дапытлівым позіркам. Што ты за птушка? Шыковіча адразу уразіў яе выгляд. Жанчына была на добрую галаву вышэйшая за яго і значна старэйшая, чым яму ўяўлялася, зусім сівая ўжо. По-мужчынску кастлявая, крыху ўжо сутуленая, але, відаць, даволі дужая. Яшчэ яна стаяла з пучком сухой травы у руцэ, як вартавы са зброяй. Глядзела так, што Шыковічу здалося, вось-вось сцябане яго гэтым венікам па твары. Ён адчуваў, што не вытрымае яе позірку і паспяшаўся загаварыць першы. Клаўдзія Сідаровна, «Што вам?» – спытала яна. «Я хацеў пагутарыць. Пра што? Хто вы?» «Я растлумачу. Я з рэдакцыі. Опытны журналіст, ён, можа, упершыню адчуў сябе неякавата, знаёмячыся з чалавекам». У старой гневна бліснулі вочы. «Што вам трэба ад мяне? Я не займаюся знахарствам, няхай не брэшуць. Я збіраю травы, граю іх людзям. Няма такога закону, каб забараніць мне. Няма!» Яна круто павярнулася і пайшла ў хату. Шыковіч зусім разгубіўся. Чорт мяне пацягнуў за язык сказаць, што я з рэдакцыі. Калі яна зачыніцца і больш не выйдзе, тады хоць крычы пад акном, што мне трэба ад яе. А з-за плятня ўжо зыркалі цікаўныя вочы суседкі. Ляпнула акно за спіной, у хаце на другім баку вуліцы. Яго бралі пад скрыжаваны абстрэл. Мабыць, другіх сваіх наведвальнікаў сухадоліха сустракала інакш. Але паколькі весніцы засталіся адчыненыя, Кірыла рашуча ступіў у двор і спыніўся перад акном. Няхай бачыць, што ён не адыдзе, пакуль не пагутарыць. Ды жанчына праз хвіліну выйшла. У выцягнутых перад сабой доўгіх руках яна несла тоўстую кніжку ў палатнянай вокладцы.
Няўжо Біблія? Амаль са страхам падумаў Кірыла, не хапала клопату. Чаго ён не ўмеў? Дык гэта весці антырэлігійную прапаганду сярод веруючых. Суцешаў сябе тым, што гэтага не ўмее рабіць большасць прапагандыстаў, а таму і чытаюць свае лекцыі не перад веруючымі, а перад тымі, хто даўно ўжо ні ў Бога, ні ў чорта не верыць. Яна злосна сунула яму кніжку. Во! Ён адгарнуў вокладку і ледь не засмяяўся. Гэта быў том «Лекарственные растения». Во, паўтарыла яна. Всяго 5 гадоў назад выпусцілі Савецкі інстытут, медыцынскі, вучоныя, і ўсе пішуць: збірайце травы. Дык пакажыце мне закон, каб забаранялі іх збіраць. Дзе такі закон? Наступала яна. Шыковіч глядзеў на яе знізу ўгору і не адразу здагадаўся, чаму змяніўся яе суровы твар, што яго быццам памаладзіла за тыя хвіліны, якая яна была ў хаце. Жанчына паспела павязаць белую хусціну і павязала своеасабліва, не так, як тутэйшыя сялянкі, хаткай, а так, як павязваюць касынкі сёстры санітаркі ў бальніцах. Шыковіч вырашыў не перапыняць яе. Няхай выкажацца. Не думайце, што я дурная цёмная баба. Я не маю дыплома, але я 15 гадоў рабіла сястрой у бальніцы. Былі людзі, якія верылі мне без паперак. Цяпер не вераць. Лепш за яе, нашу дурную фельчарыцу, што заявы на мяне піша. Ну, і грошы беру, а? Беру? А што мне, паміраць? Гародчык, і той абрэзалі. Клаўдзія Сідаровна, перапыніў яе Шыковіч, я прыехаў да вас зусім па іншай справе. Яна змоўкла, не разумеючы. Я хацеў спытаць у вас пра Савіча, доктара Савіча, Степана Андреевича. Як яна адразу змянілася. Адступіла на крок. Нібы спалохалася. Сцялася неяк уся, ажно ростам паменшала. Аднак твар асвяціўся нейкім унутраным агнём. Адны маршчыны разгладзіліся, другія сталі глыбей, але сказала яна яшчэ даволі сурова: Савіч 18 гадоў у зямлі, навошта ён вам? Я хачу напісаць пра яго і пра вас. Што пра нас пісаць? Што? Я хацеў бы напісаць, што Савіч быў савецкім чалавекам. І тады, калі служыў у немцаў. Але для гэтага мне патрэбны доказы, факты, сведкі. Яна зірнула на суседскі падворак і раптам запрасіла ветліва ціха: «Хадземце у хату». З дзвярэй патыхнула не кіслым і цвілым, як амаль з усіх сялянскіх сенцаў, а ліпеньскім вячэрнім лугам, густым водарам сухіх траў. У хаце таксама пахла травамі, але неяк зусім інакш. Ні сцяблін, ні пацярухі насення нідзе не было відно, хіба толькі ў тых мяшочках, што віселі на жэрдачцы над печчу, ды ў тых пляшках і шклянках, што стаялі ў куце пад лавай. А так усюды чысціня, старанна пабелены сцены і нізкая столь,
Да жаўцізны адмыта падлога, засланы квяцістай даматканай посцілкай драўляны ложак, на стале пад настольнікам круглая паляніца хлеба, абразы ў куце, два невялічкі, упрыгожаныя вышываным ручніком, самаробная рамка на сцяне, у якой пад шклом некалькі фатаграфій. Гаспадыня выцерла пярэднікам і без таго чысты ўслончык, падсунула яго да стала, без слоў запрашаючы госця сесці. Сама стала пасярод хаты, сашчапіўшы рукі на грудях. Спытала ўсё яшчэ з тайнай падазронасцю: «Дык вы з рэдакцыі?» «Не верыце?» — усміхнуўся Кірыла і дастаў з кішэні пасведчанне. «Калі ласка, маё прозвішча Шыковіч». Ён пашкадаваў, што не захапіў кніжкі. Але жанчына не кранулася з месца, каб паглядзець дакументы. Яму нават стала неяк няёмка. Ён паклаў пасведчанне на стол. «А што вы ведаеце пра Савіча?» «Шмат чаго, але пакуль што рознае. Па некаторых дакументах Савіч вораг, а людзі кажуць, што да апошняй хвіліны свайго жыцця ён змагаўся з фашыстамі. Хто кажа? Хто ведаў яго? У тым ліку дачка? Зося?» Уся ўстрапянулася жанчына, хіснуўшыся наперад, і ў голасе яе чуліся здзіўленне, недавер, радасць. «Зося? Зоська жывая? А дзе яна?» «У горадзе». Шыковіч не стаў адразу тлумачыць, што дачка Савіча яшчэ ў бальніцы пасля цяжкай аперацыі. «Зося жывая. Божачка мой!» Пастарэчы неяк не то ўсхліпнула, не то засмяялася Клаўдзя Сідараўна і зарабіла круг па хаце, як бы нечага шукаючы. Дакранулася рукой да печы, паправіла занавесачку на акне. Потым раптам села з другога боку стала, падперла далоняй шчаку і пільна угледзелася ў Шыковіча. Сабраліся, безумоўна, пазней 9. Шыковіч не здзіўляўся. Летні дзень, пакуль людзі вярнуліся з поля, памыліся, павячэралі, жанчыны падаілі кароў, паклалі дзяцей, але гадзіне о 10, калі добра ўжо сцямнела, прасторная зала клуба былой царквы была паўнюткая, не праціснуцца. Перад самай сцэнай на падлозе размясціліся хлопцы-падлеткі, дзяцей не пускалі. На пярэдніх лаўках пажылыя калгаснікі і вясковая інтэлігенцыя. Далей все тыя без падзелу на ўзрост і становішча. Хто прыйшоў раней, захапіў месца. А з бакоў і ззаду стаялі жанчыны, дзяўчаты і тыя хлопцы, якім няёмка ўжо было садзіцца на падлогу. Больше стаяла. Таму Шыковіч вырашыў гаварыць нядоўга, каб не змарыць і так ужо стомленых за дзень людзей. Але тэма была проста такі неабдымная. Ён упершыню вось так вусна расказваў людзям аб праграме. А ён ніколі не быў бесстрасна акадэмічным дакладчыкам. Ён перш за ўсё выказваў свае адносіны да з'явы і заўсёды без усялякіх шпаргалак. Тут яму хацелася перадаць людзям сваё захапленне веліччу тых планаў, якія
партыя вынесла на ўсенароднае абмеркаванне. Каб ён не адчуў у самым пачатку нейкай незвычайнай хвалюючай блізкасці слухачоў таго, што лектары называюць тэхнічным словам «кантакт», то, магчыма, гаварыў бы карацей. Але аўдыторыя была на дзіва. Розныя па ўзросту людзі, і ўсе такія ўважлівыя, слухаюць, не варухнуцца. Відаць, нечаста тут бываюць добрыя лектары. Шыковіч нават не прыкмеціў, як прагаварыў 2 гадзіны. Схамянуўся толькі тады, калі ўбачыў, што адзін з тых падлеткаў, што сядзелі на падлозе, все-таки змогся, захроп, адкінуўшы галаву да сцяны. Сябры штурхалі яго са стояным смехам. Шыковіч перапыніўся, глянуў на гадзіннік. Здаецца, я аднаго даканаў ужо. Ад рогату залы хлопец адразу прачнуўся і засаромлены падхапіўся, паціснуўся праз натоўп да дзвярэй. Грак, які адзінока сядзеў за сталом прэзідыума, шырока пазяхнуў, памахаўшы перад ротам далоняй, як бы адганяючы злога духа. Шыковіч зразумеў, што гэта хітры сігнал. Закругляйся. Але хацелася яшчэ сказаць аб перабудове вёскі. Не ўвогуле, а канкрэтна ў дачыненні да іх загалля. Сказаць так, каб гэта было папрокам самазадаволенаму граку, які 12 год старшынствуе тут, выстаўляе гэта як сваю заслугу, а слядоў гаспадарання яго не відно. Самае страшнае, таварышы, калі людзі звыкаюцца са становішчам, якое ёсць. Гэта называецца кансерватызмам, застоем. Ёсць хата, клуб, свіран, і добра. А якая гэта хата? Які клуб? Ці можна з такім бытам і такой культурай ісці ў камунізм? Вы мне прабачце, але я скажу вам шчыра. Сумна мне было сёння глядзець на ваше загалле. Месца добрае, прырода якая. А вось па выгляду сяла, па здабытках працы вашай, не відаць, што гэта час, калі шырока абмяркоўваюцца вялікі план будаўніцтва камунізму. Грак раптам без прычыны закашляўся. На тварах тых, хто сядзеў на першых лаўках, Шыковіч убачыў хітрыя ухмылкі. На што яны рэагуюць так? На яго словы ці на старшынёў кашаль? Слухалі уважліва, а апладзіравалі стрымана. Шыковіча гэта не збянтэжыла, ён з вопыту ведаў, што ў вёсцы амаль заўсёды гэтак. Сяляне не любяць лішняга шуму. Грак адразу падхапіўся. Дазвольце, таварыш, ад вашага імя, можа, пытанні ёсць? Перапыніў яго Шыковіч. Пытанні ў каго ёсць? Амаль злосна ўжо выгнупнуў старшыня. Ёсць. Падняў руку высокі мужчына сярэдніх год. Што там у цябе, Казімір? Тут вы нам, таварыш лектар, добра ўсё расказалі, дзякуй вам. Але я вось наконт перабудовы. Вы нас попракнулі, што закапаліся мы ў гразі ды балоце і свету не бачым. Жывём, як пры цару гароху, і лепшага не жадаем. А гэта неправда. Кожны з нас з радасцю збудаваў бы новую хату. Але як? Парайце нам. Я не кажу ўжо, што на наш працадзень не разгонішся, але
Матэрыялы! Во дзе загвоздка! Дзе іх узяць? Вось я, напрыклад. Толькі ў лес у новы дом. Дык гэта ж можна цэлую кніжку вам напісаць, як я будаваўся. Паўгода хадзіў, пакуль лес выпісаў. Не адну пару ботаў стаптаў. У лапцях жа не пойдзеш цяпер? Не модна. Больш тое хаджэнне сажрала грошай, чым сам лес. Карацей, Казімір! Кінуў старшыня. Няхай скажа, пачуліся галасы. Да я каротка, адным словам, надумаў я накрыць свой дом шыферам, каб як у людзей. Дык зноў хадзіў я за гэтым шыферам, месяцы 3 хадзіў. Ды так нічога і не выхадзіў. Надраў гонты. Дык вось вы скажыце, як будзе з лесам, цэглай, шыферам для сяла? Гэта ўсіх цікавіць. Як будзе? Будзе з кожным годам лепш і лепш, мог адказаць Шыковіч. Это бясспрэчна, аб гэтым напісана ў праграме. Але калі ён хоча быць канкрэтным, пераканальным, то, напэўна, яму трэба ведаць больш. Як будзе развівацца вытворчасць будаўнічых матэрыялаў у вобласці, у раёне? Нарэшце, што можна зрабіць у самім калгасе? Шыковіч падумаў, як многа павінен ведаць дакладчык па праграме, як дэталёва ён павінен рыхтавацца у залежнасці ад слухачоў, і шчыра сказаў пра гэта. Яго зразумелі. Ён гэта ўбачыў па добрых, даверлівых усмешках. А калі сказаў, што перабудова вёскі настолькі важная справа, што яна павінна набыць дзяржаўны размах, стаць першаступенным клопатам калгаса, саўгаса, сельсавета, раённых арганізацый, то стрыманыя сяляне, нечакана для яго, горача запляскалі ў далоні. Раскажыце, што вы пішаце цяпер? Выгукнуў з гушчы моладзі звонкі голас. Была гадзіна ночы, а людзі, здавалася, і не думалі разыходзіцца. Нібы чакалі, што ён скажа ім, яшчэ нешта самае цікавае. Нечакана пераключыліся на літаратуру. І гэта ім таксама цікава. Што я пішу? Нядаўна я скончыў аповесць пра людзей сяла. Цяпер мяне захапіла барацьба падпольшчыкаў нашага горада у часе фашысцкай акупацыі. Збіраю матэрыял для дакументальнай аповесці. Між іншым, калі сказаць праўду, то з гэтай мэтай я і прыехаў да вас. Адна з былых падпольшчыц жыве ў Загаллі. Зала варухнулася, зашапталіся, пытаючы адзін аднаго: хто? Хто? Шыковіч схамянуўся. Адказваючы шчырасцю на шчырасць сваіх слухачоў, ён выдаў тое, чаго, магчыма, гаварыць не варта было, тым больш без згоды чалавека. Сказаць ці не сказаць, у разважлівасці Кірыла выйшаў з-за трыбуны, наблізіўся да краю сцэны. Не сказаць нельга. Да і ўсё адно здагадаюцца, калі даведаюцца, да каго ён хадзіў адразу, як прыехаў. Суходол Клаўдзя Сідараўна. Зала ў адзін голас ахнула ад здзіўлення і загудзела, як разварушаны вулей. Такія сустрэчы не забываюцца. Яшчэ больш кранула Кірылу, калі пасля таго, як незадаволены грак посна падзякаваў яму за даклад, і людзі пачалі разыходзіцца,
Яго раптам акружыла моладзь, і чалавек, можа, 20 працягнулі кнігі, яго, Шыковіча, кнігі, з просьбай напісаць на памяць. «Гэта ў вашым сельмагу пылілася столькі маіх кніг?» – пажартаваў аўтар. «Не, у нас не было. Трышка ў раён ездзіў, там знайшоў, на базе». «У раён? Сёння?» Калгасны касір і бібліятэкар, хлапчына хваравіты, у маленстве перанёс параліч. Як пасля даведаўся Шыковіч, кінуўся ў чарговую машыну, якая везла збожжа, тросся 30 кіламетраў туды, 30 назад, каб знайсці на базе райсаюза і прывезці ў вёску 20 кніжак. Шыковічу нават неякавата зрабілася. А ці варта яго кніга, каб за ёй так ездзілі? А раптам прачытаюць гэтыя юнакі і дзяўчаты і будуць шкадаваць патрачаных грошай, якія нялёгка зарабляюцца, ды і часу. Начаваць яго запрасіў стары. Ішлі па начной вуліцы, маўчалі. Кірыла падумаў, што стары, мабыць, выконвае павіннасць, даручаную яму старшынёй, і не вельмі задаволены начлежнікам. Але прыйшлося яшчэ раз дзівіцца, калі хату ім прыветліва адчыніла тая самая бухгалтарка, што так непрыязна глянула, калі ён сказаў, што хоча пісаць пра сухадол. На стале стаяла позняя вячэра і пляшка вішнёвай настойкі. Перад дакладам ён так і не паспеў павячэраць, прасядзеў у Клаўдзі Сідараўны. «Хведара няма?» – спытала жанчына. «Пакрыўдзіўся твой хведар. Далі яму перцу. Ажно чмыхнуў!» – засмяяўся стары. Шыковіч зразумеў, што размова ішла пра старшыню. Гаспадар хаты, нізкі ростам, хударлявы, з паголенай барадой, але пышнымі рудаватымі вусамі. Вусы гэтыя, аднак, не старылі, а наадварот маладзілі яго. Цяжка было сказаць, колькі яму год. «Сядайце, Кірыла Васильевич», – запрасіла гаспадыня. «Прабачце, але мы нават не пазнаёміліся там, як мае быць», – збянтэжыўся Шыковіч. «Кацярына маё імя, а гэта мой бацька Халімон Дем'янович». Стары, не трацячы часу, разліваў настойку ў чаркі, а Кацярына палівала госцю на рукі. Але за перагародкай заплакала дзіця, і яна ўміг забылася на ўсе свае абавязкі гаспадыні. «Сядай, ма, таварышок, яе не дачакаешся». Халімон Дем'янович быццам спяшаўся без дачкі выпіць, перакуліў чарку і загаварыў сцішаным голасам. «Это моя малодшая Кацярына. 2 сыны, Павел і Дем'ян, з вайны не вярнуліся. Дужа гаравала старая, все чакала Дем'яна, не верыла, значыцца. Тут адзін у нас, гадкоў, можа, 5, як з'явіўся. Там у іх быў. Старая, царства ёй нябеснае. 3 гадкі, як праставілася. Яшчэ сын ёсць, Іван, дык той пасля арміі у Донбас паехаў. Не хочуць, таварышок, у калгасе, во бяда. Я тут сваруся з каторымі. Хто хлеб будзе вырошчваць, чортавы дзеці, а? А не, вы закусвайце, памідорчыкі, гурочкі свае. О, на это я мастер. Яшчэ ў пана Пячэгі гароднікам служыў. Колькі ж вам год, зацікавіўся Шыковіч. Стары задаволена засмяяўся, зноў наліў чаркі.
Адгадайце. Ды так 60, можа, з маленькім хвосцікам. Стары зморшчыўся, так быццам хацеў пырснуць вясёлым і гучным смехам, ды стрымліваў сябе. А хвосцік енты 12 гадкоў. 72? Шчыра здзівіўся госць. Ага ж! Пражыў, таварышок, дзякуй Богу. Всяго на свеце пабачыў і пачуў. Першым калгаснікам быў. О, сказаў ён сур'ёзна, з гонарам. А цяпер Хведар кажа, учора мы з ім за чубкі шчапіліся. Цябе, кажа, Халімон, трэба пасадзіць за такія словы, каб ў 37-м ты сказаў. А што я сказаў? Не пабудуем, кажу яму, Хведар, мы з табой камунізму. А як ён сказаў, што пасадзіць? Не, што ён сказаў, што пасадзіць мяне трэба? Ды я яму і кажу. Навучыся, кажу, ты лепш памідоры ды буракі садзіць, а не людзей. Стары хіхікнуў, задаволены, мабыць, сваім адказам. З бакоўкі выйшла Кацярына. Што гэта вы тут гародзіце, тата? А што? Хіба ж няпраўду кажу? Узлаваўся раптам бацька. Цішэй, Паўліка разбудзіце. Жанчына прысела каля стола, спытала: што ж гэта вы не выпіваеце, Кірыла Васильевич? Шыковіч падняў чарку. За вас і вашага сына. Яна ўзяла і наліла сабе колькі кропель настойкі. А я за Лёню вып'ю, за мужа, каб усё добра было. Ён паехаў у інстытут здаваць на завочнае. Гэта ён бухгалтарам у нашым калгасе, а я замяшчаю. Яна як ведала, што Шыковічу з самага пачатку карцела спытаць, дзе бацька малога, да ён не адважваўся, каб не апынуцца ў няёмкім становішчы. Всялякія акалічнасці бываюць. У гэты раз стары не дапіў свае чаркі, настойка перастала яго цікавіць. Больш цікава яму было скончыць думку. Пазіраючы не вельмі добразычліва на дачку, мабыць, баючыся, што яна перапыніць, ён працягваў свае разважанні. Вы, таварышок, вас я слухаў. Ой, дужа ладна, вы гаварылі, а красіва. А на Хведара? О, кіўнулі правільна. Але мала. Яму трэба хіба так кіўнуць. Ай, няма ў яго этой самай, як вы сказалі, перспектывы. Няма, во бяда. Ды няма перспектывы. Нечакана згадзілася Кацярына. Стары яўна здзіўлены змоўк. Мне Лёня скардзіўся. Ды і сама, як улезла ў гэтую бухгалтэрыю, пасядзела там управленнем. Вы ведаеце, Кірыла Васильевич, застылі мы на месцы. Паглядзіце, што робіцца. Мы не пагарэлі ў вайну. А таму ў першыя пасляваенныя гады наш калгас быў ледзь не самым багатым у раёне. Па кілаграму хлеба на працадзень. Усе нарыхтоўкі выконвалі. Грак лепшым старшынёй лічыўся. І цяпер яшчэ нос задзірае. А летась таксама далі 1 кілаграм. Ды і ў гэтым больш не дамо. Якая ж будзе ў людзей перспектыва? Во, падхапіў стары. Я і кажу яму, па такім працадні мы далёка не заедзем.
А ён мне кажа: за такія словы. Муж мой неяк гаварыў, што аджыла ўжо сябе гэтая форма у ліку. Бязлікі ён стаў працадзень. Рысачка на паперы, стаўлю я іх у табелі. І самой мне здаецца ўсё гэта несур'ёзным нейкім, ненавуковым. Дык пераходзіць жа на грашовую аплату гарантыйную, сказаў Шыковіч. А дзе іх узяць грошай? Это хто блізка ад горада? А ў нас выгадаваць свінню у 1,5 раза даражэй абыходзіцца, чым мы маем за яе. Дык што, па-вашаму, трэба зрабіць? Не ведаю, каб Лёня быў. Трэба, чтоб хазяін з галавой. Во што трэба, стаяў на сваім Халімон Дем'янович. Не задзіраў, чтоб нос, як той кажа, а на зямлю глядзеў. А чаму ж вы столькі год трымаеце такога старшыню? Кацярына дзіўна глянула на госця і нічога не адказала. Паклала яму з глінянай міскі свежых гуркоў са смятанай. Еш, маўляў, наіўны чалавек. А Халімон Дем'янович адказаў па-свойму: о, то я і кажу яму учора: ці не пара табе, Хведар, унукаў нянчыць. Ой, як ён чмыхнуў, ты пабачыў бы. Стары зноў смешна зморшчыўся, заплюшчыў вочы, пакруціў галавой, як бы выпаласкваючы смехам рот. Лежачы пасля на сенавале, слухаючы, як унізе цяжка ўздыхае карова, Шыковіч доўга думаў і пра гэтую начную размову, і пра расказ Клаўдзі, і пра энтузіязм моладзі, і пра самаўпэўненасць старшыні. Як усё пераплялося, старое і новае, вялікае і малое, гераічнае і буднічнае, коснае і перадавое. Што ж галоўнае для яго? Услаўляць ці выкрываць? Пісаць пра мінулае ці пра заўтрашні дзень? У галаве складаўся план артыкула пра Савіча. І тут жа побач аб гэтым калгасе, аб яго перспектывах, аб людзях, з якімі сустрэўся за адзін толькі дзень. Дзякуючы за вячэру, ён сказаў Кацярыне: а пра Клаўдзю Сідараўну я зусім не збіраюся пісаць фельетон, напроціў. Я ведаю, усміхнулася яна. Яна ўжо даведалася, таму, магчыма, і запрасіла на начлег, частавала сярод ночы вячэрай. Але чаму тады ніхто пра Сухадол нічога не ведаў дагэтуль? Жыла жанчына трохі не 20 год, і нікому ні слова. Пра ўсё хочацца напісаць. Учора ён устаў разам з сонцам, ехаў цягніком, аўтобусам, грузавіком, працаваў, аднак спаць не хацелася. Прачнуліся ластаўкі, хутка ім збірацца ў вырай. Шыковіч прыслухаўся да іх шчабятання, парашчылены ў страсец садзіўся досвітак, заскрыпеў першы журавель. Недзе далёка на балоце заржаў конь. Карова ў хляве цяжка паднялася, пацягнулася, ажно застагнала па каровінаму.
Вось зазвоніць аб дно дайніцы струмень малака. І ён чамусьці чакаў гэтага моманту, амаль з нецярплівасцю. Усё такое ж, як і тады, калі ён юнаком на світанні вяртаўся з гулянкі і цішком, каб не чуў бацька, залазіў на сенавал. Все тыя ж гукі. Ад гэтага было і радасна, і чамусьці трохі сумна. Неяк ён сустрэў тую, да якой гадоў 30 назад бегаў на спатканне. Цяпер ужо даволі пажылую сялянку. Яму вось гэтак жа зрабілася радасна і сумна. Няўжо і учора ён сустрэўся са сваёй маладосцю? Калі зазвоніць малако аб дайніцу, не дачакаўся. Заснуў пад спеў пеўняў. Артыкул называўся «Хто ж такі доктар Савіч?». Ён пачынаўся цытатай з кнігі Вукана ў яго Шыковіча літаратурным запісе і з некаторых іншых дакументаў, афіцыйных і неафіцыйных. Гэтыя выказванні аўтар падмацаваў вытрымкамі з заявы самога Савіча на імя фельдкаменданта. Можа, гэтага даволі, каб нашчадкі праклялі і забылі імя гэтага чалавека. Але ёсць людзі, якія, нягледзячы ні на што, думаюць інакш пра Савіча. Кандыдат медыцынскіх навук хірург Яраш добра вядомы ў нашым горадзе. Шыковіч коротка пераказваў, як пасля дзёрзка смелага забойства начальніка паліцыі малады падпольшчык Яраш апынуўся ў доме доктара. Могуць сказаць, што Савіч не выдаў падпольшчыка, баючыся за дачку. Не было б другіх фактаў, адзін гэты, безумоўна, не мог бы служыць доказам патрыятычнай дзейнасці доктара. Шыковіч пераказаў дакументы, якія знайшоў у архіве, запіскі Варавы. Была в артыкуле і запіска, якую паказаў Сербановскі, але чэкіст чамусьці папрасіў пра яе пакуль што не ўспамінаць. Шыковіч не стаў спрачацца, з яго даволі было таго, што расказала Сухадол. Расказ яе займаў большую палову артыкула. Прыводзіў яго Шыковіч амаль цалкам, так як запісаў на другі дзень свайго прабывання ў Загаллі. Там ён прачытаў гэты запіс Клаўдзі Сідараўне, выправіў па яе заўвагах. Вось тая частка артыкула. У той дзень, калі ўступілі немцы, ў бальніцы заставаўся ён, Сцяпан Андрэевіч, ды я, все разбегліся. Нават хворыя паўцякалі, хто мог хадзіць. Але ў нас было чалавек 20 дызентэрыйных дзяцей. Доктар стараўся, каб эвакуіраваць іх. Ды каму хацелася браць в эшалон хворых з заразнай бальніцы? Сцяпан Андрэевіч сказаў мне тады: «Застанемся, Клаўдзя Сідараўна, на сваім пасту. Толькі баязліўцы пакідаюць пост у цяжкі момант». І прызначыў мяне старшай сястрой. З таго дня ўся бальнічная гаспадарка была на мне. Хутка самі немцы пачалі прывозіць нам хворых. Яны вельмі баяліся эпідэмій розных. Загады пісалі адзін за адным. Тады вярнуліся некаторыя з нашага персаналу.
Лекараў, праўда, мала, больш сёстры ды санітаркі. Лекар адзін новы прыйшоў, малады, худы, як жардзіна, у акулярах, Макейчык яго прозвішча было. Да я адразу ўбачыла, што ў хваробах ён нічога не разумее і вельмі баіцца хворых, каб не заразіцца. Сказала я пра гэта Савічы, а ён мне ў адказ: не звяртайце ўвагі на значэнні яго, сам буду правяраць. Вам раю, асцерагайцеся гэтага чалавека, нічога не выказвайце пры ім. Тады я раскумекала, што да чаго, і што это за гліста такая ў нас завялася. А неяк увосень ужо выклікае мяне Савіч і кажа: во, Сідаровна, штат ваш папаўняю. Бачыце, якія хлопцы? Хлопцы добрыя, двое, адразу бачу. Не абкружэнцы. А абкружэнцы былі ўжо ў нас, скура ды косці, которых мы лечили, которых просто подкармливали. А гэтыя абодва у целе. Толькі адзін Лёша бараду адпусціў, а ў другога Вані, дык яна, мабыць, не расла яшчэ. Чаго гэта, думаю, такія хлопцы да нас у заразную пруцца? Ха, дурні. Праўда, Лёша гэты як адкрыў рот, дык, можа, хвіліна прайшла, пакуль слова сказаў. Заіка такі. Яго Степан Андреевич прызначыў ездавым, дровы прывозіць, мёртвых адвозіць на могілкі, а Ваню санітарам. Ён як дзяўчынка быў, маладзенькі, беленькі, ручкі белыя, да чорнай работы нязвыклыя. Шкада мне яго было. Дзіцятка горкае, што цябе прымусіла за заразнымі прыбіраць? А дзён праз колькі кліча мяне Степан Андреевич, зачыняе дзверы ў сваім кабінеце і кажа шэптам: Сідаровна, ёсць да вас просьба, дайце, кажа, ключ ад вашай кладоўкі Ваню. Я не зразумела адразу, завялася. Навошта яму ключ? Не дам я нікому ключа. Ён галоўны лектар і мог загадаць мне. А ён просіць ласкава так: зразумейце, Сідаровна, гэта вельмі патрэбна. Тады я і пытаюся ў яго: скажыце мне, Степан Андреевич, хто гэтыя хлопцы? Я нічога ад вас не таю, Сідаровна, адказаў ён. Гэта разведчыкі савецкія. Ім трэба нешта перадаць па радыё нашым. Яны аблюбавалі вашу кладоўку. Кладоўка для бялізны была на гарышчы 3-го корпуса, дзе размяшчаліся ізалятары. На другі дзень раніцой аддае мне ключы не Ваня, а Лёша і кажа ціхенька, ліхуценька, ніколечкі не заікаючыся: дзякую, кажа, Клаўдзя Сідаровна, утульная у вас мясцінка там зручная, але мы вас будем турбаваць нячаста. Пасля я ўведала, што яны перавозілі і пераносілі рацыю сваю у розныя мясціны, каб не засеклі іх. Степан Андреевич у той час пайшоў служыць ва ўправу. Нашы, хто не ведаў яго добра, лаяліся: да немцаў падлізваецца. Некаторыя нават кінулі працу, бо ён заставаўся галоўным лекарам. Але цяпер ён не сядзеў увесь час у бальніцы. Прыязджаў пасля абеду, рэдка зранку на кансультацыю, на абход. Бальніцай загадвала яго намесніца Вакулова Раіса Сергеевна. Яна і да вайны ў нас працавала у дзіцячым аддзяленні. Не старая яшчэ была, да ў першыя дні вайны яе сына забіла бомбай. 16 гадоў хлопчыку было. Можа, ад гора такога яна ўся пасівела, белая-белая была, немаўклівая, рэдка слова ад яе пачуеш. Раісу Сергеевну гестапа схапіла ў тую ноч, калі забілі Савіча. Тады шмат каго з нашых арыштавалі. Аптэкарку Надзю,
прозвішча не помню ўжо, Васю Адзінца, шафёра санітарнай машыны. Сцяпан Андрэевіч, калі пайшоў ва ўправу, машыну гэтую раздабыў для бальніцы. Грузавічок з будкай. Здымалі будку, вазілі дровы з лесу, бо са склада немцы не давалі. Добра ведаю, што і ў лес машына пустая не хадзіла. Часам ехала па дровы 5 чалавек, а назад вярталася 2. Хто ўцякаў з лагера, прытулак у нашай бальніцы меў. Ачуняе, падкорміцца чалавек і ў лес. Я такім вопратку знаходзіла, купляла, выменьвала. Мяне аднойчы сама Раіса Сергеевна попрасіла купіць 10 ватовак, грошы дала. Але яна, неяк Сцяпан Андрэевіч, не з адкрытай душой. Яна быццам і не давярала мне, асцерагалася. Мне гэта, прызнаюся, крыўдна было. Сцяпан Андрэевіч вунь каго мне даверыў, разведчыкаў. Да і не толькі разведчыку, аднойчы Вася прывёз у машыне хворага, лысага чалавека з вясёлымі вачамі. Прывёз тады, калі Савіч у бальніцы быў. З машыны яго ссаджвалі, пад ручкі вялі, як напраўдашняга хворага. А паклікаў мяне Сцяпан Андрэевіч да сябе, гляджу, хворы гэты ходзіць па кабінеце, гладзіць лысіну і весела смяецца, падміргвае. Доктар таксама усміхаецца. Трэба, кажа Клаўдзія Сідараўна, гэтага хлопчыка памясціць у бокс, у дзіцячае аддзяленне. А той смяецца: вы мяне коклюшам не заразіце, а то буду кашлем птушак у лесе палохаць. Дайце, кажа мне Сцяпан Андрэевіч, на сённяшні вечар якое-небудзь заданне вартаўніку, а на прахадную пастаўце Лёшу. Няхай падзяжурыць. Гэтак жа зрабіце з сястрой. Ну, выдумайце якую-небудзь прычыну, а самі падзяжурыце за яе. Я ўсё зрабіла як трэба. У той вечар яны доўга раіліся ў працэдурнай. Лысы, Сцяпан Андрэевіч, Раіса Сергеевна, Вася Адзінец і яшчэ 3 ці 4 незнаёмыя мужчыны, якіх прапусціў Лёша. Я хачу перапыніць расказ Клаўдзіі Сідараўны, каб паведаміць чытачам, што Пракоп Варава, камандзір, пасля камісара атрада імя Чапаева, запіскі якога я знайшоў в архіве, быў лысы і вясёлы чалавек, як расказваюць тыя, хто яго ведаў асабіста. Гэта дае мне падставы меркаваць, што на нараду з падпольшчыкамі прыходзіў нехто іншы, як Варава. Памер газетнага артыкула не дае магчымасці прывесці расказ Клаўдзіі Сідараўны Сухадол цалкам, дэталёва. Яна расказала, што недзе ў пачатку 42-го года загінулі Лёша і Ваня. Прозвішча аднаго з іх было Калуноў, але которага жанчына, на жаль, не помніць, ды наўрад ці было гэта сапраўднае прозвішча. Іх схапілі на могілках. Яны вялі перадачу з капліцы. Напэўна, гэта пра іх пісаў у сваёй запісцы Варава. Клаўдзію Сідараўну у той жа дзень папярэдзіў Савіч, каб у выпадку арышту і допытаў яна нічога не гаварыла. Папрасіліся хлопцы на работу, узялі іх, больш нічого не ведаем, што яны рабілі, чым займаліся. Яе не арыштавалі. Але праз 2 дні ў бальніцы быў вобыск. Гестапаўцы перавярнулі ўсё да гары дном. Нічога не знайшлі. Але ў часе ператрусу лекар Макейчык, той самы, якога лічылі за фашысцкага агента, замест спірту, да спірту ён часта прыкладваўся, выпіў шклянку кіслаты. Знарок ці выпадкова?
невядома. Пасля гэтага, як расказвае Сухадол, ёй доўга не давалі ніякіх даручэнняў. Увогуле ёй здавалася, што і Савіч, і Вакулава прыціхлі. Нават палонных больш не перапраўлялі за горад. Толькі Вася колькі разоў браў у яе прасціны і марлю. Пасля яна зноў пачала выконваць розныя, як сціпла кажа гэтая жанчына, дробныя даручэнні. Узяць да сябе дзяўчыну і выдаць за пляменніцу, да некага схадзіць, нешта схаваць, нешта перадаць, ну і гэтак далей. Пасля забойства доктара яе не арыштавалі разам з другімі, але 3 разы выклікалі у СД і хітра распытвалі пра ўсіх, больш пра Вакулаву і Васю, менш пра Савіча. Дзіўны лёс гэтай жанчыны пасля вайны. У наш час, пасля 20-го з'езда, пра гэта нельга не сказаць. Пасля вызвалення горада яна зайшла в адну установу да высокага начальніка і шчыра расказала яму ўсё, што ведала пра падпольную дзейнасць Савіча і Вакулавай. Яе уважліва выслухалі. А праз некалькі дзён яна была зволена з бальніцы за супрацоўніцтва з фашыстамі. Цяпер жыве ў далёкай вёсцы без пенсіі, нават без сядзібы. Жыве за тое, што збірае травы і лечыць хворых. За гэта мясцовыя медыкі абвясцілі яе знахаркай. Прыглядзіцеся, таварышы, хто жыве з вамі побач? Узнайце чалавека, яго справы, яго біяграфію. Колькі на зямлі нашай безыменных герояў, сціплых і простых. Мы, дзеці нашы, павінны ведаць іх імёны. Не ўсё яшчэ нам ясна і зразумела у гісторыі доктара Савіча. Невядома, хто яго забіў. Невядома, навошта акупантам і нацыяналістам спатрэбілася камедыя з пахаваннем доктара. Але тыя факты, дакументы і расказы, якія маюцца, даюць мне права сцвярджаць. У інфекцыйнай бальніцы актыўна дзейнічала падпольная група, пра якую пакуль што нідзе не ўпамінаецца ў нашых афіцыйных дакументах. Кіраваў гэтай групай доктар Савіч, які меў сувязь з камандзірам партызанскага атрада імя Чапаева Пракопам Ігнатавічам Варавам. Я спадзяюся, што на артыкул гэты адгукнуцца людзі, якія здолеюць дапоўніць факты і выясніць тое, што няясна у дзейнасці Савіча і другіх савецкіх патрыётаў, жывых і мёртвых, гераічныя справы якіх будуць натхняць многія пакаленні. Кірыла Шыковіч. Артыкул спачатку выклікаў буру, спачатку ў рэдакцыі. Першы ўзвіўся Рагойша. «Гэта ж прыём жоўтай прэсы!» – крычаў ён. Шыковічу захацелася набыць танную папулярнасць, паласкатаць нервы абывателя. Як сябра рэдкалегіі, я катэгарычна супраць надрукаваннем. Чуткім нюхам сваім Рагойша адразу адчуў, кім шукаць надзейнага і аўтарытэтнага саюзніка. Гукан, напэўна, выкажацца супраць, а ён першы аўтарытэт у горадзе па партызанскай гісторыі. Экземпляр артыкула тут жа апынуўся на стале ў старшыні гарвыканкама.
Семён Парфёнович чытаў, зачыніўшы дзверы, каб ніхто не перашкодзіў. Назву ён злосна падкрэсліў тоўстым карычневым алоўкам і паставіў напроціў на полі тоўсты клічнік, як бы сцвярджаючы гэтым, што для яго няма пытання ў тым, хто такі доктар Савіч. На цытаце са сваёй кнігі ён зламаў аловак і шыбануў яго ў кошык. Другі не ўзяў. Чытаў так раптам, сцішаны, засяроджаны, уважлівы. На твары яго не адбіваліся больш ні гнеў, ні раздражненне. Толькі неяк дзіўна ўсё больш і больш аплывалі худыя шчокі і адвісала ніжняя губа, нібы імкнулася дацягнуцца да паперы. Скончыўшы чытаць, ён згарнуў лісты, паклаў рэдакцыйны канверт, пераламаў канверт, сунуў глыбокую кішэню галіфэ і шырока сігаючы выйшаў з будынка гарсавета. Гэтак жа шырока крочыў ён па кабінеце сакратара гаркама, пакуль Тарасаў канчаў размову з загадчыкам аддзела. Тарасаў употай назіраў за ім і здзіўляўся. Даўно ўжо ён не бачыў спакойнага гукана такім устрывожаным. Не зачыніліся яшчэ дзверы за работнікам, і Семён Парфёнович нецярпліва і непаважліва кінуў канверт на стол. Чытаў? Што гэта? Тарасаў выцягнуў з канверта артыкул, глянуў, падумаў: вось што цябе чамусьці зманіў. Не чытаў. А на самай справе чытаў. Рэдактар яшчэ учора прыслаў артыкул у гаркам. Пачытай! Хоць няма чаго чытаць. Дурная фантазія безадказнага пісакі. Знайшоў, ведаеш, нейкую бабу, знахарку, і на яе блытаным расказе хоча перагледзець гісторыю ўсяго падполля. Няўжо ўсяго? Як бы здзівіўся Тарасаў, праглядаючы бегла артыкул. Хоча абяліць таго, хто сам сябе ашчарніў. Адкрыватель знайшоўся. Але ж не ў гэтым сутнасць. Гісторыя ёсць гісторыя. Шыковіч яе не рабіў. Не Шыковічу яе і перарабляць. Тут небяспечная сама тэндэнцыя. Я табе папрок кіну, Сергей Сергеевич, патураеш ты яму. А ён з тых, хто лічыць, што калі партыя развянчала культ Сталіна, значыцца, трэба ўсё перавернуць дагары нагамі. Тэндэнцыя безумоўна шкодная, згадзіўся Тарасаў, праглядаючы апошнюю старонку артыкула, а потым узняў галаву, глянуў на гукана і сказаў: але я не бачу лагічнай сувязі. Прычым тут гэтая тэндэнцыя да таго, што Шыковіч хоча даказаць, ды амаль даказвае, што ў бальніцы была падпольная група. Ты цвёрда ведаеш, што яе там не было? Гукан шумна сеў збоку стола, ляпнуў сябе далоняй па грудях. Ды не ў гэтым справа, Сергей Сергеевич. Тут галоўнае метад. Пры такім метадзе пошукаў любы фашысцкі паслугач можа цяпер аб'явіць сябе падпольным дзеячам. А хто тут аб'яўляе? Паклаў на артыкул рукі Тарасаў. Ды хаця б баба гэтая. Суходол? Голас сакратара гаркама раптам стаў жорсткі. Дзе ж яна служыла? У заразнай бальніцы? І рэзка падняўся. Але, мабыць, спалохаўшыся, што можа сарвацца, дастаў папяросу, запаліў і сказаў прымірэнча: не гарачыся, Семён Парфёнович.
А то як бы нам не вярнуцца да старой тэндэнцыі, якая таксама нямала шкоды нарабіла. Гукан зразумеў, што Тарасаў знаёміўся з артыкулам раней. Не мог ён, так бегла прагледзеўшы, запомніць прозвішчы і абставіны. Ясна. Шыковіч узгадняў з ім. Цяпер, безумоўна, Тарасаў будзе падтрымліваць яго. З ім не дамовішся. Трэба ісці в абкам. В абкам трэба ісці. Ты пачытай уважліва, як ён будуе артыкул. Робіць надзьмутую позу аб'ектыўнага шукальніка. А па сутнасці рэвізуе рашэнні гаркама аб падполлі. Сур'ёзна? Зноў як бы здзівіўся Тарасаў. Ну, гэта мы паправім. Паправім? Няўжо ён збіраецца друкаваць? Ты што, лічыш, што гэтую муру можна друкаваць? Тарасаў зноў сеў, падсунуўшы крэсла бліжэй да Гукана, каб не было так афіцыйна. Убок выпусціў дым і, пранікліва зазіраючы ў глыбокія чорныя вочы Гукана, спытаў па-сяброўску інтымна, каб выклікаць на шчырасць. А што цябе, Семён Парфёнович, так усхвалявала? Жаданне Шыковіча рэабілітаваць Савіча? А калі ён сапраўды патрыёт? Сергей Сергеевич, ты далёкі ад нашых партызанскіх спраў. Ты быў на фронте, а я ў самай гушчы варыўся. Ты не ўяўляеш умоў, якіх мы вялі барацьбу. Акупанты, правакатары, здраднікі, нарэшце такія зайцы, якія баяліся вушамі паварушыць. А цяпер хочуць выдаць сябе за герояў. Ну, у атрадах там ясна, на віду ўсё, хто герой, хто баязлівец. А вось тут, у горадзе, я 17 год разбіраюся з гэтымі справамі. Нічога ты не разбіраешся, напісаў за цябе Шыковіч кнігу, і цяпер ты выдаеш яе за непагрэшную ісціну, падумаў Тарасаў. А сказаў з усмешкай: памруць гісторыкі, Семён Парфёнович, калі ты захопіш манаполію на ўсе даследаванні. Гукан зразумеў іронію сакратара, і яна моцна апякла яго. Ён аж адхіснуўся, але зрабіў выгляд, што адваліўся на спінку крэсла, прыгладзіў рэдкія валасы, адпарыраваў амаль весела. Ну, Шыковіча гісторык, як з мяне паэт. Тарасаў патушыў у попельніцы папяросу, адсунуўся разам з крэслам да стала, быццам абодва работнікі захацелі разгледзець адзін аднаго з пэўнай адлегласці. А гэта дрэнна, што мы з табой не паэты. На нашых пасадах нам трэба быць паэтамі. Не абавязкова, канешне, рыфмаваць. Рыфмачоў без нас даволі. А вось мысліць паэтычна, шырока і вобразна. Сакратару самому падабалася гэтая нечаканая думка, і ён падняўся да акна з намерам трохі пафіласофстваваць. Але Гукан зірнуў на гадзіннік і таксама падняўся. У мяне сустрэча з архітэктарамі. Не хочаш папрысутнічаць? Архітэктура блізкая да паэзіі. Не, дзякую. Ты ж казаў,
вы самі не разабраліся яшчэ. Не буду перашкаджаць вам спакойна разбірацца. Дык што з гэтым? Зняважліва кіўнуў Гукан на стол, дзе ляжаў артыкул. Пачытаем, падумаем, памяркуем. Жывіцкаму пазвані, а то чаго добрага пад націскам напорыстага аўтара не бойся. Без нашай з табой згоды не дадуць. Застаўшыся адзін, Тарасаў доўга задумліва паліў каля адчыненага акна, разглядаючы вуліцу, машыны, прахожых. Потым дастаў з сейфа нейкі дакумент, пачаў чытаць яго, не сядаючы. Зайшла работніца гаркама высветліць нейкае пытанне. Ён схаваў дакумент у шуфляду стала, пагутарыў з ёй, падпісаў паперы, выйшла, павольна дачытаў гэтыя нейкія 1,5 старонкі на машынцы, прагледзеў дакумент яшчэ раз, схаваў яго ў сейф і зноў паліў каля акна. Сказаў сам сабе: этыка, даволі такой этыкі. Эх, Сергей, страхуешся. Пасаромейся, не бойся шышак. Рашушча падышоў да стола з тэлефонамі, набраў нумар. Жывіцкі. Привет. Што гэта ты марынуеш справаздачу аб злёце ўдарнікаў камуністычнай працы? Заўтра? Ух, аператыўнасць у вас. Шыковіч у рэдакцыі? Папрасі яго зайсці да мяне. Спытаў адразу ж, як толькі прывіталіся. Што будзем рабіць, Кірыла Васильевич? Трэба друкаваць, адказаў Шыковіч. Я ўпэўнены, адгукнуцца дзесяткі людзей, якія дагэтуль маўчалі. Не разумею, Сергей Сергеевич, чаго мы баімся? Мы нічога не баімся. Але, можа, варта яшчэ пашукаць? Такая публікацыя. Даволі распаўсюджаны плённы метад пошукаў. Тарасаў на хвіліну як бы задумаўся. Потым энергічна падышоў да сейфа, адчыніў яго, дастаў той дакумент, які паўгадзіны назад перачытваў. Хачу паказаць табе яшчэ адзін дакумент. Гэта з той папкі, з якой ты знаёміўся ў Вагіна. Але тады я параіў гэта выняць. Кірыла амаль з хваляваннем узяў працягнутыя стандартныя лісты, сашчэпленыя, і адразу чамусьці глянуў на другую старонку, на подпіс. Дакумент быў копія. І подпіс, як і ўсё іншае, надрукаваны на машынцы. С. Гукан, былы камісар партызанскай брыгады імя Чапаева, сакратар чыгуначнага райкама партыі, дата 16.10.1945 года. Гэта была заява ў органы дзяржаўнай бяспекі. Яна пачыналася словамі: «Мне стало вядома, што ў горад з Германіі, дзе яна прабыла каля 2 год, вярнулася дачка ворага народа і здрадніка, фашысцкага прыслужніка доктара Савіча С.А. Савіч Соф'я Степановна». Прачытаў гэта Кірыла і адчуў, як кроў балюча ударыла ў скроні і ў цемя, перасохла ў горле. Ён каўтнуў паветра. Тарасаў як бы углыбіўся ў газету, але ў потай сачыў за выразам твару Шыковіча. У заяве характарызаваўся Савіч. Ён не толькі служыў нямецкай управе,
Ён яшчэ выходзіць правакатар. Меў сувязь з некаторымі падпольшчыкамі, з адным з партызанскіх атрадаў, з якім не гаварылася. Але ў выніку яго падпольнай дзейнасці адзін за адным правальваліся і гінулі нашы людзі, зрываліся адказныя аперацыі, падпольная арганізацыя вынесла здрадніку і правакатару Савічу смяротны прысуд. Далей Гукан пісаў, што дачка жыла з бацькам, вяла яго добрую гаспадарку і мела цесныя адносіны з гітлераўскімі афіцэрамі, якія ўвесь час кватаравалі ў гасцінным доме Савіча. Подласць, а? Кінуў Кірыла, скончыўшы чытаць. Не абурайся, Тарасаў падсунуў яму пачак з папяросамі, быў час усеагульнай звышпільнасці. Але ж можна было даведацца, з якім камфортам яны вывезлі яе ў Германію і дзе трымалі там. Это бадай можна было, але, відаць, не хапала часу, мнагавата было такіх спраў. Шыкоіч прыпаліў і прагна зацягнуўся дымам. Дзякую, Сергей Сергеевич, для мяне ў гэтым дакуменце больш важна другое. Чаму Гукан нічога не сказаў пра тое, што Савіч быў звязан з падпольшчыкамі? З кім канкрэтна? І з атрадам, з якім не сказаў ні тады, калі мы пісалі кнігу, ні цяпер, калі я хадзіў да яго з запіскамі Варавы. Чаму? Вось і паспрабуй высветліць, чаму. У псіхалагічным плане ледзь прыкметна усміхнуўся сакратар гаркама. Можна сказаць яму пра гэта? Спытаў Кірыла, працягваючы заяву Гукана. Лепш не адразу. Такі лабавы ход наўрад ці дапаможа знайсці ісціну. Прыйдзецца чакаць, пакуль Яраш дазволіць пагаварыць з Савіч. Можа, яна што праясніць? Яраш шырока замахнуўся. Застракатала катушка, блешня, зіхатнуўшы на сонцы, плёснула на сярэдзіну ракі. Яраш даў блешні патануць, і плынь аднесла яе і леску яшчэ далей. Нарэшце ён пачаў круціць катушку павольна, катушка ледзь чутна папісквала, Кірыла стаяў крокаў за 5. Мачаў з абрыву блешню свайго спіннінга ў мелкую ваду. З цікавасцю сачыў, як чырвона-срэбная пялёстачка то лажыцца на жоўты пясок, то выскаквае на паверхню. Зараз зачэпіць, думаў ён пра сябра, пазіраючы, як той павольна круціць. Блешня паўзе пад нечамусьці. Хацелася, каб Яраш зачапіўся і адарваў усю леску. Яму абрыдла гэтае бясконцае кіданне. Сонца з-за ракі біла ў вочы, лёгкі ветерок шастаў лазнякі. Хацелася сесці ў цяні пад стогам і пагутарыць. Блешня Ярашава, не зачапіўшы нават ніводнай водарасці, зайграла на мелі. Чорт, вылаяўся Шыкоіч. Яраш зноў гэтак жа прыгожа размахнуўся, далёка закінуў блешню. Зноў моўчкі вёў з той жа задумлівай павольнасцю. Кірыла больш не вытрымаў. Чаму ты маўчыш, ну? Я думаю, адказаў, не павярнуўшыся нават Антон Кузьміч. Я, здаецца, пачынаю разумець сэнс таго, што ты робіш. Пасля твайго расказу, дзякуй Богу, нарэшце дайшло да тваіх заспіртованых мазгоў. Ты павінен заўтра ж дазволіць мне пагаварыць з Зосей. Не!
Пагнаў Яраш блешню шпарчэй. Не, ты як азартны ігрок. Табе абы хутчэй выйграць, а ў мяне жыццё чалавека. Я ніколі не іграю жыццём. Кірыла размахнуўся і што я сілы не кінуў, а пляснуў блешню ў ваду. Ты халодны, што той шчупак. Кіўнуў ён назад, дзе ў траве сутаргава раздзьмухваў жабры, задыхаючыся ад паветра, светлы рачны шчупак, злоўлены, як не дзіўна, Шыковічам. Нечаканая ўдача сябра распаліла рыбацкі азарт Яраша, а таму ён і не пераставаў кідаць. Не хваліся ты сваім шчупаком, дрэнь шчупачок. Галоўнае, все адно дома не павераць, калі я не пацверджу. Да пайшоў ты, эскулап, канавал. Мыло, ошень, мыло, бубніў Яраш, зноў закінуўшы блешню. А ты ведаеш, што канавал вельмі тонкая прафесія. Антон, ты мяне сваім дурацкім спакоем давядзеш, што я нап'юся сёння. Выпі ракі! А, чорт, ну, дулю ж ты ў мяне з'есь, я не юшку. І, шыбануўшы ў траву спінінг, Кірыла з ваяўнічым намерам рушыў да шчупака. Тады і Яраш кінуўся яму напераз, схапіў за рукі. Што ты, дурны? Я ведаю, але выкінуць такога шчупака? Шыковіч хацеў падставіць яму ножку, але Антон Кузьміч лёгка падняў мяккі 5-пудовік, панёс да абрыву. Астуджу я твою гарачую галаву. Чакай, вунь на тым беразе людзі, знарок патану, цябе пасадзяць. Яраш адпусціў сябра. Яны селі на мяккую атаву, звесіўшы ногі з абрыву. І так, ужо сур'ёзна размаўляючы, прасядзелі, пакуль з неба не палілося ў раку расплаўленае золата захаду. Маша, у якой у бальніцы быў разлічаны кожны рух, ускочыла ў палату, як гарэзлівае дзяўчо, вясёлая, узбуджаная, падбегла да ложка Зосі, прысела, асцярожна і мякка абняла яе. Віншую, Софья Степановна, цудоўная кардыяграма. Все лысыя дзяды, кансіліум, горача віншуюць Антона Кузьміча. Бліскучая аперацыя, рэдкая. Хутка мы будем з вами танцаваць. Вы любілі танцаваць? Вялікія Зосіны вочы раптам напоўніліся слязамі. Што вы? Спалохалася Маша. Я сказала што-небудзь не так. Нічога, не звяртайце ўвагі. Зося выцерла слёзы рагом новенькай прасцяны. Гэта я так. Я любіла танцаваць, але я была вучаніца. Мяне не пускалі на вечары. Толькі ў драмгурток. Яна сумна усміхнулася. Боже мой, это ж 20 год. Яна як бы і не жыла. Жахнулася Маша, і ёй зрабілася да болю шкада жанчыну. І цяпер яшчэ у яе такія сумныя вочы. Каб я ведала, чым можна ўзрадаваць цябе. З заўтрашняга дня за вас возьмецца лекар лячэбнай фізкультуры. Зося ў знак удзячнасці ледзь прыкметна кіўнула галавой. Да аперацыі яна была больш гаварка і цікаўная.
А цяпер быццам баіцца са словамі страціць сілу, якая павольна вяртаецца да яе. Сапраўды, Зося з дня ў дзень адчувала прыліў гэтай новай сілы, даўно забытай, і ёй было хораша і страшна. Ніколі ні ў гестапа, ні ў лагеры, ні перад аперацыяй у яе не было такіх прыступаў страху, якія здараюцца часам цяпер. Часта сніцца, што ў яе зноў хворае сэрца, што яна зноў задыхаецца, яна прачынаецца ў халодным поце і слухае сваё сэрца. Ну вось, зноў яно калоціцца ліхаманкава, але праходзяць хвіліны, і сэрца пачынае біцца поўна, спакойна, у рукі і ногі вяртаецца здаровая моц. Ёй хочацца расказаць пра свой страх Антону Кузьмічу ці Машы, але яна не адважваецца. Прымхліва баіцца не спалохаць бы словамі гэтую дзівосную сілу. З удзячнасцю ўлюбёна глядзіць Зося на Машу, любуецца яе залатымі вейкамі і такімі ж незвычайнымі валасамі, і вельмі хочацца ёй сказаць гэтай дзяўчыне сардэчныя словы, сказаць, што палюбіла яе не як бальнічную, а як родную сястру. Але чамусьці і гэтыя словы яна баіцца сказаць. А Маша таксама заварожана з замілаваннем, як на дзіця глядзіць на Зосю, думае, чым бы развесяліць яе, і пакутуе ад таго, што нічога не можа прыдумаць. Зрэдку яны ўсміхаюцца адна адной вачамі і позіркамі прызнаюцца ў любві. Соф'я Сцепановна, хочаце, я пачытаю вам вершы Блока? Антон Кузьміч любіць Блока, і ў яго кабінеце ляжыць томік. Яна згадзілася, ледзь прыкметна кіўнуўшы галавой і заплюшчыўшы вочы. Узрадаваная Маша пабегла за кнігай, яна не ўбачыла, як Зося ўздрыгнула ад гэтай нечаканай прапановы. Блока любіў яе бацька і чытаў ёй малой. Маці не вельмі ўхваляла гэта, раіла Маяковскага. Яны па-рознаму выхоўвалі яе, маці і бацька. Маці, напрыклад, каб навучыць яе плаваць, аднойчы выпіхнула з лодкі на сярэдзіне ракі. І гэтым так напалохала бацьку, што ў таго ледзь не быў сардэчны прыступ. У 9 класе Зося таксама полюбіла Блока. Пасля вайны яна рэдка думала пра маці. А ў той момант, калі Маша сказала пра Блока, яна чамусьці ўспомніла маці, і сэрца яе, яшчэ не загоенае, сціснулася і зашчымела забытым болем. Маці загінула ў Польшчы. У жонкі яе брата ёсць паведамленне, у якім горадзе яна пахавана. Зося падумала: калі я зусім ачуняю, то збяру грошы і з'езджу на яе магілу. Я папрашу кветак з нашага саду. Работніцы ясляў дадуць. І раптам зноў страх. Няўжо мяне не пусцяць на магілу маці? Прыгадала, што, вярнуўшыся з Германіі, яна не знайшла магілу бацькі. Хоць помніла, дзе яго пахавалі, і ёй захацелася плакаць. Яна паспрабавала стрымацца і не здолела, заплакала па-дзіцячы наўзрыд. Суседка, таксама пасля аперацыйная, слабым голасам спытала: чаго вы? У вас жа ўсё так добра.
Сама яна здагадвалася, што ў яе выразалі ракавую пухліну і з жахам думала, што гэта не збаўленне ад хваробы. Калі ласка, не звяртайце ўвагі. Зося ўсхліпвала і выціралася прасцяной. Вось і гэтага ніколі не было да аперацыі. Хворае сэрца яе было чэрствым. Маша, вярнуўшыся і ўбачыўшы сяброўку ў слязах, спалохалася, але тая заспакоіла яе. Ды не, нічога, Маша, слаўная вы моя. Я проста ўспомніла. Мой бацька любіў Блока. Пра бацьку яе Яраш забараніў гаварыць. І Маша, каб нічога не адказваць, наўздагад разгарнула томік і пачала чытаць. В сыром ночном тумане все лес да лес да лес. В глухом сыром бурьяне огонь блеснул, исчез, опять блеснул в тумане, и показалось мне изба, окно, герани алеют на окне. Один верш, другі, і раптам убачыла, як азарыўся Зосін твар. Не было ў яе яшчэ такой усмешкі, невясёлыя вершы, а смутак з вачэй яе знік. Дзіўна. Ды ім перашкодзіла суседка. Заплакала яна. Всё адно Маша выскочыла з бальніцы на вуліцу надзвычайна узнятым настроем. Свяціла неспякотнае ўжо жнівенскае двечоркавае сонца, ішлі па вуліцы людзі, адны павольна, другія спешліва, імчалі аўтобусы, волгі, масквічы. Маша любіла свой горад, любіла гуляць у парку, які лічыцца найлепшым у рэспубліцы. Але адной ўсё-такі сумна, каб сустрэць каго-небудзь вясёлага. Яна ўспомніла Славіка. Яна думала пра яго і раней. І пра Тараса, пра абаіх. Употай чакала, што хтосьці з іх захоча сустрэцца з ёй. Але хлопцы не праяўлялі ініцыятывы. Славік, безумоўна, несур'ёзны суб'ект, балбатун, нахабнік, але Маша не магла забыцца, як ён з першага позірку захапіўся ёю. Ніхто яшчэ так адразу не захапляўся. Часцей за ўсё яна чула: глядзі, якое рыжоцце пайшло. Это я абражала. А вось Славік той адразу: вы ж незямная. Ну яна зямная. Звычайная дзяўчына з палескай вёскі, і ёй, як усякай дзяўчыне, было прыемна пачуць такі шчыры камплімент. Акрамя ўсяго, яна адчувала сябе вінаватай за аплявуху. Не такая ўжо яна кісейная паненка, каб так абражацца за яго дурную балбатню. Так, ёй хацелася сустрэцца, але дзявочы гонар не дазваляў ёй першай шукаць гэтай сустрэчы. А тут ёй раптам захацелася зрабіць нешта незвычайнае, гарэзлівае. Паабедаўшы ў кафэ, яна пайшла ў парк. Размяніла ў прадаўшчыцы газіроўкі 5-капеечную манету, папрасіла 2 па 2, шчыльна зачыніла дверцы будкі аўтамата, даведалася па 09 тэлефон Шыковіча. Алло, пачулася ў трубцы. Яна пазнала голас Славіка і не адказвала. Алло, крыкнуў ён. Што? Правяраеш, ці ёсць хто дома? На жаль, браток, ёсць я.
верны вартавы бацькавых мільёнаў і май на ўвазе узброены атамнай пушкай. Але калі ты пазычыш мне 5 рублёў, мяне тут не будзе. Залазь, рабуй, хрен з імі, з мільёнамі. Маша ледзь вытрымала, каб не зарагатаць ад гэтай славікавай тырады невядомаму абаненту. Прыглынуўшы смех, яна піскнула: «Владислав Кириллович!» «О!» Відаць, яго здзівіў жаночы голас і такі нечаканы зварот. «Сапраўды, это я, Владислав Кириллович, я слухаю вас». «Адна ашоба чакае ваш каля ўвахода ў парк», пастарэчы прашамкала Маша. «Колькі ёй год, ашобе гэтай?» 70. «Самы мой любы ўзрост», засмяяўся хлопец. «Калі вы не будете праз 15 хвілін, много страціце», сказала Маша звычайным голасам і павесіла слухаўку. Славік быў упэўнены, што знаёмыя дзяўчаты хочуць з яго пажартаваць. Але ён ніколі не баяўся апынуцца ў смешным становішчы. Ён сумаваў пустой кватэры без грошай і ўзрадаваўся выпадку хоць чым-небудзь забавіцца. Праз 10 хвілін Маша ўбачыла яго на пляцоўцы каля ўвахода ў парк. Яна стаяла па той бок агароджы за кніжным кіёскам і ўпотай назірала. Ён ішоў павольна, засунуўшы рукі ў кішэні блакітных штаноў, трошкі насцярожана азіраўся, прайшоў раз да варот і назад, заглядаючы спачатку ў твары дзяўчат, потым пажылых жанчын. Нарэшце і бабуль не стаў мінаць. Машу гэта смяшыла. На яе з цікавасцю пазіралі. Адна, а такі гарэзлівы выраз яе твару, такія чорцікі ў вачах. Так яна памучыла яго хвілін 15. І толькі калі ўбачыла, што цярпенне яго вычарпалася, і ён энергічна рушыў у парк, яна пайшла насустрач, на выхад, ішла спешліва, глядзела ў бок на партрэты перадавіковай творчасці. Была ўпэўнена, што міма яе ён не пройдзе. Сапраўды, хутка пачула яго радасны вокліч: «Маша!» Яна спынілася, зрабіла здзіўленыя вочы, нібы не пазнавала яго. Ён працягнуў руку. Яна не падала сваю. Але Славік не збянтэжыўся. «Это ты звонила мне?» «Я? Звонила вам? И не думала. Много у вас самоупэўненасці, товарищ Шикович». «Нейкая бабуля назначила мне спатканне. То и чакайте вашу бабулю. На д'ябла мне яна. Я рады, што сустрэў вас». Славік раптам страціў сваю смеласць і не адважваўся казаць «ты». Тут яна здалася яму яшчэ больш прыгожай, чым там на дачы. Вельмі захацелася, каб Маша засталася з ім, пайшла ў парк. Няхай бы паглядзелі яго даўнія сябры і пазайздросцілі, якая дзяўчына з ім. Але Маша глянула на ручны гадзіннік так, быццам давала зразумець, што яна спяшаецца. Ён несмела ўзяў яе за руку, каб утрымаць. «Вы крыўдуеце на мяне?» «Я прошу прабачэння, я не крыўдую на вас за аплявуху. Я готовы атрымліваць па аплявусе кожны дзень, абы быць з вами. Ходім пагуляем».
Каб вы зноў сказалі якую-небудзь брыдоту, клянуся, я адкушу сабе язык, калі з яго сарвецца хоць адно непрыстойнае слово. Маша усміхнулася. Все-таки ён пацешны, гэты балбатліва-галантны хлопчык. З ім не засумуеш. Гэта той вясёлы чалавек, якога ёй хацелася сустрэць пад свой сённяшні настрой. Веславаць вы умееце? На лодцы покатаеце? Неспадзявана для Славіка весела і проста, як малая, спытала Маша. Славік не ўзрадаваўся, што яна згадзілася. Ён пахаладзеў. У яго кішэні было ўсяго некалькі капеек. Ой, якія эпітаты паслаў ён у той міг бацьку, які не даваў яму цяпер ні капейкі. Ды і сяброў па брыгадзе, вспомню, самі чэрці па 200 калупаюць, а мне далі в аванс вучнёўскіх 15 рублёў. Вось табе роўнасць і братства. Ён ляпнуў далоней па нагруднай кішэні сваёй моднай на выпуск жоўта-блакітай сарочкі. Чорт, я забыўся захапіць грошы і дакумент. Маша прыхавала ўсмешку, успомніўшы яго прызнанне па тэлефоне ў яўнаму рабаўніку. У мяне ёсць грошы, показала яна сумачку і пажартавала, нечакана перайшоўшы на ты. Я буду эксплуатаваць цябе. О, з вами! Я згоден плыть хоть на Чорнае мора. Вы былі маім сонцам і маяком. Пайшлі, сказала яна, а то на нас звяртаюць увагу. Славік толькі цяпер убачыў, што яны стаяць пасярод праходу ад плошчы да варот парку, што навокал многа людзей, і схамянуўся, што ён гаворыць залішне гучна. Чоўны былі ў разгоне, прыйшлося чакаць. Маша аддала яму сумачку, скінула басаножкі і хадзіла па мелі. Зайшоўшы глыбей, яна ледзь прыўзняла сукенку, і Славік любаваўся яе прыгожымі каленямі з залатымі кропкамі радзімак. Ён стаяў на беразе паважны, сцішаны, з сумачкай у руках і з нейкім салодкім страхам адчуваў, што ў галаве яго як бы ўтварылася шчыліна, і праз яе выцякаюць тыя скептычна насмешлівыя словы, якія былі запасены там на ўсе выпадкі, якімі ён вельмі спрытна ўмеў адгароджвацца і ад сур'ёзнага, і ад смешнага. Ён падумаў, што сябры, напэўна, кпілі б з яго, каб убачылі ў такім стане вартаўніком дамскай сумачкі, нібы ён верны муж суровай жонкі. Але адчуваў, што каб Маша сунула яму ў рукі басаножкі, ён з прыемнасцю трымаў бы іх, не баючыся ніякіх кпінаў. Чаго не зробіш для такой дзяўчыны? Яна пырснула на яго вадой, ён адскочыў: здымай чаравікі, закасвай свае модныя штаны і лезь у ваду. Так прыемна. Мы на лузе покупаемся, згода? Я без купальніка. Любой другой дзяўчыне ён, напэўна, адказаў бы тым лепш, або пачаў бы філасофстваваць. Гэта умоўнасць. Чалавецтву пора выкінуць сарамлівасць, як шкодны перажытак мінулага. А Машы ён не сказаў ні таго, ні другога. Не пабаяўся, помнячы аплявуху. Стрымала нейкае іншае, зусім яшчэ незнаёмае яму
пачуццё. Ён трохі ўжо пачаў злаваць на сябе за такую нязвыклую разгубленасць. З нецярпеннем чакаў чоўна і злаваў на ўсіх, хто праплываў міма. Якога д'ябла без патрэбы плаваць? Тумба якая, яшчэ за вёслы села, каб ты перакулілася. Прыйшла маторка і хвалі, пацалаваўшы Машыны ногі, пакаціліся на пясок. Дзяўчына стала тварам да сонца, грацыёзна падняла рукі, папраўляючы капу залатых валасоў. Паглядзі, які прыгожы адгэтуль чыгуначны мост. І лёгкі. Здаецца, можна ўзяць яго на рукі і панесці. Табе не хочацца падняць яго? Не. Мне хочацца ўзяць на рукі цябе. Яна пагразіла пальцам. Дамовіліся, што ты не будзеш крыўляцца, я не люблю. А ён зусім не крыўляўся. Яму сапраўды ў той міг несцерпна хацелася падхапіць яе на рукі і панесці ў невядомую даль ад людскіх вачэй, дзе б яны маглі застацца адны. Нарэшце яны атрымалі лодку. Славік, паказваючы сваю радасць і сілу, адразу ад мастка так шырока замахаў вёсламі, што ледь не ўрэзаўся ў другую лодку. «Асцярожна!» — упікнула Маша, якая сядзела на карме. «І не туды, вунь туды!» — і паказала ўверх па цячэнню. «Я ж сказала, што буду эксплуатаваць. А я хацеў да Чорнага мора. Не, лепш ужо да Балтыйскага. Вёрст 300. Правалачэш па сушы. Так рабілі нашы продкі, яны былі сапраўднымі рыцарамі. Не тое, што ў наш час». Славік, нядужа натрэніраваны вясляр, хутка адчуў, як нялёгка веславаць супраць, здаецца, непрыкметнай, а ў сапраўднасці даволі моцнай плыні ракі. Павольна праплылі зарослыя кустамі чаромхі і каліны абрывы парку, нехітрыя збудаванні і дэбаркадэры прыстані з закапцелымі стомленымі параходзікамі каля прычалаў. На высокай кручы над прыстанню за старымі таполямі бялелі новыя дамы. Маша не толькі любіла горад знутры, яна любіла глядзець на яго адгэтуль, з ракі, а яшчэ лепш здалёк, з насыпу акружной дарогі і з таго вуньгаю, да якога ёй хочацца даплыць. Няхай папацее гэты шукальнік лёгкіх прыгод. Яна, задумліва чэрпаючы ў жменю ваду, глядзела на горад. Модная Славікава сарочка змокла ад поту і пакамячылася, пот заліваў вочы, але каб не выдаць сваёй слабасці, хлопец не кідаў вёслаў. Расла злосць на сябе. Ніколі яшчэ ён так па-дурному не выстаўляў сябе перад дзяўчатамі. На нейкі момант з'явілася тое ж пачуццё, што й даніны, адпомсціць гэтай рыжай чарадзейцы за такое сваё уніжэнне. «Вытры пот, дурань!» — весела і лагодна думала Маша. Настрой яе яшчэ больш харашэў. Нямарна згіне вечар, будзе што ўспомніць і расказаць. Каму? Ці не расказаць заўтра Соф'і Сцяпанаўне? Слава, заспявай што-небудзь. Гэта быў амаль ужо здзек. Як ён мог спяваць так вяслуючы? Я пяю толькі п'яны, прахрыпеў хлопец без усмешкі.
Яна зразумела, што даволі, бо цярпенне яго вычэрпваецца, і закамандавала: «Права руля! Да вунь тых кустоў! Адпачнём!» Славік азірнуўся і высушыў левае вясло. Лодка круто павярнула да берага, уткнулася носам у травяністую купіну, ён, закінуўшы вёслы, выскачыў першы, выцягнуў нос лодкі на бераг, яна, сыходзячы, падала яму руку. Ён рэзка пацягнуў яе да сябе, схапіў на рукі, лёгка падняў, цяжка дыхаючы, паспрабаваў цалаваць, нягледзячы на тое, што міма праплывалі другія лодкі. Маша далонямі ўперлася яму ў твар, у вусны. Ён пацалаваў халодную ад чыстага мыцця спіртамі і эфірамі далоню. Дзяўчына спрытная, як рыбіна, выслізнула з яго абдымкаў, адскочыла. З нядобрымі вачамі Славік ступіў да яе. Яна не адступала, стаяла ў ваяўнічай позе, залажыўшы руки за спіну. Ну, паспрабуй. Атрымаеш такую аплявуху, што апынешся ў рацэ. Не лезь са сваімі пацалункамі. Пакуль што. Гэтае пакуль што. Неяк адразу астудзіла разгарачанага і ўзлаванага цяжкім веславаннем хлопца. Пакуль што? А калі можна будзе? Ніколі. Ён весела засмяяўся. Ніколі? Тады дазволь цяпер пацалаваць хоць край сукенкі ці твой пальчык. Адзін. Любы з 20. Яна таксама не стрымала ўсмешку. Блазен! Калі-небудзь ты моцна пагарыш за свае дурныя жартачкі. Яна запаскай абышла яго, ускочыла ў лодку, села за вёслы. Адпіхні. Лодка захісталася, Славік стаяў ззаду, трымаючы раўнавагу, дыхаў ёй у патыліцу, ў залатыя валасы. Як яму хацелася пацалаваць іх, ну што за ліха, ніколі яму яшчэ не хацелася так пацалаваць, ну ніводную дзяўчыну, хоць цалаваўся ён з многімі. Яна як бы адгадала яго намер: праходь на карму, але да мяне не дакранайся, а то будзеш за бартом. Пасунулася на лавацы, адхілілася ў бок, але калі лодка, якую круціла плынь, хіснулася, схапіла яго за руку, падтрымала. Яна скіравала не ўніз, а таксама ўверх, і веславала лёгка, роўна, спорна. Славік, зразумеўшы, што яна знарок здзекавалася з яго, надзьмуўся, ужо зусім сур'ёзна думаючы, як бы ёй адпомсціць. Але яна сказала проста па-сяброўску: ты, дурань, траха не сапсаваў мне настрой. У мяне сёння такі настрой. Ад чаго гэта? Не ведаю. Быў кансіліум у Савіч. Сэрца яе ўсе прафесары прызналі нармальным, цудоўная аперацыя. Антона Кузьміча віншавалі. А хто гэты Савіч? Гэты? Соф'я Савіч. Няўжо ты нічога не ведаеш? Вельмі здзівілася Маша. Табе Яраш не расказваў? Ты думаешь, я з Ярашам штодня п'ю чай? А бацька твой? Бацька заклапочаны, каб перавыхаваць мяне. О, я табе раскажу. Яна павярнула лодку назад, уніз па плыні, амаль не вяслуючы, толькі накіроўваючы, каб не круціла, пачала расказваць, што ведала пра Зосю, пра яе бацьку, пра Яраша, Тараса. Славік слухаў
як казку, без скептыцызму, удумліва, забыўшыся на сваю крыўду і ўсе іншыя пачуцці. Калі яна дайшла да аперацыі, ён недаверліва спытаў: «Ты сама бачыла, як ён дабраўся да сэрца?» «Ой, дзівак, я аперацыйная сестра. Ты ведаеш, што робіць аперацыйная сестра?» Ён засаромеўся свайго пытання. Дзіўна. Яе расказ не проста зацікавіў хлопца. Ён неяк зусім з іншага боку адкрыў яму самую Машу. Пры першай сустрэчы і цяпер ён глядзеў на яе як на незвычайную, па-свойму цікавую, прыгожую, дасціпную, вясёлую дзяўчыну, з якой прыемна правесці час. Ён не ўнікаў у сутнасці прафесій і ў самую сутнасць чалавека, які трохі больш пажыў і, безумоўна, значна больш пабачыў. Цяпер ён адчуў гэта, і ў яго з'явілася павага да яе, такая, як да Яраша, да Тараса, да Галыгі, да ўсіх, хто меў цікавую, карысную, на яго думку, для людзей прафесію і цвёрдыя погляды на жыццё. Машу здзівіла, крыху спалохала і нават расчаравала, калі пасля катання Славіка быццам падмянілі. Пакуль яна разлічвалася і забірала дакумент, ён стаў сур'ёзны да паважнасці, рахмана сцішаны і ветлівы. Можа, таму позна ўвечары каля яе кватэры яна не вырвала сваёй рукі і не абурылася, калі ён раптам на развітанне сціснуў яе тонкія пальцы, нахіліўся і пацалаваў іх. Ёй упершыню быў прыемны такі пацалунак. А на другі дзень ёй пазваніў Тарас у бальніцу. Яна толькі скончыла з хірургам Лапатінай аперацыю, дзяжурная па аддзяленню сястра паклікала яе да тэлефона, амаль таямніча паведаміўшы, трэці раз звоніць. Маша падумала, што гэта Славік, і пайшла незадаволеная, сярдзітая, збіраючыся добранька прабраць яго. Ды раптам зусім другі голас, усхваляваны да невыразнасці. «Маша? Маша, я прашу прабачыць. Можа, адарваў вас ад работы? Прабачце. Гэта Тарас, Маша. Помніце? Ну, Ганчароў». Яна павіталася сур'ёзна, стрымана. «Добры дзень, Тарас». І ён ажно засмяяўся ад радасці, што яна помніць яго. Добрый дзень, Маша. Вы прабачце». І раптам выпаліў на адным дыханні: «Я запрашаю вас на канцэрт дзяржаўнай капэлы ў клуб Леніна сёння ў 8». Яна анямела ад нечаканасці. Успомніла, што паабяцала Славіку сустрэцца з ім. Яна ніколі не была такой ветранай, каб ад аднаго бегчы да другога. Праўда, да яе раней не надта заляцаліся. І раптам два такія хлопцы, розныя і цікавыя. Каго ж выбраць? Адмовіцца ад спаткання з Тарасам, ды яшчэ на канцэрце, на які немагчыма дастаць білетаў? Не. Пра Тараса яна думала больш, чым пра каго другога.
Подвесці Славіка? А яму можна пазваніць. Не трэба і званіць. Няхай паблукае па парку. У яго залішне самаўпэўненасці. Хоць учора пад канец ён і быў сур'ёзны. Няхай не думаю. І зрабілася смешна, калі яна ўміг уявіла, як Славік будзе шукаць яе. 2 дні учора і сёння быццам нейкі весёлы чорцік штурхаў яе на гарэзлівыя ўчынкі. Пакуль мільгалі гэтыя думкі, яна чула, як цяжка дыхаў у слухаўку Тарас. Хвалюецца. Няўжо хвалюецца, адказала весела, гучна. Дзякую, Тарас. Я з прыемнасцю пайду з вамі. Дзе мы сустрэнемся? Ён задыхнуўся ад шчасця. Дзе хочаце? На пераходным мосце, а палове 8, добра? Яна паклала слухаўку і вясёлымі вачамі пераможца агледзела сваіх калег, маладога лекара, 2 сясцёр. Хто гэты Тарас? Спытала адна старэйшая, замужняя і незадаволеная сваім замужжам. Ярашаў сын. Антона Кузьміча? О! Нішто сабе. Цэліш правільна. Маша засмяялася. Яна, напэўна, зарагатала б, каб ведала, што адбылося на заводзе. Славік з'явіўся на працу такі шчаслівы, нібы за ноч ён засвоіў усе таямніцы зборкі і заняў месца брыгадзіра ці нават начальніка цэха. Да гудка частаваў хлопцаў казбекам. Ого, ці не атрымаў ты спадчыну? Пажартаваў Костя. Славік кінуў Тарасу між іншым. Табе привет. Ад каго? Адгадай? Што мне гадаць? Ад Машы. Ад той? Ад той. Дзе ты яе бачыў? Сустрэў на вуліцы. Яна пыталася пра цябе. Ён не склусіў. Маша сапраўды пыталася ў яго пра Тараса. Костя адразу ж, як толькі адышлі ў бок, накінуўся на свайго брыгадзіра. Ну што, не казаў я табе, а ты вось. Ён моцна і злосна стукнуў сябе кулаком в лоб. Я ж бачыў, што яна не зводзіла з цябе вачэй. Дагэтуль не сустрэцца. Аблавуха, яшчэ в арміі служыў. Памрэш ты халасцяком. Тарас не крыўдзіўся і не адбіваўся. Ён думаў пра Машу. Яму вельмі хацелася сустрэцца, але як гэта зрабіць? Ведаеш што? Не адставаў між тым Костя. Я даю табе свой білет на сённяшні канцэрт. Запрасі яе. Як? У 20 стагоддзі існуе тэлефон, майстар. Калі ты баішся, я пазваню ад твайго імя. Рэдка калі Тарас адрываўся ад работы, а то раптам знік да абеду на добрыя паўгадзіны. У яго, як у намесніка сакратара, быў другі ключ ад пакоя камітэта камсамола. Падпільнаваўшы, калі сакратар пайшоў на чарговую нараду ў райкам, ён нырнуў у пакой. Можа, 10 разоў падымаў тэлефонную слухаўку і клаў назад, часам набраўшы 3 лічбы з 4. Па-першае, баяўся наскочыць на бацьку. Кніжка і даведачная станцыя паведамлялі той жа нумар, па якім ён званіў Ярашу. Урэшце адважыўся, вырашыўшы
што калі нават слухаўку возьме і бацька, то ён все адно попросіць паклікаць Машу. Што тут такое? Бацька гэта нават лепш, бо ён, на жаль, не ведае прозвішча дзяўчыны. Адгукнуўся жаночы голас: «Паклічце, калі ласка, аперацыйную сястру Машу. Літвін? Яна на аперацыі. Так, гэта яна, Літвін». Ён бачыў гэтае прозвішча ў ярашавых паперах, апісаннях аперацый. Другі раз ён званіў смелей, чамусьці ўпэўнены, што яе не паклічуць. Трэці раз пасля абедаў зусім смела, але калі пачуў і пазнаў яе голас, то спалохаўся, пачаў заікацца. З'явіўся ў цэх, як удачлівы змоўшчык, прашаптаў аднаму Косцю: «Запрасіў». Згадзілася: «Ого! А што, не казаў я табе? Заяц, будзеш тыдзень паіць мяне півам». Але самае смешнае, што Косцю не прыйшлося ахвяраваць у імя дружбы сваім білетам. Ад канцэрта адмовіўся Славік. У канцы змены ён з постным выразам твару сказаў: «Нешта маці званіла. Прасіла прыехаць на дачу. Хлопцы, хто прадасць мой білет?» «Дай мне», — падскочыў Костя. «Да мяне сястра прыехала, сама ў калгасным хоры спявае». У хлопцаў былі дарагія месцы ў другім радзе. Апрануты яны былі як дыпламаты у новых гарнітурах. Костя і Генрых нават у чорных, па апошняй модзе. У Генрыха і гальштук бабачка, блішчалі манжэты на крухмаляных сарочак, зіхацелі дарагія запанкі. Ішлі па зале ўсе разам. Яна сярод іх, як вогненная кветка. Менш бачыла вачамі, больш адчувала аголенымі рукамі, шыяй, патыліцай, спіною, што яе працінаюць позіркамі, разглядаюць усе. Мужчыны з захапленнем, з цікавасцю, жанчыны з рэўнасцю, асуджэннем, скептыцызмам, пагардай. Гіпноз соцень вачэй моцна і незвычайна хваляваў, радаваў і страшыў. Добрая палавіна залы, музыкальная публіка, яны калі не былі знаёмы паміж сабой, то помнілі адзін аднаго па сустрэчах на канцэртах, у тэатры. Натуральна, што іх зацікавіла група добра апранутых маладых людзей, якія прабіраюцца да пярэдніх радоў. «Хто? Адкуль?» — пыталіся шэптам сусед у суседа. «Да гэта з кінагрупы, што фільм на рацэ здымаюць», — адказаў адзін з тых, што ведаюць усё на свеце. «Актрыса? Як прозвішча?» Маша пачула гэта, і Костя, які ішоў побач, пачуў, дакрануўся да яе рукі. Чулі? Маша нервова засмяялася. Ёй зрабілася яшчэ больш весела ад таго, што яе прымаюць за кінаактрысу. Але чамусьці боязна, быццам перад адказным экзаменам. Яна так навучылася трымацца сярод людзей самых розных і ў тэатрах, хіба ўпершыню. А вы жа хвалюецца. Чаму? Перад канцэртам яна з хваляваннем першы раз у жыцці ішла ў лепшую цырульню горада, каб зрабіць прычоску. І нечакана для самой сябе выявіла такую патрабавальнасць, што малодшая майстрыца мусіла перадаць яе старшай,
А тая пакрыўджана сказала: «Ляціце, мілая, ў Маскву рабіць сваю прычоску, калі вам не падабаецца ў нас». Толькі сеўшы ў крэсла паміж Тарасам і жонкай Лапацінам, схаваўшы плечы і рукі, Маша супакоілася. Адкрылася заслона. Ва ўсім белым, як лебедзі, стаялі праз усю сцэну паўсагнутай шарэнгай спявачкі. Над імі ўзвышаліся ў два ярусы спевакі у нацыянальных кашулях, у чорных сурдутах. З-за куліс выйшаў стары. Сівыя валасы, сівая прыгожая на клін бародка, высакароднае інтэлігентнае аблічча і зусім маладая пастава каранастага цела, зацягнутага ў чорны фрак і белы камізэль. Ішоў ён лёгка, ступаў мякка, пакланіўся зале. Яму горача запляскалі. Маша падумала, што сам выгляд гэтага чалавека абяцае штосьці хорошае, прыгожае. Ён павярнуўся да хору, падняў дзве рукі, на нейкі міг усё замерла. Ён лёгка павёў правай рукой, і палілася песня. Маше нават спачатку здалося, што спявае не хор, што спяваюць недзе там за сцэнай на вуліцы у полі. Яна ўпершыню чула капэлу, спеў без музычнага суправаджэння. Калі песня нарасла, наблізілася, і было бачна, што спяваюць усе харысты, Маша слухала заварожаная, але не бездумная. Думкі ляцелі, як іскры, то па адной, то роем згасалі адны, успыхвалі другія, то вясёлыя, яна ўспомніла Славіка, то сумныя. І яна не бачыла сцэны, хору, а праз затуманены зрок убачыла маці. Вось яна, вярнуўшыся з калгаснага поля, гне спіну на сваім гародзе. Без концаў працы. На нейкі момант дзяўчыне стала сорамна, што яна заплаціла гэтулькі за сваю шыкоўную прычоску. Маці жахнулася б, каб даведалася, што яна столькі плаціць за такую непатрэбшчыну, якая пані. Рыжоцце такое. Заўтра я пашлю вам грошы, слаўныя мае, звярталася яна да маці і малодшых сястры і брата. Не крыўдуйце на мяне, я добрая. Я люблю вас. Потым падумала, што яна разумее рухі гэтага дзівоснага чалавека на сцэне. Яны, як у Яраша, такія дакладныя. Адзін неправільны рух, адна памылка і смерць. Там чалавеку, тут песні. Бачылі, які чарадзей, нахіліўся да яе Тарас. А? Але яна ўдзячна паклала сваю руку на яго, а яна тут жа з новай песняй забылася на гэта, а ён баяўся паварушыцца. Ён нічога не чуў і нічога не бачыў, толькі адчуваў яе халаднаватую руку. На перапынак яна выйшла трохі як бы засмучаная, задумлівая, маўклівая. Хлопцы, яе спадарожнікі, круціліся вакол і рознымі спосабамі памагалі Тарасу развесяліць яе. Ажно Вера прыраўнавала свайго Лапаціна і адцягнула ў бок. У буфеце
Яны частавалі яе шампанскім, лепшым морожаным і самымі дарагімі цукеркамі. З нейкай прычыны яна спытала: «Гэта ўся ваша брыгада, Тарас?» «Не, яшчэ Славік». «Які Славік?» «Той», — вельмі здзівілася яна. «Ён хіба ў вас?» «Мы ўзялі яго вучнем, хочам зрабіць чалавекам», — адказаў Ходас. «Адзін цяпер? Нешта маці пазваніла. Паехаў на дачу». Маша незнарок проліла на стол шампанское і зарагатала. Яны не ведалі, чаму яна смяецца. І таксама смяяліся. На іх звярталі увагу. Гукан амаль спалохаўся, калі сакратарка паведаміла, што да яго хочуць зайсці Яраш і Шыковіч. Хутка падняўся з крэсла, перабіраючы паперы, як бы шукаючы самую патрэбную «скажы, што я заняты». Это была праўда. Пільныя справы нарады падганялі ў той дзень адна аднолі. Ён тут жа сцяміў, што не прыняць Яраша, дэпутата гарсавета, старшыню камісіі і Шыковіча, таксама дэпутата, было б больш чым неразумна. Можна адкласці размову, калі яна ў іх доўгая, але не пусціць у кабінет? Ён спыніў дзяўчыну, здзівіўшы яе парушэннем сваёй звычайнай паважнасці, памяркоўнасці. «Не-не, няхай заходзяць, калі ласка», — сказаў мітусліва, а сам падумаў. Абодва, без званка, не папярэдзіўшы, што ім трэба? Намеснік яго Кушнер, з якім яны працавалі над пісьмом у дзяржплан, падняўся, каб пайсці. Гукан яго спыніў: «Не-не, застанься». Пайшоў да дзвярэй, шырокай прыветліва расставіўшы рукі, нібы хочучы абняць яшчэ нябачных гасцей. «Ну-ну, каго бачу!» — выгукнуў ён, калі ў дзвярах з'явілася мажная постаць Яраша. «Прашу, прашу, а то вы, Антон Кузьміч, старшыня камісіі, а ў гарсавет заглядваеце рэдка. Да і ты, Кірыла, даўно ўжо не быў», — паціскаючы руку Шуковічу, усміхнуўся Гукан. «Всё ездишь, шукаешь герояў?» «Шукаю», — адчуўшы хітра схаваную іронію ў гуканавых словах, сур'ёзна і цвёрда адказаў Шыковіч. «Прашу, прашу», — паказваў на мяккія крэслы каля рабочага стала Гукан. Калі яны прывіталіся з Кушнерам і селі насупраць адзін аднаго, Гукан зірнуў на вялікі гадзіннік, што стаяў у куце, даючы зразумець, што на доўгія размовы ў яго часу няма. Спытаў напалову з жартам: «Які клопат звёў разам медыцыну і літаратуру?» Яраш сказаў проста, без дыпламатыі: «Семён Парфёнович, трэба памагчы аднаму чалавеку». «Трэба? Паможам». Калі хадайнічаюць два дэпутаты, жанчыне, — сказаў Шыковіч, зазіраючы старшыні ў вочы. Гукан увесь час самага парога адчуваў, што Шыковіч не зводзіць з яго вачэй, і гэтыя дапытлівыя позіркі, што ён хоча ўбачыць, нервавалі яго. Тым больш неабходна памагчы. Трэба невялічкая на адзін пакой, але асобная кватэрка. Гукан ціха свіснуў: «Таварышы дарагія, дэпутаты мае, вы не ў курсе нашых кватэрных спраў.
Жанчына ў бальніцы пасля цяжкай аперацыі на сэрцы, падказаў Шыковіч, разглядаючы на гэты раз гуканавы рукі, у якіх ён круціў тоўсты зялёны аловак. Яшчэ адна аперацыя на сэрцы? Зацікаўлена спытаў Кушнер, падняўся з крэсла каля стала для пасяджэнняў, дзе было прымасціўся, каб не перашкаджаць размове, падышоў да Яраша. Што, у яе нікога няма родных? Няма. А дзе яна жыла да аперацыі? Наймала прыватны куток на ўскраіне, а ёй цяпер неабходны меднагляд. Безумоўна, згадзіўся Кушнер і паківаў галавой. Выпадак цяжкі. Трэба нам падумаць, Семён Парфёныч. Гукан падсунуў да сябе вялікі настольны каляндар, нацэліўся ў яго алоўкам. Як яе прозвішча? Савіч, Соф'я Степановна, хутка адказаў Кірыла, ва ўпор гледзячы на старшыню. Аловак устрыгнуў. Расшырыўся вузкі твар каля вачэй і тут жа звузіўся, шчокі аплылі ўніз, абяскровіліся глыбокія залысіны. Гукан залішне доўга не ўзнімаў вачэй, а потым схамянуўся, хутка глянуў, і нешта накшталт сумнай усмешкі скрывіла яго вусны. Гэта не таго Савіча? Таго, адказаў Кірыла. Яна прапісана ў нас? Спытаў Гукан. 4 гады жыве і працуе. Шчокі аплылі яшчэ раз, нібы пад гладка паголенай скурай перакочваліся нейкія валікі. Чорт, вылаяўся Семён Парфёнович у думках, трэба міліцыі накруціць, каб такіх без майго дазволу не прапісвалі. Ён падняўся, выпрастаўся на ўвесь рост, быццам узлез на п'едэстал, засунуў рукі глыбока ў кішэні штаноў, сказаў афіцыйна і катэгарычна: што ж, паглядзім, можа, возьмем на чаргу. Не будь бюрократам, папярэдзіў Шыковіч. Гукана ашаламілі не столькі словы, колькі тон, тое, што пісака гэты вось так да яго на ты. Дзён праз 10 Савіч можна выпісаць, паведаміў Яраш. І наском чаравіка наступіў сябру на нагу, каб той трымаўся спакайней. Праз 10 дзён, Антон Кузьміч, размовы не можа быць. Гукан звяртаўся цяпер толькі да хірурга. Што вы? Ты яшчэ асобная. Такіх і кватэр няма для аднаго чалавека. Ёсць дзяржаўная норма. Тады яна зойме свой дом. Судовага рашэння канфіскацыі маёмасці няма. Дом належыць ёй, сказаў Шыковіч, гледзячы ў гэты раз не на Гукана, а на Яраша. Яслі? На міг аслупянеў старшыня, а потым шырока махнуў рукамі, як журавель на ўзлёце крыламі, і закрычаў, здавалася, ўзрадавана: цудоўна! Цудоўна! Да Кушнера. Ты чуў? Выкінем на вуліцу дзяцей, 100 дзяцей, аддамо дом, у якім, дарэчы, амаль нічога не засталося Савічавага. Ён перабудаваны, надбудаваны намі з табой. Аддамо гэты дом каму? А? Да це віна Савіча не доказано, перапыніў яго Кірыла. Гукан шырокімі крокамі выйшаў з-за стала і стаў перад Шыковічам у непахіснай паставе з цвёрдасцю і жорсткасцю ў твары.
Не, таварыш Шыковіч, даказана. Вельмі добра даказана всімі органамі. А вы не думаеце, што калі знайшлі нейкую знахарку і яна наплела вам казак, дык вы ўжо ўсё даказалі, зрабілі пераварот у гісторыі падполля. Вы наіўны чалавек, Шыковіч. Для мяне цяпер ясна, чаму напісаны ваш артыкул. Як толькі паявілася гэтая асоба, пра асобу гэту ты помаўчы. Кірыла хацеў сказаць, хто, як не ты, загнаў яе ў Сібір. Але Яраш зноў штурхануў яго ногой. Антону Кузьмічу хацелася патушыць гэтую нечаканую ўспышку. Цяпер галоўная мэта кватэра. Ён даў сабе слова любымі сродкамі вырваць для Зосі пакой. І сварыцца з Гуканам зусім не ўваходзіла ў яго планы. Не прэтэндуе яна на дом, сказаў ён. На ліха ёй той дом. А вось камуніст, работнік рэдакцыі, прэтэндуе. Гукан адступіў ад Шыковіча, павярнуўся да свайго намесніка. Дзеля гэтага ён гатовы выкінуць дзяцей. Чаго хочаш, абы даказаць сваё. Ух, і дэмагог сабачы сын, выдаў бы я табе, думаў Шыковіч, але пад выразнымі позіркамі і жэстамі сябрам маўчаў. А чаму сапраўды мы не можам даць кватэру гэтай жанчыне? Неспадзявана для Гукана спытаў Кушнер. Ён не ўсё зразумеў са спрэчкі, але чалавек сумленны, просты і шчыры адчуў, што праўда на баку хірурга і пісьменніка, што жанчына гэтая мае все правы на кватэру. Гукан аж крутнуўся на адной назе да намесніка. Ты можаш даць? Магу, з добрай усмешкай адказаў Кушнер. Роўна праз тыдзень рачнікі здаюць дом на элеватарнай. Напішам ім гарантыйнае пісьмо, і яны пазычаць адну кватэру. Такі выпадак. Ну, ведаеш, я не магу адказваць за падобны шахер-махер. Ёсць партыйны грамадскі кантроль. Які ж тут шахер-махер? Вынесем на выканкам, попросім таварыша Яраша далажыць, а я тым часам дамоўлюся з рачнікамі. Яны, хлопцы, добрыя, зразумеюць. Спакойная разважлівасць Кушнера неяк адразу утаймавала ўсіх, нават Гукана. Але забыўшыся, Кушнер нахіліўся ў адчыненае акно і сарваў зялёны калючы плод каштана. І тады Семён Парфёнович закрычаў вісклявым, як у істэрычнай бабы голасам: «Не рві каштанаў! Абшморгаў усё дрэва!» Яны стаялі перад шырока адчыненым акном пустога пакоя, у якім пахла фарбай і цэментам. Пакой быў на другім паверсе, але і адгэтуль паміж садамі віднелася лукавіна ракі і зарэчныя, спачатку лугавыя, далей палявыя і лясныя прасторы. Цудоўна! Малайцы рачнікі! Ухваліў Шыковіч пасля добрых 5 хвілін маўклівага любавання
и далекими просторами, и близкими садами, и гонтовыми шиферными дахами домов, что густо, як ластаўчыны гнёзды, ляпіліся на пакатым беразе. «Малайчына Кушнер!» — адгукнуўся Яраш. «Ён вытрымаў галоўны бой. А ты маўчаў?» «Не маўчаў. Але калі пачалася бойка паміж старшынёй і намеснікам з-за галасы сябраў выканкамам, то цяжка ўставіць слова. Ах, не было мяне! Ой, ты хутчэй сапсаваў бы справу. Я думаў, ты флегматык, а ты афрыканец!» Маша, якая стаяла крыху збоку ад іх, павярнула сваю залатую галаву, усміхнулася Шыковічу, як бы ухваляючы, што ён вось такі неспакойны. «Не, ты растлумач, Антон. Здаецца, ўсё разумею. А паводзін яго зразумець не магу. Добра, дапускаю, што ён упэўнены, што Савіч вораг. Хоць зноў-такі, чаму такое нежаданне сур'ёзна, па-новаму разабрацца з фактамі, а? Ну чаму такая ўпартасць? Але мяне больш абурае другое. Што ён мае, што ён мае да гэтай няшчаснай дзяўчыны? Ужо каму, а яму-то убівалася ў галаву формула, што сын ці дачка не адказваюць за бацьку. Формула. Ты скажы, навошта яна патрэбна была, такая формула? Чаму нарэшце не адказвае? Тады па логіцы трэба ісці далей. І бацька не адказвае за сына. Ніхто ні за каго не адказвае. А вось я, наіўны чалавек, хачу адказваць за ўсіх. І хачу, каб усе адказвалі за мяне. І радуюся, што гэта цяпер запісана ў такім дакуменце. Яраш выказаўся злосна, што стасавалася да мінулага, і любоўна горача аб сваім жаданні і пра той партыйны дакумент, пра які ў тыя дні гаварылі ўсе. Маша паглядзела на яго з захапленнем, як глядзела неаднойчы ў час аперацый і пасля іх. Не ўсю сутнасць размовы, якую яны пачалі яшчэ ў машыне і прадаўжалі тут, у толькі што атрыманай Зосінай кватэры, яна адразу зразумела. Гісторыю Зосі і яе бацькі яна ведала, але не здагадвалася, што гісторыя гэтая не скончана і не магла ўцяміць, чаму яны так абураны гуканам. Асабліва Шыковіч не хацеў даваць кватэры. Ой, а каму ён вось так адразу даў кватэру? Што, а кватэрныя справы, пажыўшы ў горадзе, яна добра ведала. Штодня чула размовы пра гэта. У размовах часта ўпаміналася імя гукана. Адны яго хвалілі, другія лаялі. Маша ўмела быць аб'ектыўнай. Думала, што каб яна прасіла кватэру і ёй не далі, то яна не рабіла б з гэтага такой трагедыі, як робяць другія. Таму і абурэнне Кірылы Васильевича яна спачатку не зусім разумела. А пасля апошніх слоў, якія мужчыны сказалі, асабліва пасля слоў Антона Кузьміча, ёй усё праяснілася. Галоўнае не кватэра, галоўнае адносіны да чалавека ўвогуле і ўзаемаадносіны людзей, усіх людзей. Маладой душой сваёй, усім складам характару і жыцця
Дзяўчына была за тое, што сказаў Яраш. Яна зноў падумала пра маці, брата, сясцёр, і ёй стала радасна, што на другі дзень пасля канцэрта яна паслала ім грошы, якія збірала на новае плацце, і напісала доўгае і добрае пісьмо. Ехаць, глядзець і абсталёўваць Зосіну кватэру Маша попрасілася сама. Кватэрка яе парадавала. Даволі прасторны пакой, маленькая, але ўтульная кухня, дзе ўсё пад рукой, двухканфорная газовая плітка, беленькая ракавіна, бліскучы кран. Павернулі, палілася вода. Шыковіч, зайшоўшы, сказаў: каб трохі вышэй, все-таки нізка. Час ужо адмаўляцца ад такіх габарытаў. Яраш дастаў рукой столь і засмяяўся. Ого, дзіва што, з яго ростам. А Машы все здалося нармальным і прыгожым. Яна ўзрадавалася, калі мужчыны пахвалілі від з акна. Яна каторы раз прайшлася па пакоі, абцасікі прыліпалі да свежай фарбы і, адліпаючы, патрэсквалі. Заставаліся ледь прыкметныя сляды, таму яна хадзіла не пасярэдзіне, а каля сцен, дзе стане мэбля. Падлогу трэба памыць халоднай вадой, сказала дзяўчына і пашкадавала, што няма вядра і анучы. Яраша не здзіўляў яе гаспадарчы практыцызм. Здзіўляўся Шыковіч і любаваўся дзяўчынай. Ён таксама, як некалі на дачы Валентина Андреевна, параўнаў яе са сваёй дачкой і падумаў аб адказнасці за выхаванне дзяцей. Да Іры ён, праўда, хоць бы, быў трохі абыякавы. Сына ж з рук не спускаў, а вынікі, хоць і розныя, але аднолькава не надта радасныя. Пасля яны паўдня ездзілі па горадзе, шукалі мэблю. Іх усіх аднолькава захапілі клопаты па абсталяванню кватэркі. В ашчаднай касе, калі бралі грошы, Кірыла прашаптаў сябру: ты ведаеш, я скупы, але для яе мне чамусьці нічога не шкада. Машыну ён вёў з вясёлай зухаватасцю. Яра жартаўліва папярэдзіў: Кірыла, я не застрахаваў свайго жыцця. Я недзе чытаў, што хірургі найбольшыя баязліўцы. Страшэнна баяцца трапіць пад нож свайго калегі. Неправда, сур'ёзна запярэчыла Маша. Крамаў было некалькі. Яны аб'ехалі все і адусюль выходзілі расчараваныя. Маша пра густ, якой Шыковіч спачатку, калі яна выказала захапленне маленькай просценькай кватэркай, быў невысокай думкі, тут нечакана выявіла здзіўляючую патрабавальнасць. Яна ніколі яшчэ ў жыцці не купляла мэблі, але тое, што яны ўбачылі ў крамах, яна ганіла адразу з першага позірку. Сталы, шафы, крэслы былі вялікія, незграбныя, непрыгожыя. Яраш хмура маўчаў. Шыковіч сварыўся з дырэктарамі. Не мы выпускаем, таварыш. Дык не бярыце, што не ідзе. Патрабуйце. А план? Ды не жывіце адным днём, 1 месяц не выканаеце. На другі перавыканаеце, калі атрымаеце, што трэба. Яны паблажліва і скептычна ўсміхаліся. Нічога, маўляў, ты не разумееш, дарагі пакупнік, у гандлёвых справах.
Нарэшце адзін малады прадавец употай у цесным праходзе паміж шафамі бегемотамі параіў Машы: «З'ездзіце да грабара, на складзе вы знойдзеце, што вам трэба». А хто гэта? Грабар? Гар, мэбля, гандаль. Маша, сядаючы ў машыну, расказала пра гэтую патаемную размову. Шыковіч адразу ж згадзіўся: «Ідэя! Стану лепшы даставала, з усіх нашых даставал». Ой, ненавіджу пакупку па блату цераз чорны ход. Антон ідэаліст, засмеяўся Шыковіч, крута паварочваючы свайго шматпакутнага масквіча. Будзе мэбля, будзе і факт для фельетона. У калідоры гандлёвай установы Кірыла са смехам штурхаў мажнога Яраша да абабітых жоўтым дэрмацінам дзвярэй шыльдай «Дырэктар». Заходзь смела, паважна, каб зрабіць уражанне. Але ніякая смеласць і паважнасць уражання на ўсемагутнага грабара маленькага лысаватага чалавечка не зрабіла. Ён не адказаў нават на іх прывітанне і прадаўжаў размову з двума сваімі работнікамі. Вырашалі важнейшае пытанне: у якую краму перамясціць нейкую Гаюнкову. Потым дырэктар, мабыць, спахапіўся, што пытанне гэта незвычайная тайна, і незадаволена звярнуўся да наведвальнікаў. Вам што, таварышы? Я Шыковіч, сказаў Кірыла, і убачыў, што прозвішча яго ніякага ўражання не зрабіла. Нязлосна падумаў: газеты чортаў гандляр не чытае, аднак рушыў далей. А гэта Яраш, наш праслаўлены хірург. Антон Кузьміч сціснуў кулакі. Але, о дзіва, перад Ярашам маленькі грабар пачціва падняўся, працягнуў руку. Ведаю, ведаю. Хто ў нас не ведае таварыша Яраша? Прыемна, вельмі прыемна. Клюнула, падумаў Кірыла, падставіўшы крэсла сябру, сеў побач сам і тут жа пайшоў наступленнем. Справа такая, таварыш грабар. У Антона Кузьміча жаніўся сын. Яраш уздрыгнуў ад нечаканасці. Хлопец узначальвае брыгаду камуністычнай працы на станкабудаўнічым. Яму даюць кватэру. Бацька ў падарунак хоча абсталяваць яе. Але, ведаеце, трэба прыстойнае што-небудзь, сучаснае, стыль, ну, каб не сорамна было. Разумею. Всё зробім. Чамусьці ўзрадаваўся дырэктар. Яраша неаднойчы здзіўлялі нечаканыя выдумкі Шыковіча. Але гэта яго проста ашаламіла. Ён спачатку абурыўся, пасля натужліва стрымліваў смех, каб не здацца гэтым людзям дзіваком. У цесным калідоры ён даў сябру кухталя. А што ты яму будзеш тлумачыць? Шукаем стыльную мэблю для хворай? Казка! Яны паклікалі Машу, і сам грабар, вырашыўшы, відаць, за 3 хвіліны, які яны чакалі яго, куды перавесці Гаюнкову, павёў іх на склад. Праўда, перад гэтым ён здзівіў Машу. Раптам спытаў: «Невестка, таварыш Яраш!» і працягнуў руку, пачаў віншаваць. У дзяўчыны бровы палезлі на лоб. Але Шыковіч міргаў ёй так выразна, што яна зразумела, ён нешта выдумаў. На складзе яна адразу звярнула ўвагу на гарнітур вытворчасці адной з латышскіх фабрык. Просты, прыгожы,
з наборам рэчаў для аднаго пакоя, канапа ложак, нізкі стол, разборная кніжная паліца, нізкія зручныя крэслы. О, у вас густ, усміхнуўся Грабар. Я мог бы взять вас тавараведам і пашкроп патыліцу. Мы пакідалі гэта для выстаўкі продажу. Але калі такі выпадак, бярыце. У машыне, задаволеныя пакупкай, якую Грабар паабяцаў праз гадзіну прывезці, яны рагаталі з выдумкі Кірылу Васильевича. Асабліва смяшыла, што мэблевы начальнік палічыў Шыковіча заўхозам Яраша. Потым Машу скаланула думка. Магчыма, што гэты хітры Шыковіч ведае, што яна сустракаецца з Тарасам, а таму і выдумаў такую прычыну. Не, не падобна. Хутчэй ён мог бы даведацца, што яна сустракаецца з яго сынам. Славік балбатун. І ёй зноў стала весела ўжо ад іншай думкі. Можа здарыцца, што некаму з іх сапраўды прыйдзецца купляць з ёй мэблю з такой прычыны жаніцьбы сына. Ну, Софья Степановна, пора дадому. Словы Яраша, іх тон не як звычайна афіцыйна лекарскі, хоць і ласкава нейкі, вельмі ўжо сяброўскі. Спалохалі Зосю. Зноў той жа незразумелы прыступ страху, ад якога яна душэўна пакутавала. Сапраўды незразумелы, дзіўны, чаго ей баяцца цяпер. Многа год яна пераконвала сябе. Не скардзіся на лёс, жыві, як жывецца. Заўтра можа здарыцца горшае. І нічога не баялася, ніякіх хвароб, ніякіх нягод, а прыйшло збаўленне ад цяжкай хваробы. Яна адчувае, што сэрца яе не тое, з якім яна жыла многа год, і ўсе лекары робяць такое заключэнне. Яе слухала, можа, сотня лекараў і практыкантаў. Прайшло многа добрага. Яраш яшчэ колькі дзён назад сказаў, што атрымалі для яе кватэру амаль у цэнтры горада, і Машу паведаміла з радасцю. Такая сімпатычная кватэрка. Сюрпрыз для вас. Вярнулася здароўе. Знайшліся шчырыя чулыя сябры, чаго ж баяцца? Аднак страх не праходзіў. Збірала рэчы, пераапранулася, і ў яе калаціліся рукі, ногі. Слабенькая ты яшчэ. Чаго ён цябе выпісвае, загаварыла бабуля-санітарка. Зося сама з задавальненнем засталася б у бальніцы. Тут яна хоць з усімі і усім звыклася, нават са сваім страхам. А што там? Яна многа дзён ужо гуляла па садзе, а цяпер баялася глянуць на адчыненыя вокны, за якімі шумеў вялікі горад. Дзень быў не вельмі вясёлы, амаль па-асенняму хмурны, з дрэў злятала першае лісце. Можа, і ад гэтага яшчэ незнаёмы боль у сэрцы. Магчыма, што адчуванне яе можна было параўнаць з адчуваннем таго шахцёра, якога не па яго волі спусцілі у глыбокую шахту, завалілі і пратрымалі там у цемры доўга-доўга.
А потым другія людзі, добрыя, адкапалі і паволі падымаюць наверх. І вось гэты міг, калі ён павінен ступіць на паверхню зямлі, убачыць неба і сонца, самы страшны, не аслепнуць бы. Правесці яе выйшлі многія лекары, сёстры, санітаркі, хворыя аддзялення, якія маглі хадзіць. Яны ведалі яе лёс, аперацыю. Некаторых, праўда, цікавіла іншае. Хворую выпісвае і забірае сам Яраш. Ёй выказвалі найлепшыя пажаданні. Колькі добрых людзей, падумала Зося, і расчуленая заплакала. Даўно ўжо яна так не развітвалася з людзьмі, з якімі зводзіў яе лёс. Маша ўзяла яе за руку, сказала амаль жорстка да ўсіх: «Даволі! Да Зосі, вам нельга хвалявацца». І павяла да цэнтральнай алеі, дзе іх чакаў сіні масквіч. Яраш стаяў каля машыны. Зося зноў спалохалася, убачыўшы яго тут без халата, у добра адпрасаваным шэрым гарнітуры. Ён быў зусім не такі, як той асілак-чарадзей у белым халаце, якога ў бальніцы ўсе любілі і баяліся. Ён нават здаваўся не такі высокі і мажны, і усміхаўся не так, як у палаце, прасцей, цяплей. Яна раптам больш выразна, чым калі-небудзь раней убачыла ў ім таго да дзёрзкасці смелага, вясёлага Кузьму, якога хавала на гарышчы 19 год назад. Усміхаўся ён так, як тады. І амаль гэтак жа трохі збянтэжыўся. Яна таксама усміхнулася, і дзіўна, страх яе як рукой зняло. Яна выйшла з падзямелля, расплюшчыла вочы, убачыла неба, сонца і не аслепла. Антон Кузьміч узяў з яе рук пакуначак, сказаў зноў-такі зусім не так, як у палаце: «Віншую. Бальніца наша добрая, але лепш у яе не трапляць, можаце паверыць, што я не буду сумаваць без работы». «Будзеце», — не згадзілася Маша. Не буду». Ён адчыніў ім заднія дверцы. «Калі ласка», сам пайшоў садзіцца за руль. «А Кирилла Васильевича няма», — азірнулася Маша. «У яго учора аднялі правы з-за перавышэння хуткасці. Сёння недзе дае тлумачэнне інспекцыі». Маша засмяялася. «Это я накаркала. Помните, я сказала, аднімуць у вас правы. А ён ціпун вам на язык». Чамусьці хораша зрабілася Зося ад гэтай жартаўлівай іх размовы пра чалавека, якога яна ведала па расказах Машы, ведала, што ён хацеў пабачыцца з ёй, але Антон Кузьміч пусціў яго толькі на аперацыю, дзе той самлеў. Хораша ад іх вось такой дружбы. Машына павярнулася і выехала за вароты. Зося азірнулася на бальніцу, але без жалю, без жадання застацца там і без страху перад тым, што чакае яе наперадзе. Яраш вёў машыну асцярожна, павольна. Зося залюбавалася горадам, амаль незнаёмым, новым.
Хоць жыла яна тут ужо 4 гады, але ёй цяжка было хадзіць па горадзе. Рэдка яна выязджала са сваёй далёкай ускраіны на аўтобусе ў цэнтр. Са здароўем, сілай да яе вярталася разуменне прыгожага, замілаванне хараством. Калі яе вывелі першы раз у сад, яна глянула на яблыні з рэдкімі пладамі і як дзіця засмяялася ад радасці. Там, у бальніцы, і гэтае пачуццё яе палохала. А тут, на цэнтральнай вуліцы, яна глядзела на маладыя ліпы, каштаны, і сэрца яе поўнілася здаровай, незнаёмай ці давно забытай радасцю. Яна усміхалася, не падазраючы, што Яраш бачыць яе усмешку праз люстэрка. Праўда, калі машына павярнула на вуліцу, на якой мала што змянілася з таго часу, і якую яна ведала лепш, чым любую другую вуліцу, Зося замерла, куды ён вязе. Але прамінулі завулак да болю блізкі, і яна зноў супакоілася. Шыковіч чакаў іх каля пад'езду. Машына яшчэ не спынілася, а Зося ўжо здагадалася, што гэта ён. «Кирилл Васильевич?» – спытала яна ў Машы. «Відаць, правы яму аддалі. Лысіна блішчыць, што намаслены блінец», – пажартаваў Яраш. «На яго фізіяноміі ўсе яго пачуцці». Зося вылезла з машыны і першая працягнула Шыковічу руку. Ён асцярожна сціснуў яе тонкія, сухія, гарачыя пальцы і доўга не выпускаў іх. Разглядаў жанчыну з бесцырымоннай цікавасцю. Яго прыемна ўразіла, што твар яе зусім не спакутаваны, як яму ўяўлялася, крыху бледны, але бадай што прыгожы. Всё перажытае хіба што адбілася ў вачах. Вялікі, у блакітных, залішне выразных, як ва ўсіх людзей пасля цяжкай хваробы. Ды ў дробных зморшчынках каля куточкаў вачэй і ў адзінай глыбокай маршчыне на высокім белым ілбе. Зося збянтэжылася ад такога яго разглядання, апусціла вочы, убачыла свае стаптаныя чаравікі, пакамечанае ў бальнічных капцёрках простенькае плацце і засаромелася. Магчыма, упершыню за многа год вось так. Да аперацыі гэта таксама здаралася рэдка. Была сарамлівасць, але заўсёды з іншай прычыны. Бадай ніколі ад таго, што нехта разглядаў яе беднае адзенне, як і ад таго, што лекары і камісіі аглядалі і мацалі яе хворае цела. І вось амаль дзявочая засаромленасць. Хоць разглядае немалады, ўжо лысаваты чалавек, проста апрануты, топтаныя басаножкі, пакамечаны парусінавы касцюм, яна ўзняла вочы, усміхнулася і спытала: «Аддалі вам правы?» «О, — здзівіўся Шыковіч, — вам ужо расказалі. Аддалі, але замянілі чэрці. Талон. Аднак віншую вас, паверце, як я рады за вас. Этаму чарадзею трэба пры жыцці паставіць помнік. Праўда?» — кіўнуў ён на Яраша, які зачыняў машыну на ключ. Яна, Зося і Маша адказалі яму аднолькавымі усмешкамі любві да чарадзея. А сам чарадзей сярдзіта нахмурыўся. «Пайшлі, ад Кирилла Васильевича вы
пачуеце яшчэ нямала казак. Чакай, спыніў яго Шыковіч. Софью Степановну правяду до кватэры я. Прашу. Ён жартаўліва падставіў ёй локаць. І яна, на здзіўленне Машы, даволі грацыёзна абаперлася на яго руку і пайшла ўпэўнена цвёрда ў нагу з ім. Па бальнічным садзе яна так упэўнена не хадзіла яшчэ. Маша зірнула на Антона Кузьміча. Той кіўнуў галавой задаволена, і здалося ёй упершыню з гонарам, як бы кажучы: «Во што мы здольны зрабіць з вамі». На пляцоўцы другога паверха Кірыла спыніўся, дастаў з кішэні тонкі ключык ад французскага замка, амаль урачыста перадаў яго Зосі. Все ўбачылі, што рука яе задрыжала. Яна доўга глядзела на ключ. «Адчыняйце!» Яна павярнулася і доўга не магла пацэліць у замочную шчыліну. Потым, як бы ўзрадаваўшыся, што дзверы адчыніліся, хутка ўвайшла ў цемнаваты цесны калідорчык, павярнула налева і спынілася ў шырокіх дзвярах, аслепленая бляскам мэблі, эстампаў на сценах, агнём букета, зіхаценнем бутэлькі шампанскага, пералівамі яблык, груш, вінаграду, торта і яшчэ многага іншага, чым быў устаўлены нізкі стол на тонкіх ножках. Убачыла ўсё гэта Зося, і яе зноў апанаваў страх. Можа, апошняя яна азірнулася і як бы паклікала на дапамогу Антон Кузьміч. Яраш прайшоў міма яе і, ні на каго не гледзячы, сказаў збянтэжана, таму трошкі сярдзіта: Ну, без усяго, без дзіўлення, пасля, ўсё гэта ваша. Жывіце. А мы зараз вып'ем за ваше здароўе, за наваселле. Маша! Ён, каб нечым заняць сябе, пачаў перастаўляць шклянкі, яны меладычна зазвенелі, падняў бутэльку шампанскім. Чакай, сапсуеш усю урачыстасць. Шыковіч любіў эфекты. Яны ўсе трое замітусіліся каля стала. На нейкі міг, відаць, забыўшыся на гаспадыню, якая ўсё яшчэ аслепленая і аглушаная стаяла ў парозе. А потым раптам ступіла ўперад, сапраўды як сляпая, выставіўшы перад сабой руки, падышла да Яраша. Маленькая, простенькая, як дзяўчынка ў пакамечанай штапельнай сукенцы, палажыла руки на шырокія грудзі яго, зазірнула знізу ў вочы і раптам прытулілася тварам да сэрца яго і бязгучна зарыдала. Ён зусім збянтэжыўся, не ведаў, што рабіць. Шырока расставіў руки, трымаючы в адной бутэльку. Ён як бы баяўся да яе дакрануцца, не мог адарваць ад сябе, у вялікай разгубленасці паўтараў: Не трэба, што вы, калі ласка, Зося, Софья Степановна. Маша ўміг злётала на кухню і вярнулася са шклянкай вады. Але Шыковіч кіўнуў ёй: Не трэба, не чапайце. І асцярожна забраў ад Яраша бутэльку шампанскім. Машы падабалася гэтая гульня. Сустракацца па чарзе то з адным, то з другім. Яе калегі, напэўна, вельмі здзівіліся б, каб даведаліся, што яна, Маша Літвін,
Сур'ёзная, разважлівая, акуратная, сумленная і не такая юная, ўжо 23 гады, здольная на гэткія жарты. Ды і не такая красуня, каб так млелі хлопцы. Сама яна таксама лічыла сябе непрыгожай. Пакутавала ад гэтага, старалася ўпрыгожыць сябе моднымі плаццямі, прычоскамі, але ўпотай амаль рыхтавалася пражыць векавухай. Так у вёсцы іхняй называюць старых дзевак. Ды раптам гэтыя хлопцы кожны па-свойму адкрылі яе прыгажосць. Адкрылі для сябе, а самае галоўнае для яе самой. Яна асабліва адчула гэта на канцэрце і пасля належным чынам асэнсавала. Канцэрт, праўда, выклікаў цэлую гаму пачуццяў самых супярэчлівых, але ўсё-такі найважнейшым для яе было адкрыццё. Яна можа падабацца. Гэта акрыліла яе. Яна была ўдзячна і Славіку, і Тарасу. Яны былі розныя, вельмі непадобныя, але шмат у чым дапаўнялі адзін аднаго. Каб сплавіць іх характары, рысы і звычкі ў адно, то вельмі можа быць, што ў такога хлопца яна закахалася падразу. Такі набліжаўся б да яе ідэалу. Тарас здаўся ёй спачатку сумным. Нават у кампаніі сваіх хлопцаў на канцэрце ён, брыгадзір, трымаўся неяк збоку. Тон задавалі смешлівы Косця і не вельмі гаманкі, але надзвычай дасціпны Генрых. Але пасля 2-3 спатканняў яна пераканалася, наколькі ён глыбейшы і разумнейшы за Славіка, як многа ведае, так многа, што ёй зрабілася боязна. Ён расказваў сур'ёзна, але цікава. Ён да ўсяго ставіўся з цяжкаватай сур'ёзнасцю, з большай, чым нават яго прыёмны бацька, які ўмеў павесяліцца і пажартаваць. А Славік, наадварот, падаваўся ёй за несур'ёзнасць, за лёгкасць, бесклапотнасць і за іронію. З усяго ён смяяўся, разыдзецца, не дае літасці нікому, ні бацьку, ні сястры, ні сябрам, ні нават сабе. Праўда, да адных, як да Ходаса, іронія злосная, да другіх бескрыўдна паблажлівая. Адну маці прыкмеціла Маша, ён ніколі не чапаў. Можа, таму Маша і даравала яму гэтыя насмешкі з усіх, нават з Яраша. З Тарасам было цікава, са Славікам весела. На 3-м ці 4-м спатканні Тарас нарэшце пацалаваў яе. Яна не запярэчыла, не адштурхнула, як Славіка. Яна з цікавасцю чакала ўсе вечары. Калі ж ён адважыцца? Славік зрываў пацалункі, як крадзеныя яблыкі, знянацку. Яна не дазваляла, яна вырывалася, давала яму лёгкія плявухі, ён падстаўляў шчокі і казаў: «Бі, але май на ўвазе, я лічу за кожную плявуху 100 пацалункаў. Ты не расплацішся». Ён аднойчы напомніў, што прасіў яе аб адной ласцы — пацалаваць край яе плацця. Яна засмяялася. «Пацалуй!» Ён тут жа на вуліцы, добра, што час быў позні, укленчыў на тратуары, абняў яе ногі і пацалаваў калена. Такое
Такой дзёрзкасці Маша не чакала. Узлавалася, пайшла дадому. Клала слухаўку, калі ён назаўтра, на паслязаўтра штодня званіў у бальніцу. Славік засумаваў, яму ўсё абрыдла. Піжоністыя сябры, модныя дзяўчаткі, ліпсі, пласцінкі з мексіканскімі песнямі, поплавок. Яму хораша было толькі з Машай. Таму ён надумаў падпільнаваць яе. Зрабіў засаду на ціхай вуліцы, дзе яна жыла, дачакаўся, калі ўжо добрым прыцемкам яна выйшла з дому, пайшоў назіркам. На суседняй такой жа ціхай вуліцы з прысадамі ліп Маша сустрэлася з хлопцам. Не проста сустрэлася. Яны пацалаваліся ў цяні старога каштана. Як малаткі застукалі Славіку ў скроні здрада. Чорная здрада. Ён сціснуў кулакі, гатовы кінуцца на саперніка, але слупянеў. Па голасу пазнаў Тараса. Гэта было не было абурэння. Не было бадай здзіўлення. Пачуцця свайго ён нікому не мог бы пасля расказаць. Гэта як удар моцнага электраразраду, ніякіх адчуванняў і шок. Схамянуўся Славік толькі тады, калі пачуў, што яны ідуць на яго. Стала чамусьці страшэнна боязна сустрэцца з імі. Ён кінуўся ўцякаць. Павярнуў нейкі завулак, выйшаў на другую вуліцу, а калі прыйшла злосць і прага помсты, ён вярнуўся назад, але не знайшоў іх. Згараючы ад рэўнасці і крыўды, падумаў, што яна павяла яго да сябе. Кінуўся да яе дома, загрукаў кулакамі ў зачыненай аканіцы. Выйшаў гаспадар з добрым кіем у руцэ. Паклічце Машу. Гаспадар глядзеў на яго, як на п'янага. Цярпліва і лагодна растлумачыў, што яе няма дома, пайшла ў кіно. Славік не паверыў. Хацеў праскочыць у фортку. Гаспадар паказаў кій. Цэлую ноч ён блукаў па вуліцах. Пад раніцу заснуў на лаўцы прывакзальнага сквера. Адтуль з'явіўся на завод у сваім вячэрнім модным гарнітуры. Рабочыя ў прахадной скептычна азіралі яго. Тарас сустрэў цэхавай раздзявалцы, здзівіўся. Ты дзе гэта быў, што не паспеў пераадзецца? Дзе? Славік утаропіўся на яго. Тарас усміхаўся. Усміхаешся? Радуешся? Чакай жа. Я табе пакажу радасць. Святымі прыкідваліся гады. Дэмагогію разводзілі аб новай маралі. Яго апанавала халодная разважлівасць у пошуках помсты. Хацелася прыдумаць нешта такое, каб разваліць іх брыгаду, скампраметаваць Тараса і наогул нарабіць груку на ўвесь горад. Але разам з тым яму было ўсё-такі шкада пакідаць завод. Гэта яго стрымлівала ад нечага такога, што магло сапраўды нарабіць вялікага шуму. Проста нахуліганіць, пасадзіць, садзіцца, яму больш зусім не хацелася. Праўда, ён зноў лез пад кран, зноў пасварыўся з Нінай, запусціў ключом у Костю, які паспрабаваў быў пакпіць з яго настрою.
мацюкнуў галыгу, калі той мацюкнуў яго. Гэта такі наравіла шуму. Начальнік змены лаяў усіх. Але каб яго, ды яшчэ вучань, пабелеў, затупаў нагамі: «Шчанюк, малюска выганю, сёння ж разлічу». Тарас і хлопцы абаранілі Славіка. Яны асцерагалі яго, як скулу. Пакуль ён сустракаўся з Машай, яго нельга было пазнаць. Уважлівы, старанны, дасціпна вясёлы. Хлопцы радаваліся, становіцца чалавекам. І раптам за адну ноч змяніўся, што яго нельга пазнаць у другі бок, назад. Хлопцы мусілі пагадзіцца з Косцевай думкай, што яны слаба ўплываюць на яго. Толькі на заводзе ды ў тыя вечары, калі ім удаецца ўтрымаць яго ў сваёй кампаніі. А што ён робіць, калі застаецца адзін? З кім сустракаецца? З кім сябруе? Яны выпрацавалі цэлы план актыўнай разведкі, размеркавалі ролі і абавязкі. Была якраз субота, кароткі рабочы дзень. «Што ты думаеш рабіць сёння?» – спытаў Славіка Косця. Ён паблытаў ім карты. «Паеду на дачу, нашы едуць. Паблукаю па лесе. Можа, апошнія цёплыя дні і раптам да Тараса. Паедзем разам». За дзень ён не мог прыдумаць ніякай помсты, а тут у яго нечакана бліснула думка. Тарас успомніў, што Галіна Адамаўна неяк упікнула, што ён пачаў забывацца на сям'ю. Да і Костя маргаў: «Згаджайся!» «Асцярожна ж, хлопчыкі!» – сказала Валентина Андреевна, калі яны выйшлі з дачы, абодва са стрэльбамі на плячах. Маці радавалася, што Славік пасябраваў з Тарасам, з рабочымі хлопцамі і, здаецца, бярэцца за розум. Цяпер яна згаджалася з мужам, што трэба было адразу ўладкаваць хлопца на завод. Валентина Андреевна доўга з замілаваннем глядзела ім услед. Яны выйшлі на луг, быў ціхі, але па-вераснёўску бадзёры ўжо адвячорак. На небе ляжалі пашматаныя воблакі, нізкія, высокія, перыстыя і дажджавыя. Быццам нейкая цэнтрабежная сіла разагнала іх у бакі да небасхілу. У зеніце ясна, а з бакоў блакіт закрылі дагістарычныя кашлатыя звяры, знясіленыя ветразі, што павіслі пасля буры. Сонца засланіў вялізны аднагорбы вярблюд. Але праменні прабіліся паверх горба і пазалацілі воблака крыло. Ад лугавых узгоркаў, выпаленых сонцам да попельнага колеру, дыхала сумным настроем восені. Цешыла вока атава ў лагчынах, але яе колер мала нагадваў колеры вясны. Ніводнай краскі, адна цёмная, як зацвілая вада, балота, зялёнасць. На адным з узгоркаў стаяла маладая асінка, амаль уся ўжо чырвоная. Яны прайшлі міма, Тарас пагладзіў асінку рукой і засмяяўся. Золатам сваіх лісцяў яна нагадала яму Машу. Славік зірнуў на асінку і, напэўна, усё зразумеў. Смяешся, год, радуешся. Хутка ты ў мяне заплачаш. Ён выплюнуў недакурак цыгарэты і запаліў новую. Ён паліў усю дарогу. Гэтае яго глытанне цыгарэт, маўклівасць і асабліва тое, што ад яго патыхала каньяком, не падабаліся Тарасу, насцярожвалі яго. Ну і характар.
Не ведае, што ён выкіне праз хвіліну. То ў яго славесны панос, то маўчыць аканямелы. Яны наблізіліся да густога зарасніку высокай лазы. За гэтай лазой невялікая старыца, на якой любяць начаваць качкі. Раптам Славік спыніўся, павярнуўся да Тараса, які ішоў крыху ззаду, абразліва плюнуў міма яго недакурак, зняў з пляча стрэльбу, паставіў прыкладам на пясок сцежкі. Вочы яго гневна бліснулі і тут жа пацямнелі. Адзін з нас сёння павінен памерці, сказаў ён злосна і сур'ёзна. Тарас хоць і адчуваў нешта нядобрае, усміхнуўся, як бы зацікаўлены гульнёй. Умова. Разыходзімся і сыходзімся ў лазняку. Хто ўбачыць першы, выпадковы стрэл, няшчасны выпадак. Больш 2 год не дадуць, не бойся. Каб не бліскалі так вочы, не перасмыкаліся вусны і пальцы ліхаманкава не гралі на гранёных ствалах дубальтоўкі, то гэта можна было б палічыць за чарговы Славікаў жарт. Няхай недарэчны, дзіцячы, але жарт. А так Тарас узлаваўся. Для такой гульні ты папрасіў бы Вітю. І не стрэльбы трэба вам, кіі. А я перарос. Ды і табе час. Ты гад! Крыкнуў Славік, пырскаючы слінай. Ты падлюга! Я ненавіджу цябе! Завошта? Завошта? Яна моя дзяўчына, я першы пазнаёміўся, я першы! Ціў! Свіснуў Тарас. Чакай, ты пра каго гэта? Хадзем, а то я цябе прыкончу на месцы! Шалеў Славік. Тарас нарэшце ўсё зразумеў. Маша неяк прызналася, што яна сустракалася са Славікам. Не сказала толькі, што страчаецца па чарзе з імі. Ён не прыдаў гэтаму значэння. Мала хто з кім раней сустракаўся. Аж вунь яно як павярнулася. Аднак што это за метад вырашаць такія пытанні? Скажы, калі ласка, які сярэдневяковы рыцар? Дурань! Яна што, твоя прыватная ўласнасць? Ты прысвоіў яе? Ідыёт! У яе свая галава на плячах, і не такая пустая, як твоя. Яна сама можа выбраць, з кім ёй страчацца. Ды пайшоў ты! Тарас моцна вылаяўся, павярнуўся і, паправіўшы на плячы стрэльбу, шпарка закрочыў назад. У душы Славік узрадаваўся, што Тарас адмовіўся ад каўбойскай дуэлі. Ён безумоўна быў упэўнены, што Тарас адмовіцца, калі яму яшчэ там на заводзе ўскочыла ў галаву гэтая вар'яцкая думка. Але калі ішлі па лузе, спалохаўся, а раптам згодзіцца. Страляе ён лепшы, ростам вышэйшы. Адмовіўся, спалохаўся, уцякае. Гэта, бадай, ужо яго, Славікава перамога. Няхай паспрабуе цяпер расказаць пра ўсё на камсамольскім сходзе, ці дзе хоча, як з яго можна пасмяяцца. А па якіх матывах ён выганіць яго з брыгады? Аднак гэтага мала. Трэба замацаваць перамогу, тым больш, што злосць не астыла, кіпела. Стой! Буду страляць!
Славік ускінуў стрэльбу і выпаліў угору. Тарас уздрыгнуў. Ён ішоў з незараджанай. А гэты тып, выходзіць, зарадзіў яшчэ дома. Ад такога вар'ята ўсяго можна чакаць. Ён спыніўся, павярнуўся. Страляй! Славік з узнятай стрэльбай пасунуўся на яго. Хто цябе будзе страляць? Каб прасмярдзеў увесь луг? У цябе ж поўныя штаны ўжо. Дрыжыш? Збялеў? Сапраўды, Тарас пабляднеў і дрыжаў. Ён быў з тых, каго ўвесці ў такі гнеў, калі чалавек губляе ўладу над самім сабой, амаль немагчыма, але няхай сцеражэцца той, хто ставіць сабе такую мэту. На неразумнаму Славіку, відаць, здалося, што ён і напраўду ўтаптаў свайго саперніка, ў гразь спалохаў, зняважыў, збэсціў. Што яму яшчэ дадаць? І ён з усяго размаху даў Тарасу кулаком у сківіцу. Той трохі пахіснуўся, адступіў на крок у бок, шырэй расставіў ногі, крыва усміхнуўся. Хіба так б'юць? Здаецца, амаль не замахваўся, а Славік адляцеў крокаў за 5, пляснуўся патыліцай на калючую сухую траву, стрэльба вывалілася з рук, падхапіўся і пеўнем кінуўся на Тараса. Той даў яму ударыць сябе, а потым зноў, як бы і немоцным ударам спрактыкаванага баксёра, адкінуў яго яшчэ далей. Славік завыў ад шаленства і не падхапіўся, а папоўз да стрэльбы. Тарас кінуўся наперарэз, падняў Славіка, убачыў, як заплывае ў яго падбітае вока, спытаў: «Хопіць? Ці яшчэ?» Славік да крыві пракусіў яму руку. Тарас за гэта аддзячыў яго 2 лёгкімі аплявухамі, без удару ўжо адкінуў у лазняк. Схапіў яго стрэльбу і адбег, схаваўся ў кустах. Славік не кінуўся шукаць яго. Сядзеў у лазе, закрыўшы далоняй падбітае вока, і ціха скуголіў ад злосці, крыўды і болю. Валентина Андреевна жахнулася, убачыўшы Тараса з 2 стрэльбам, а Славік, кінулася яна насустрач. Ляжыць там. Як ляжыць? Я набіў яму морду. Не ўмее абыходзіцца са стрэльбай, ледь не падстрэліў мяне. Маці глыбока ўдыхнула халоднае вечерняе паветра і тады толькі пачула, што сэрца няроўнымі штуршкамі пагнала гарачую кроў, пахаладзелыя ногі. Што ў вас здарылася там, Тарас? Нічога, ён раскажа, адмахнуўся Тарас, перадаўшы Валентине Андреевне стрэльбу. Але размову пачула Наташа, ускочыла ў пакой, паведаміла бацьку, і маці з захапленнем: Тарас набіў Славіку морду. Што ты верзеш, абурылася Галіна Адамаўна. Малая сустрэла брата на парозе, павісла на шыі. Тарасок, раскажы, як ты вучыў яго страляць? Каго? Каго? Славіка! Тараса не меў. Ці не сачыла за імі Наташа? Гэтая праныра праселася на паляванне. Вось яшчэ не хапала такой светкі.
Боже мой, пляснула далонямі Галіна Адамовна. Ды ў цябе распухла шчака, што здарылася? Падняўся з качалкі Антон Кузьміч, падышоў, павярнуў сына да акна, лёгка свіснуў, здзівіўся. Нічога, сілу мае. Баліць? У панядзелак зробім здымак, каб трэшчыны не было. Бацька нічога не распытваў, як заўсёды. Ён чакаў, спадзяваўся, што сын раскажа сам. Тарасу зрабілася раптам страшэнна брыдка на душы і сорамна. Быццам гэта ён зрабіў нешта вельмі ганебнае. Каб можна было нікому не расказваць, забыцца і нават не ўспамінаць. Але нельга. Ён не ўмее зманіць бацьку. Можна, праўда, змаўчаць. Але сітуацыя такая, што гэта, напэўна, выкліча падазронасць. Не трэба, каб з'яўлялася падазронасць. Яны сябры, нарэшце толькі ён, Яраш, можа парадзіць, як яму паводзіць сябе далей з гэтым няшчасным шалапутам. Хадзем, тата, пагуляем. Я маю табе нешта расказаць. Ах, сакрэцікі! Закрычала абураная Наташка. Ну і хадзіце, ну і гуляйце, зазнавакі вы. Я таксама маю сакрэт, у 100 разоў цікавейшы за вашы, ніколі вам не раскажу. Яна ледь не плакала ад незадаволенай цікавасці. Не лезь, Натка, ў мужчынскія размовы. Падумаеш, мужчыны. Яраш некалькі разоў свіснуў, адзін раз засмяяўся, больш за ўсё яго ўразіла і здзівіла Маша. Вось дык рамантычна задумлівая ціхоня. Ён вінаваты, што запрасіў яе сюды, пазнаёміў хлопцаў. Недарэмна казалі ў старажытнасці. Калі здаралася бяда, вайна, сварка, бойка, не абышлося без жанчыны. Потым яны абодва колькі хвілін маўчалі, зайшло сонца, па-асенняму хутка згусціўся змрок, пад соснамі стала амаль ужо цёмна. Яны думалі ў лясной цішыні. Антона Кузьміча кранула сынава даверлівасць. Ты кахаеш яе? Яна падабаецца мне. Яна доўга сустракалася з ім. Не ведаю. Яна сказала, што сустракалася, а ці многа разоў я не распытваў. Яму таксама яна сказала? Наўрад. Ты моцна пабіў яго? Не, нармальна. Ведаю я тваю нармальна. Нельга было без мардабою. Я не толстовец. Ён ударыў першы. Трэба расказаць Валентине Андреевне. Навошта? Ты ж расказаў мне, і ўсё стало на месца. А ён не здагадаецца зрабіць гэта. Валентина Андреевна, не даслухаўшы, занепакоілася. Маці ёсць маці. Славік здаўся ёй маленькі, бездапаможны, збіты да паўсмерці дарослым і дужым хлопцам. У яе з'явілася нядобрае пачуццё да Тараса, хоць сваім цвярозым розумам яна добра ўсведамляла, што больш разумна, як зрабіў Тарас, зрабіць нельга. У руках у іх была смерць. Яны ўтраіх шукалі Славіка на лузе. Маці гукала, адгукалася рэха.
Нізіны зацягвала туманам, халадала, матчына трывога расла, Яраш супакойваў жанчыну. Упэўнены Валя, што ён драпануў у горад. Яму сорамна паказвацца на вочы. Давайте поедем, і ён будзе дома. Она попросила: Антон, не рассказывай Кириллу. Боюся, ён не зразумее. Недарэчна, што чалавек, які павінен разумець усе рухі чалавечай душы, раптам не зразумее ўласнага сына. Ён, Яраш, усіх разумее. Шыковіч сядзеў дома, чытаў новы роман свайго сталічнага сябра. Яраш сказаў, што забыўся зрабіць важнае назначэнне цяжкаму пасляаперацыйнаму хвораму. Што ты забыўся? Это, мабыць, хлусіш, ты ніколі нічога не забываеш. Тут вось, Кирилла ляпнуў па часопісе. Адзін разумны герой кажа: найлепшаму сябру не давярай дзвюх рэчаў: машыны і жонкі. І вельмі разумны твой герой. А я табе давяраю дужа часта і машыну, і жонку. Валя поедзе са мной, між іншым. А яна што там забылася? Не бойся. Едзе і Галіна, няхай пракатаюцца. Цісніце на ўсе педалі, не будзеце хоць перашкаджаць. Антон Кузьміч не мог не ўзяць жонкі, бо добра ведаў, што спакойнай Галіна не будзе. Ведаючы, што ён паехаў у ноч з жанчынай, хоць гэтая жанчына і Валентина Андреевна, жонка сябра, маці дарослых дзяцей. Валентина Андреевна супакоілася толькі каля дома, калі ўбачыла, што вокны кватэры асветлены. У яе быў свой ключ, яна ўвайшла непрыкметна, заглянула праз шкляныя дзверы ў пакой. Славік ляжаў на канапе без сарочкі, мокры ручнік закрываў левае вока і шчаку. На падлозе стаяла раскаркаваная бутэлька дарагога каньяку. Быў уключаны прыёмнік. Далёкая спявачка даволі прыемным мецца-сапрана спявала на чужой мове сумную песню. Славік ствараў сабе настрой. Яму хацелася, каб была роспач, душэўная дэпрэсія, каб зрабіўся ненавісным увесь свет. Але такі настрой не прыходзіў. Была, праўда, злосць, заставаўся боль, але недзе ў мазгавых глыбінях цяплілася думка, што ўсё скончылася для яго не так ужо дрэнна. Жыла недзе побач са злосцю ранейшая павага да Тараса. Разом з тым яму хацелася пераканаць сябе, што ён завёў брыгадзіраў больш няёмкае становішча, чым апынуўся сам. Няхай паспрабуе растлумачыць мой невыхад на работу. Але тут жа зноў закіпала злосць і на Тараса, і на Машу. Зноў пачыналася напружаная работа разгарачанага мозгу. Як адпомсціць ім? Потым з'явілася думка, што ўчынак яго наіўны. Больш за ўсё ён баяўся наіўнасці і сентыментальнасці. І сэрца пачалі апякаць дробныя і непрыемныя іскры сораму. Гэта, бадай, было самае пакутлівае пачуццё. Ён тушыў гэтыя іскры маленькімі глыткамі каньяку. Не расплюшчваючы вачэй, ён працягнуў руку па бутэльку і раптам адчуў, што хтосьці
хтосьці забраў бутэльку з-пад яго рукі. Ён падхапіўся з прымхлівым страхам. Каля канапы стаяла маці. «Мама!» І зноў упаў на падушку. Валентина Андреевна поставила бутэльку на стол, подсунула крэсла, села побач, як каля хворага. Поглядела ў яго здаровае вока, моўчкі адгарнула ручнік, разглядела сіняк. «Не глядзі так, мама!» — попрасіў Славік. «Божа мой, які ты малы, яшчэ і дурны! Ну, калі ты ў мяне паразумнееш?» Малы задзіра. Ён крычаў не так даўно ў адказ на папрокі маці. Ад чаго яны самі лезуць? Цяпер ён крыкнуў амаль гэтак жа. «А чаму яны не даюць мне жыцця?» «Хто табе не дае жыцця?» «Усе!» «Хто ўсе?» «Усе жадаюць табе добра, усе хочуць, каб ты стаў чалавекам і б'юць па мордзе!» «А ты хацеў, каб стралялі?» «Дурань, скажы дзякуй». Яна паднялася ў злосці і пайшла на кухню, захапіўшы каньяк. Славік зразумеў, што маці ўсё ведае. Тарас расказаў. Это страшэнна ўразіла. Выходзіць, Тарас мог адразу просто так вось пра ўсё расказаць. Можа, смяяўся нават? Смяяліся ўсе разам? Яраш, бацька, маці, малая Наташка. Дуэль здалася цяпер да дзікасці наіўнай. Сорам пекануў жаркім полымем. Славік закрыў увесь твар мокрым ручніком. Шыковіч не любіў восені. У восені яму дрэнна працавалася, нават улетку лепш, дзіўна. Большасць пісьменнікаў мінулага пісалі ў сваіх успамінах, што найлепшы творчы перыяд асеннія месяцы. Раней Кірыла тлумачыў гэта тым, што дзеці, пачаўшы вучобу, жонка работу ў школе, заўсёды месяц-два пасля канікул былі неарганізаваныя, шумныя, завальвалі ўсе сталы падручнікамі і сшыткамі, займалі лепшыя рабочыя гадзіны падрыхтоўкай урокаў і выцяснялі яго, выбівалі з творчай каляіны. Всё жыццё ён пакутаваў ад кватэрнай цеснаты і марыў пра цішыню. І вось наладзіў яе цішыню, застаўся на дачы адзін. Навокал ні душы, а дзень асенні, неба зацягнула нізкімі і цяжкімі хмарамі самай раніцы. Пайшоў дождж, дробны, спорны, але цёплы яшчэ, грыбны, кажуць у народзе. Дождж шамацеў у некранутых яшчэ агнём восені лісцях дубоў, сыпаўся, як пясок, па шыферным даху. Гэта быў адзіны шум, які парушаў цішыну. Кірыла смажыў сабе на кірагазе яешню, варыў густую чорную каву і радаваўся дажджу і цішыні. Думаў, з якой асалодай і натхненнем ён папрацуе. І рваўся да стала. Ён пісаў пра арганізацыю падполля, першы гаркам непахіснага і мужнага Дубецкага, пра групы Ганчарова, Мурыгіна, пра Яраша,
пра ўсіх тых, хто першы пачаў змагацца, і пра дзейнасць, каго была поўная яснасць і для яго, і для тых, хто будзе благословляць кнігу ў свет. Ён пакуль што абыходзіў белыя плямы, іх немало, найбольшая група інфекцыйнай бальніцы, якую пакуль што ніхто не прызнае. Артыкулы яго не друкуюць, а новыя дакументальныя доказы не знаходзяцца. Гэта яго злавала і перашкаджала паслядоўнаму разгортванню падзей у аповесці. Але ў апошнія дні ён знайшоў такі кампазіцыйны ход, які дазваляў гісторыю Савіча і ўсёй бальнічнай групы напісаць і ўставіць пасля. Работа зрушылася з месца. Ён ірваўся да стала, а сеў і раптам адчуў, што не можа пісаць. Магчыма, з-за лішне многа цішыні і адзіноцтва. Нязвыкла, а галоўнае, многа думак. Яны, як марскія хвалі, набягаюць адна на адну, разбіваюцца аб бераг яго імкнення засяродзіцца на адным, і ў выніку застаецца адна пена, ды выпадковыя непатрэбныя для працы рэчы, шматкі ад самых розных успамінаў. Прыгадаўся ўчарашні партыйны сход у рэдакцыі. Новая вылазка Рагойшы. Ён раптам пад канец, калі быў вычарпаны парадак дня, узняў пытанне аб ідэйных пазіцыях Шыковіча. Чаму не пайшлі яго абодва артыкулы пра Савіча і пра калгас у загаллі? Пра што піша Шыковіч? Народ абмяркоўвае праграму пабудову камунізму, а Шыковіч у гэты час, глядзіце, як паказвае калгас, як выказваецца аб працадні, аб культуры сяла. Праз якія акуляры ён глядзеў на свет. Во, што мы павінны спытаць у камуніста Шыковіча. Рагойшу не падтрымалі. Артыкулы не апублікаваны, няма пра што гаварыць. Кірыла паставіўся там на сходзе да гэтага чарговага наскоку. Рагойшы з іроніяй, ведаючы, як шалее той ад яго спакою. А сёння яго апанавала злосць. Не, чорт возьми, я даб'юся, што артыкулы будуць апублікаваны, адзін і другі. Бо гэта якраз пра тое, пра што запісана ў праграме. У абкам пайду, у ЦК пашлю. Не можа лічыцца лепшым такі калгас, як у загаллі, і такі старшыня, як Грак, ты такі журналіст, як ты, доўбня. Узрушаны ён пачаў хадзіць па пакоі мансарды. Адна масніца скрыпела, і гэта яшчэ больш раздражняла і злавала. Ён безлітасна разносіў сваіх праціўнікаў. Рагойшу знішчыў адразу, лёгка, ударыў па тукалу. Дурняў трэба біць, дурняў. А хто Гукан? Ён быў замахнуўся і на яго, але рука павісла. Не, гэта не дурань. Але хто? Успомніў, як дзён колькі пазваніў яму, з выдавецтва прыслалі прапанову перавыдаць кніжку Гукана, але прасілі зрабіць некаторыя папраўкі. Шыковіч узлаваўся. У выдавецтве лічаць, што папраўкі павінен рабіць ён? Літаратурны пісар? Не, даволі. Не трэба яму лёгкі ганарар. Ды, нарэшце, ніякія папраўкі не палепшаць кніжкі, прасякнутай духам культу асобы. Ён сказаў Гукану па тэлефоне:
Я пішу ў выдавецтва, кніга патрабуе карэннай перапрацоўкі, а таму аб перавыданні яе ў наступным годзе не можа быць і размовы. Згодны, Семён Парфёныч? Гукан доўга не адказваў, але ў трубцы было чуваць яго цяжкае дыханне. Нарэшце ён сказаў нейкім далёкім голасам: «Я вас прашу зайсці да мяне. Нам трэба пагутарыць». Шыковіч не пайшоў. «Трэба табе? Прыйдзі сам». Цяпер ён думаў, што яму варта ўсё-такі пайсці і выклікаць Гукана на шчырую размову. Але ён адчуваў, што пасля пісьма, якое паказаў яму Тарасаў, і асабліва пасля гісторыі з кватэрай для Зосі, яму цяжка будзе гаварыць з гэтым чалавекам. Ён адчуваў да Гукана не толькі непрыязь, нешта большае. Аднак даследчык у любых умовах павінен заставацца аб'ектыўным, як добры следчы. Возьмуць пачуцці ўладу над розумам, да ісціны не дакапаешся. Трэба схадзіць, вырашыў ён, стоячы каля зашклёных дзвярэй, што вялі на маленькі балкончык мансарды. Па жоўтай нахіленай падлозе балкончыка каціліся слёзы дажджу. Прастор лугу, старыца, лазнякі танулі ў дажджавой мгле. Не, спачатку трэба ўсё распытаць у Зосі. Чортаў яраш, як яна сцерагае яе, а? Потым ён думаў пра жончыну скаргу. Іра закахана ў Тараса. А ён сустракаецца з гэтай рудой сястрой. Валя гаварыла пра Машу не надта прыязна, а ён, Кірыла, падумаў і тады, і думае цяпер, што Тарас зрабіў правільны выбар. Каб выбіраў ён, Кірыла Шыковіч, то таксама выбраў бы Машу. Ён не сказаў гэтага жонцы, а цяпер адчуў некаторую віну перад уласнай дачкой за такія думкі. Ён паспрабаваў адагнаць все гэтыя думкі, прымусіць сябе працаваць. «Я возьму цябе, Кірыла, за каўнер і пасаджу за стол. Ты просто гультай, ты дзікі гультай, якіх павінны выганяць з таго грамадства, якое мы будуем. Пабудуем!» Безлітасна дакараў ён сябе і тут жа чапляўся да сваіх слоў. «А куды ты яго выганіш? Выгані прэч самога сябе, на дождж яго сабачага сына». І ён выйшаў пад дождж. Стаяў, пакуль не намоклі валасы і струменчыкі не пацяклі па твары, па шыі, за каўнер курткі. Не, у такой дажджавой цішыні працаваць нельга. Глянуў на гадзіннік, хаваў яго пад газеты, калі садзіўся працаваць, каб не заглядваць, не адцягваць увагу развагай аб часе. Прайшло гадзіны дзве ў гэтай бясконцай плыні думак. Мозг стаміўся, прасіў адпачынку. Пасля яешняй кавы захацелася з'есці што-небудзь больш грунтоўнае, але ён вырашыў трымаць сябе на паўгалодным пайку і не захапіў ні каўбасы, ні вяндліны, ні сала, нічога такога. Думкі скіраваліся да яды. Ой, жах, як ён не можа авалодаць імі, уласнымі думкамі.
скончылася тым, што ён плюнуў на ўсё, завёў машыну і паехаў у горад. Па дарозе надумаў на злосць Ярышу заехаць адразу да Зосі і размовай з ёй кампенсаваць страчаны дзень. Кірыла ведаў, што Ярыш учора паляцеў у далёкі раён рабіць нейкую тэрміновую аперацыю. А таму здзівіўся, калі на бязлюднай Пушкінскай убачыў адзінокую мажную постаць у элегантным чорным плашчы, які Ярыш купіў у Бруселі, куды ездзіў на кангрэс хірургаў. Чаму ён тут? Куды ідзе? Гуляе пад дажджом у глыбокай задуме? Шыковіч добрую хвіліну ехаў з ім побач, і Ярыш не звяртаў увагі на машыну. Кірыла абагнаў яго, спыніўся, вылез з машыны, выйшаў на тратуар. Ярыш ішоў на яго, як сляпы. Вось-вось саб'е з ног, раздавіць, як цяжкі танк. Спыніўся за 2 крокі, паглядзеў, нібы раптоўна разбуджаны, спытаў: «А?» Кірыла засмяяўся: «Ты што, з пахмелля? Накачалі у раёне?» Ярыш правёў мокрай далоняй па твары і сказаў: «Дурань!» У Кірылы дрогнула сэрца. Няўжо няшчасце з Зосей? «Хадзем у машыну, дождж!» Ярыш паслухмяна сеў на пярэдняе сядзенне, машына пад цяжарам яго цела асела. Ярыш павярнуў да сябра мокры твар. «Я даўно, Кірыла, нічога падобнага не перажываў», — сказаў ён даверліва, з глыбокім смуткам. «Што здарылася?» «Яны памерлі у мяне на стале». «Хто?» «Дзеці. Абодва, 2 хлопчыкі, браты. Аднаму 9, другому 7. Каб мне ўдалося прыляцець хаця б гадзіны на 2 раней. Аднаго, безумоўна, ўдалося пуратаваць. Непаваротлівыя ідыёты і там у раёне, і тут у аблздраве. 2 гадзіны арганізоўвалі вылет. Я з іх душы вытрасу за гэтых дзяцей». Ён скрыгатнуў зубамі. «Каб я прыляцеў раней, я зашыў бы артэрыю». «А што з дзецьмі?» «Міна». Выцягнулі з рэчкі і, як водзіцца, разбіралі. Ведаеш, старэйшы Міша быў у прытомнасці, ўсё пытаў: «Дзеці цэлы, як Алёнка?» Там былі малодшыя, яны адганялі іх ад сябе, адчуваючы небяспеку. Падазраю, што ў апошні міг ён сабою закрыў дзяцей. Яму разарвала жывот, Дзіму асколкам прабіла шыю. Засынаючы пад наркозам, Міша сказаў: «Ох, будзе мне ад мамы». Ярыш закрыў далонямі вочы, паківаў галавой, паўтарыў: «Ох, будзе мне ад мамы». Жахліва, Кірыла. Ніколі я не быў яшчэ такі бяссільны перад смерцю. Шыковіч маўчаў. Што гаварыць? Яго моцна ўразіла і сама трагедыя, і тое, як яе перажывае чалавек, які бачыў 1000 смерцяў, які ўмеў перамагчы яе бязлітасную кастлявую.
Яны доўга сядзелі моўчкі. Дождж барабаніў па кузаве. Зрэдку прабягалі з парасонамі і ў накідках прахожыя. Зазіралі ў машыну не без здзіўлення. Яраш пакруціў галавой, як бы страсаючы нешта. У мяне ў галаве звіняць яго слова не магу. Напіцца ці што? Крыўдна. У клініцы не мог бы ўратаваць іх абаіх, у Мішы парвала кішэчнік. Трэба было ўдаліць парваныя ўчасткі, хутка шыць. Хутка! А там, ва ўчастковай бальніцы, прыйшлося всё рабіць дзедаўскім спосабам. Асістэнтка, раённы хірург, маладая, нявопытная, яе ліхаманіла. Ды і ў самога мяне, сорамна прызнацца, дрыжалі рукі. Жахліва. Можа, 20 гадоў праляжала яна на дне рэчкі, гэтая праклятая міна, уяўляеш? І вось новыя ахвяры вайны. Дзеці, дзеці! Ух! Не, поедем куды-небудзь. Куды? Куды хочаш? Можа, заедем да Зосі? Спытаў Шыковіч. Так, так, да Зосі. Адразу згадзіўся Яраш. Яны зноў маўчалі, пакуль ехалі. Каля самага дома Яраш сказаў: «Толькі не будзем расказваць ёй пра гэта». Гаспадыня ўзрадавалася гасцям, а Маша, якая жыла цяпер у Зосі, спалохалася. Яна лепш, чым нават Шыковіч, ведала Яраша, і яе спалохаў яго выгляд. Увогуле яна стала баяцца яго пасля нядаўняй размовы. Неяк ён паклікаў яе ў кабінет. Калі яна ўвайшла, ён сядзеў за сталом і чытаў Блока. Яна спынілася каля дзвярэй, здзіўленая тым, што ён не паглядзеў нават. Это не яго манера. Ён кожнага з персаналу, ці то галоўны лекар, ці то санітарка, сустракаў заўсёды аднолькава, добрым позіркам, прыветлівым словам. Маша чакала, імкнучыся здагадацца, навошта паклікана. Ён сказаў, не адрываючыся ад кнігі: «Яны пабіліся за вас». «Хто?» Хоць яна адразу ж здагадалася, хто, і ёй вельмі захацелася засмяяцца. «Няўжо праўда пабіліся?» — падумала з вясёлай гарэзлівасцю. «Хто каго біў?» «Яны працуюць у адной брыгадзе. Сем'і нашы дружаць, разам жывуць. Навошта вам спатрэбілася сутыкнуць іх ілбамі?» «Каб зрабіць правільны выбар, трэба эксперыментаваць, Антон Кузьміч», — адказала яна яго словамі і не вытрымала, засмяялася. Тады ён адарваўся ад кнігі і паглядзеў на яе. Дзіўна вельмі паглядзеў. Быццам на яе месцы чарадзейна апынуўся зусім другі чалавек, не тая сястра, якую ён ведаў 2 гады, любіў, цаніў, паважаў.
з якой нават пасябраваў пэўным чынам, калі з'явілася Зося. Дзіўны эксперымент, хмыкнуў ён, хіснуўшы галавой. Можна вас попросить, каб вы з нашими сынамі таких эксперыментаў не рабілі. Ад гэтай яго просьбы, падкрэслена ветлівай і афіцыйна халоднай, яна страшэнна збянтэжылася. Як яна недарэчна трымала сябе, засмяялася, сказала несусветную лухту. Ой, праваліцца б лепш скрозь падлогу. Добра, што ён зноў углыбіўся ў кнігу і не глядзеў на яе, але яна не ведала, як выйсці, і ўсё стаяла перад сталом, анямелая, пакараная найгоршым чынам. Відаць, ён зразумеў, што з ёй робіцца, бо сказаў: «Попросите, калі ласка, Добровольскую зайсці да мяне». Маша ветром вылетела з кабінета. Вось таму яна і спалохалася, убачыўшы абодвух бацькоў. А што, калі яны збіраюцца пагутарыць з ёй? Супакоіў Шыковіч. Выйшаў за ёй на кухню, спытаў прыветліва па-сяброўску: «Маша, вы умеете варить каву? Чорную?» «Умею». «Вы ўсё умеете? З вас будзе цудоўная жонка». Ён даў ёй грошы на каву і каньяк. Яна ўзрадавалася даручэнню. Зося захвалявалася была, хацела аддзявацца, каб прымаць гасцей, як належыць гаспадыні, але Яраш пачаў распытваць яе пра адчуванне, прафесійна, падрабязна, па-бальнічнаму, і яна зноў залезла на шырокую канапу з нагамі. Сядзела ў куточку, захутаўшыся ў халацік, як малая японачка. Маша навучыла яе адмыслова закручваць валасы, і высокая кукла прыгожых валасоў сапраўды рабіла яе падобнай на ўсходнюю жанчыну. Яраш скончыў распытваць пра здароўе і змоўк. У той дзень яму цяжка было весці размову для размовы, гаварыць пра ўсё. Шыковіч паліў на кухні, пускаючы дым у фортку, слухаў іх, зразумеў зацяглую паўзу. Зося сказала нешта пра дождж, Яраш крыху іншымі словамі сказаў тое ж. «У вас стомлены выгляд, Антон Кузьміч. Я сёння прыляцеў з раёна. Камандзіроўка, але...» Шыковіч кінуўся на дапамогу сябру. «Софья Степановна, не сумна вам адной у гэтым доме?» — спытаў ён жартаўлівай весялосцю, сядаючы ў зручнае нізкае крэсла. «О не, я чытаю, у мяне добрыя суседзі, яны наведваюцца, а потым прыходзіць з работы Маша. Вось так пагаварылі яшчэ пра тое-сёе. Нарэшце Кірыла падступіў да галоўнага, асцярожна, далікатна: «Софья Степановна, скажите, калі ласка, вас не вельмі расхвалюе размова пра мінулае?» Яна ўздрыгнула, насцярожылася. «Пра якое мінулае?» «Ну, напрыклад, пра вайну, пра смерць бацькі. А што вас цікавіць? Што мяне цікавіць?» Ён палез ва ўнутраную кішэню пінжака, дастаў складзеныя лісты паперы. «Прачытайце вось гэта, і вы зразумееце». Яраш зірнуў на сябра з дакорам, але змаўчаў. Зося разгарнула сашчэпленыя лісты, прачытала загаловак
устрапянулася, паглядзела на Шыкowіча са здзіўленнем, страхам і надзеяй. Позірк яе пытаў: «Што ты падрыхтаваў мне? Гора? Хіба ў мяне яго было мала? Радасць? Няўжо радасць?» Пачала чытаць прагна, нецярпліва, маланкава, хутка. Лісткі трапяталіся ў руках, як жывыя птушкі. Пабледнелі, а потым загарэліся шчокі. Яны абодва не зводзілі з яе вачэй, але вось яна, перагортваючы старонку з палёгкай, устыхнула. Прыціхлі лісты, перасталі трапятаць. Павольней пачала чытаць яна. Пад канец было відаць, зусім супакоілася і здавалася нават крыху расчараванай. Задумалася глыбока. Яны доўга, ніводным рухам не парушаючы цішыні, цярпліва чакалі, калі яна вернецца з успамінаў. Шпарка, нібы надзвычай спяшаўся, цік-цік-цік-цік, адганяў у нябыць секунды прыгожы гадзіннік на кніжнай паліцы. За акном у лісцях таполі шумеў дождж. Нарэшце Шыкowіч не вытрываў: «Пра што вы думаеце?» Яна не ўздрыгнула, не схамянулася, паглядзела сухімі, але напоўненымі святлом удзячнасці вачамі, спакойна адказала: «Я думаю, як хораша, што ёсць на свеце такія людзі, як Антон Кузьміч, як вы. Ой, дзякую. Дзякую вам. Падзякі пасля. Ды і не мне павінны, адрасаваны. Антону справа іншая. А за тое, што ў нашы дні ўсюды аднаўляецца справядлівасць, вы ведаеце, каму дзякаваць. Цяпер вы разумееце, што мяне цікавіць. Як загінуў доктар Савіч? Хто яго забіў? Вы былі пры гэтым?» Зося паківала галавой. Не была. Потым сказала: «Я думаю, тата застрэліўся». Сам? Рассказ Зосі Савіч. Вы помните, Антон Кузьміч, я рассказывала вам. Бацька вельмі асцерагаў мяне. Я, па сутнасці, была схавана ад свету. Толькі ваше з'яўленне, ды калі я шукала Тараса, а больш я нічога не зрабіла. Мне ніхто нічога не даручаў. Я ведала, бацька сумленны чалавек, але ці проста сумленны лекар, ці змагар? Я здагадвалася, што нейкім чынам ён памагае нашым. Але як? Спрабавала гутарыць з ім пра гэта. Ён умеў адвесці размову ў бок. А разы два ўзлаваўся і загадаў, каб я не совала носа, куды не трэба. Малая яшчэ, сказаў ён. Не нам з табой займацца палітыкай. Не думай, што гэта романтыка, як у кніжках. Ты ў мяне адна. Яшчэ тата часта казаў, каб я не думала, што ён служыць чужынцам. Ён лячыў і лечыць сваіх людзей. А людзі гэта самае каштоўнае. Астануцца людзі, гісторыя не спыніцца і не пойдзе назад.
Будуць жыць людзі, будзе жыць краіна і тая ўлада, якой народ даражыць. Вось так ён гаварыў. Это я помню. Бо словы гэтыя ён казаў часта. Я не згаджалася. А хто ж будзе ваяваць? Ён злаваўся. Немнога будзе карысці, калі пойдуць ваяваць дзеці, як ты, ці такія старыя, як я. Я пасля толькі зразумела, што бацька проста асцерагаў мяне любым чынам, абы я была далей ад таго, што рабілася навокал. І раптам, это было перад 1 маем, так, дні за 2. У той дзень нашы ўзарвалі электрастанцыю. Пасярод дня так грымнула, што нават у нас, а гэта ж вундзе, вылецела шыба ў мансардзе ў пакоі грота. Нямецкі лекар у нас жыў. Казалі, што міну кінулі ў топку і выбухнуў кацёл. Група Шылава, сказаў Шыковіч. Пішу пра іх. Што? Не зразумела Зося. Хто ўзарваў станцыю? Камсамольская група. Загінулі хлопцы. Володя Шылаў зачыніўся ў трансфарматарнай будцы і адстрэльваўся да апошняга патрона. Жывым не здаўся. За лішняя смеласць і рызыкоўнасць загубіла. Зося помаўчала, як бы ўспамінаючы, на чым перапынілася. Бацька прыехаў позна, калі сцямнела. На санітарнай машыне заехалі ў двор. Ён ніколі не заязджаў у двор. Я выскачыла насустрач. Тата попрасіў мяне памагчы шафёру аднесці на кухню мяшок бульбы і мяшок мукі. Мы аднеслі. Грот быў дома. Добра помню, ён сустрэў бацьку словамі: «Калі ласка, пан Савіч, неяк вы сказалі, што мы бываем задужа жорсткія». Не, мы мяккія, мы немцы. Увесь час пакутуем ад сваёй мяккасці і дабраты, а жорсткасць там, жорсткасць і дзікунства. Каму перашкаджала электрастанцыя, давала святло ў вашу бальніцу, ў мой шпіталь, у наш дом? Ён так і сказаў: наш. А цяпер будзем паліць, як гэта вы сказалі, Софа? Звярнуўся ён да мяне. Лучыну? О, лучыну. Свечак і тых няма. Я ледзьве раздабыў 10. Боже мой, якое дзікунства і фанатызм. Сёння ў нас арыштавалі сястру. Вашу. Мы далі ёй работу. Добрую работу з добрай аплатай. Яна магла жыць культурна, прыгожа, яна шпіёніла, карыстаючыся тым, што ведала нашу мову. Жахліва! Сёння многіх арыштавалі, сказаў бацька і таксама паўтарыў. Жахліва! Жахліва! Я рад, пан Савіч, што вы разумееце, узрадаваўся Грот. Не, мы не жорсткія, мы мяккія і добрыя. Ён жа ў нас год і з дня на дзень трубіў аб дабраце нямецкага характару. Я часам не магла вытрымаць і гаварыла, якую яны дабрату праяўляюць. Тады ён пачынаў чытаць цэлыя лекцыі, прыводзіў прыклады з нямецкай гісторыі, чытаў на памяць Гёта і Шылера. Аднойчы я незнарок знайшла ў бацькавай бібліятэцы Гейне, прачытала, і мне зрабілася весела. Я прачытала яму, Гроту, што пісаў пра нямецкі характар Гейне. Грот разумеў крыху па-расейску, я па-нямецку. Звычайна спакойны ён узлаваўся. Сказаў, што Гейне жыд, а ўсе жыды злейшыя ворагі нямецкай нацыі.
забраў кніжку і, напэўна, спаліў. А на другі дзень цэлы вечар капаўся ў нашай бібліятэцы, шукаў крамолу. Ой, але што я расказваю вам пра гэтага немца? Я пасля бачыла іх тысячы розных, добрых і звяроў. О, каб вы ведалі, што такое эсэсаўцы. Зося заплюшчыла вочы і ўздрыганулася, прыціснулася да спінкі канапы, закрыла халацікам горла, быццам ёй раптам зрабілася холадна. І тут жа вінавата усміхнулася, просячы прабачэння. Калі Грот, павячэраўшы, падняўся да сябе, бацька прыйшоў на кухню, дзе я мыла талеркі, абняў за плечы, прашаптаў: «Зося, дзіця маё, у нас у садзе хаваецца чалавек. Я пайду да немца гуляць у шахматы. Ты адсунь свой ложак, пасцялі за ім на падлозе, адчыні акно. У твой пакой Грот ніколі не заходзіць». Ой, каб вы ведалі, што я адчула. Калі я схавала вас, Антон Кузьміч, я хавала вас і ад бацькі, бо не ведала, як ён паставіцца, што зробіць, калі даведаецца. Гэта вельмі цяжка любіць і не верыць. А верыць лёгка, калі людзі робяць адну справу, калі яны аднадумцы, разумееце? Я нескладна расказваю, але вы зразумееце, і з вамі, і з Тарасікам я вымушала бацьку нешта рабіць, ведаючы, што дзеля мяне ён зробіць усё, выканае і сур'ёзную просьбу і капрыз. А тут раптам усё мянялася. Ён даваў мне заданне, як старэйшы, як кіраўнік, давяраў такое. Хто гэты чалавек, думала я, калі адсоўвала ложак і сцяліла на падлозе пуховую коўдру, найчысцейшыя прасціны. Наіўна, але мне хацелася, каб гэта зноў былі вы, Антон Кузьміч, прабачце. Дзверы ў мой пакойчык пад лесвіцай на мансарду. Я пакінула ў пакоі свечку, узышла на лесвіцу, ці не відаць ложак. Колькі пражыла, колькі хадзіла малая, я ніколі не зазірала з лесвіцы ў адчыненыя дзверы, што відаць у пакоі. Грот, які бесцырымонна лазіў нават у кухонныя каструлі, у бочкі ў пограбе, ні разу не адчыніў дзвярэй майго пакоя. Гэта праўда. У гэтым ён быў інтэлігент. З радасцю і страхам я адчыняла акно, а потым стаяла ў калідоры і слухала, калі ён залезе, і баялася, каб у цемры не нарабіў грукату. Ён зрабіў гэта вельмі асцярожна. Я пачула толькі, як рыпнуў незнарок закрануты ложак. Пасля гэтага я доўга яшчэ стаяла, потым сядзела на кухні, думала, што рабіць далей. Бацька не сказаў, можна мне заходзіць у пакой ці нельга, можа, чалавека трэба накарміць. Урэшце я рашуча са свечкай у руках увайшла ў свой пакой. Убачыла, што коўдру і прасціну ён палажыў назад на ложак. Я заглянула за ложак. Чалавек быў доўгі, худы, барадаты, такі доўгі, што каб выпрастаўся, то, напэўна, ногі высунуліся б з-пад ложка. Таму ён сагнуў іх, і вострыя калені траханне вытыркнуліся над ложкам. Вочы яго бліснулі насцярожана і падазрона. Ён ляжаў у ватоўцы, у ботах, трымаў руку за пазухай. Ад яго пахла зямлёй. Я спытала шэптам: «Прынесці вам вячэру?» Ён палажыў далоню на бараду, на вусны, паківаў галавою: «Не».
Але я ўсё-таки прынесла яму кавалак хлеба з маслом, бутэльку чаю і яшчэ нешта. Я знарок хадзіла шумна, як звычайна, ляпала дзвярамі. Можа, праз гэта ён зірнуў на мяне злосна і зноў прыкрыў рот рукой. Калі роўна без чвэрці 11, самая цікавая партыя адкладвалася на заўтра, такі ён быў акуратны грот. Бацька спусціўся з гарышча. Я паведаміла, што ён тут. Бацька адказаў на дзіва спакойна, быццам размова ішла пра самае звычайнае: «Добра, дачка». Я спытала, дзе мне спаць, дзе хочаш, абы грот нічога не ўгледзеў. Пакуль немец чысціў зубы, умываўся, я ў сваім пакоі перабірала бялізну, знарок пакінуўшы дзверы крышку прачыненымі. Я лягла ў маміным пакоі, але не магла заснуць амаль да раніцы, усё думала, радавалася і палохалася за бацьку, за гэтага чалавека. Хто ён такі, адкуль? Можа, толькі што прылецеў з Масквы, але больш за ўсё я думала пра бацьку. І далі Бог, ніколі гэтак не любіла яго, як у тую ноч. Стаўся ён мне такім героем, такім мужным, разумным, самым галоўным падпольшчыкам у нашым горадзе. Наіўна. Але я думала, што пра тату ведаюць у Маскве. Я думала пра маму, каб яна пабачыла, што мы робім з татам. Яна больш не ўпікала б мяккацелы інтэлігент да рэвалюцыйнай закваскі. Не псуй мне, дачкі, сваім слінявым гуманізмам. Не той час. Мама была рашучая. Яна яшчэ ў грамадзянскую з бронецягніком на фронт паехала. Мама злавалася, што я баюся крыві, прымушала мяне рабіць самую брудную работу. З-за гэтага яны сварыліся часам, тата і мама. Многа я ўсяго перадумала. Добра мне запомнілася тая ноч. Ёсць такія дні і ночы, якія запамінаюцца, выдзяляюцца і свецяцца, як маячкі у памяці. Праўда? А ўсе іншыя зліваюцца в адну плынь і цякуць, як магутная рака. На адным месцы вада заўсёды новая, а ўсё адно такая ж. Спала я, можа, якія 2 гадзіны, прачнулася раней за ўсіх. Калі грот роўна ўсем спусціўся ў ванную, я прыбірала свой пакой і спявала. За снеданнем немец сказаў: «У вас добры настрой, фрэйлін Софа. А ў мяне дрэнны. Ад свечкі баліць галава». Тата нічога не гаварыў. Пацалаваў у лоб, калі адыходзіў на працу, як заўсёды усміхнуўся. «Вопыт ты маеш, глядзі». Наступілі тыя дзённыя гадзіны, калі я заставалася адна. Помніце, Антон Кузьміч? Адной мне было сумна на кухні і на кухні. Прыйшла Маша з пакупкамі, мокрая, шумная, вясёлая, гукнула з калідора: «Кирилла Васильевич, Беломора няма, купила Казбек. Добра?» Зазірнула ў пакой, убачыла іх, засяроджана ўважлівых, сур'ёзных, насцярожылася. «Сядайце, Маша. Паслухайце», — сказаў Шыковіч, хуценька занатоўваючы нешта ў запісную кніжачку. Маша поставила сумку каля порога. Я сказала ему: «Вылазьте. У доме нікога няма, будем снедаць».
Ён падняўся з-за ложка, ён быў высокі, але не такі доўгі, як здаўся мне, калі ляжаў, і не такі худы. Так, звычайны чалавек з тых, якія ніколі не паўнеюць, хоць ты іх пакладзі і знарок адкормлівай. Перш за ўсё ён глянуў на акно, потым агледзеў пакой і мяне. Можа, я была такая ўражлівая, мяккацелая інтэлігентка? Як толькі пасля на мяне не глядзелі і свае, і чужынцы, мяне не кранала, а яго позірк, вы прабачце, можа, я расказваю дробязі, глупства, але я шчыра, не, калі ласка, як можна больш падрабязна, папрасіў Шыкоўіч, это не дробязі, для мяне гэта асабліва важна. Яго позірк мяне абразіў, пакрыўдзіў. З нейкай нядобрай падазронасцю ён агледзеў мяне. Я не ведаю, як вам сказаць, але мне стала крыўдна. Чалавек даверыў нам сваё жыццё, мы рызыкуем сваім, хаваючы яго. Чаму ж ён глядзіць так нядобра? А можа, мне здалося? Я малая была, вельмі крыўдлівая. Маці не так гляне, як мне хацелася, і я цэлы дзень заліваюся слязамі. Больш, праўда, ён так не глядзеў. Быў прыветлівы, хоць не вельмі гаваркі. Тады за першым снеданнем ён распытваў, як я жыву, з кім сябрую, куды хаджу, хто прыходзіць да нас, што за чалавек гэты Грот. Я разумела, што яму трэба ўсё ведаць, і падрабязна расказвала, спытала, як яго імя. Навошта табе? Сказаў ён, без падазронасці. Неяк жа я павінна да вас звяртацца. Калі табе так хочацца, кліч мяне дзядзька Сажань. Я здагадалася, што гэта мянушка, яна здалася мне смешнай, я засмяялася. Ён таксама усміхнуўся. Тады я адважылася і спытала, ці не з вялікай зямлі ён прыляцеў. Сажань нахмурыўся і адказаў, што я рана пастарэю, калі ўсё буду ведаць. Гэтыя жартаўлівыя словы по-рознаму можна сказаць. Ён сказаў іх так, што мне расхацелася пытаць у яго пра што-небудзь яшчэ. Праўда, на другі дзень я не стрымалася і спытала пра вас, Антон Кузьміч. Мне чамусьці здавалася, што ён абавязкова павінен ведаць вас. Не, ён не ведаў. Што здрадніка Лучынскага пакаралі, пра гэта я чуў. А хто гэта зрабіў, Віктар, Антон ці Павел, не мае значэння. Каб ён ведаў вас, я, напэўна, расказала б, як вы хаваліся ў нас. Але пасля яго слоў, што не мае значэння, хто забіў Лучынскага, мне зноў-такі расхацелася расказваць яму пра вас. Не падумайце, што я стаіла крыўду на яго. Не, я вельмі паважала яго, асабліва калі бацька на маё пытанне, хто ён, адказаў, партыйны кіраўнік. Як ён вырас у маіх вачах. Я гатавала яму лепшыя снеданні і абеды, чым нават бацьку. Мяне толькі здзіўляла спачатку адно, зноў-такі гэта відаць ад майго такога выхавання. Мяккацелая інтэлігентка. Але ў нашым доме ўсе казалі адзін аднаму дзякуй, жадалі добрай ночы. Я хадзіла за ім, як санітарка за хворым. Ён ні разу не сказаў мне дзякуй. Не, здзіўляцца гэта не тое, да не тое я сказала. Мне зноў-такі трошки
крыўдна рабілася не за сябе, за яго. Фашыст Грот такі ветлівы, што бясконца на кожным кроку данкі, данкі, данкі. Мне хацелася, каб наш чалавек, да яшчэ такі кіраўнік, быў 100 000 разоў больш культурны і ветлівы. Але на трэці дзень Сажань даказаў, што не гэта галоўнае. Мне нават сорамна стала за свае такія думкі. Раніцаю я павіншавала яго са святам, з першамаем. Як радасна бліснулі яго вочы. Дзякую, Зося, дзякую, дзякую табе, дарагі таварыш. Цябе таксама віншую і жадаю дажыць да сапраўднага свята. Мы з табой станем побач і пройдзем пад сцягамі праз увесь наш горад. Он моцна паціснуў мне руку, і ў вачах яго, здалося, бліснулі слёзы. Я таксама ледзь стрымалася, каб не зараўці ад гора і шчасця. Бацька ў першы дзень прыйшоў абедаць на гадзіну раней. Гэтую гадзіну яны гутарылі, зачыніўшыся ў маім пакоі. У гэты ж час яны размаўлялі і на другі дзень, а на трэці, 1 мая, прыехаў Вася, шафёр санітарнай машыны. І Сажань паўгадзіны гутарыў з ім. Пра што? Я не ведаю. Вася выйшаў з пакоя з добрай усмешкай, паказаў мне язык, як малой. Потым, кіўнуўшы назад на дзверы майго пакоя, выставіў вялікі палец, маўляў, во які чалавек. Тады паказаў на гарышча і секануў далоняй па горле. Я зразумела, з такімі мы хутка зробім фашыстам чык-чырик. Але мяне рассмяшыла гэтая размова жэстамі. У доме ж нікога больш не было. В адказ на мой смех ён уставіў вялікія пальцы ў вушы. І вось так помахаў далонямі. Это, мабуть, значило, што я несур'ёзная, дурніца. Я пакрыўдзілася і паказала, што ў яго пуста ў галаве. Ён зняў сваю замасленую кепачку і тэатральна пакланіўся, але з ганка вярнуўся, працягнуў мне коробачку і сказаў сур'ёзна: «Гэта вам, Зося, ад мяне». У коробачцы былі мятныя цукеркі. На 4-й дзень все было як звычайна. Раніцаю бацька і Грот пілі каву. Хвалілі нейкае новае нямецкае лекарства, не помню якое. Першы пахваліў бацька. Гроту гэта вельмі спадабалася. Яны разам выйшлі з дому. Я карміла снеданнем дзядзьку Сажаня. Перад абедам бацька зноў гутарыў з ім. У часе абеду Сажань быў заклапочаны. І раптам вельмі даверліва паведаміў мне, што яму ніяк не могуць дастаць надзейнага дакумента, і ён не можа выйсці з горада, бо ўсюды заставы, а ў горадзе ўсё яшчэ ідуць арышты. Сумна пажартаваў: «Ем хлеб дарэмна. Мала што ў гэты раз зрабіў, і хлопцы недзе непакояцца, што са мною». Бацька ўвечары прыехаў раней, чым звычайна, на той жа санітарнай машыне. У нашым цесным завулку машына доўга паварочвалася, буксавала ў гразі, і тата доўга не заходзіў у дом. Я чула, як ён перамаўляўся з шафёрам. Нарэшце машына пайшла, тата ўвайшоў стрывожаны, нават спалоханы. Такі ён не быў яшчэ ніколі. Я спытала, што здарылася. Ён заспакоіў: «Нічога, нічога, дачка».
А сам адразу пайшоў да яго. Праз колькі хвілін яны выйшлі, і Сажань упершыню агледзеў увесь дом, нават падняўся ў пакоі Грота. Неўзабаве зноў прыехаў Вася. Бацька адчыніў вароты, ён заехаў пад самы ганак, зноў зваліў мяшок бульбы, сказаў бацьку: «Аглядалі двойчы адсюль і сюды, злосныя, як сабакі. Падымі хлопцаў. Калі да ночы нічога не здарыцца, мы выведзем яго на элеватарную». Яшчэ пра нешта яны шапталіся. Калі Вася паехаў, я зноў спытала ў бацькі, што ўсё ж такі іх устрывожыла. Арыштавалі нашых людзей. Каля дома шнырае тайны агент паліцыі. На Пушкінскай правяраюць дакументы, тройчы агледзелі нашу машыну. Сажань перамясціўся ў пограб. Пад домам у нас вялікі пограб. Лазілі ў пограб з кухні, але на двары каля сцяны быў люк для вентыляцыі, і бульбу ўвосень праз яго ссыпалі. Ён быў яшчэ закрыты з зімы, люк. Бацька адкрыў яго. Потым сказаў мне разведаць сцежку. Была ў мяне патаемная сцежка, па якой я бегала яшчэ да вайны да адной сваёй сяброўкі-аднакласніцы. Адстаўляла дошку ў паркане, пралазіла ў суседні сад, такім жа чынам з таго саду у вішнёвы завулак, потым на Клімаўскую і сюды на элеватарную да ракі. Але прыехаў Грот. Ён часам прыходзіў пехатой, пакідаючы машыну ў шпіталі. Часам прыязджаў, машына начавала ў двары. У той вечар, як на злосць, ён доўга корпаўся ў ёй, нешта рамантаваў, мыў. Шыковіч заўважыў, што, забываючыся, Зося пачынае расказваць для аднаго Антона Кузьміча. На яго аднаго глядзіць, да яго аднаго звяртаецца, але так быццам ён той адзіны сведка, які можа пацвердзіць праўдзівасць яе слоў. Схамянуўшыся, яна вінавата ўсміхнецца ўсім ім і пэўны час расказвае яму, Шыковічу, з нейкай дзіўнай насцярожанасцю, сочачы, як ён запісвае. То піша доўга, нібы стэнаграфуе, то ўзмахам пера ставіць нейкі іерогліф, толькі яму зразумелы. Маша скінула чаравікі і босая на насочках выйшла на кухню, відаць, паставіла чайнік. А потым стала ў калідорчыку і слухала адтуль. Шыковіч умеў і ўважліва слухаць і ўсё прыкмячаць навокал. Ён знакам запрасіў Машу зайсці і сесці. Тая адказала яму таксама жэстамі. Гэтая іх незразумелая нямая размова збянтэжыла Зосю, яна змоўкла. Шыковіч крутануўся ў крэсле, як гарэзы школьнік, злоўлены настаўнікам. Прабачце, Соф'я Степановна, я ўвесь увага. Але яна ўжо свядома звярнулася да Яраша з усмешкай, якую дораць выпрабаванаму сябру. Ведаеце, Антон Кузьміч, мяне зноў выручылі трусікі пана Грота, помніце? Я засунула аднаго за ватнік і палезла ў суседскі сад. Абышла паўз паркан і знайшла дошку, якую можна было адсунуць без шуму. Выйшла гаспадыня, не тая, якая жыла да вайны, жонка нейкага белагвардзейца-эмігранта, які вярнуўся з Германіі і займаўся камерцыяй. Я растлумачыла ёй, што ўцёк трусік. Я баялася, каб ён не папсаваў вашы дрэвы. Старая дурніца пацалавала трусіка, якога я показала ёй. Якая мілая мордачка. Гроту я таксама сказала, вярнуўшыся ў свой двор, што ўцёк трус. Ён узяў яго
спрытна і бязлітасна. Мяне заўсёды палохала і абурала, як ён браў гэтых няшчастых жывёлінак. Вось так, двума пальцамі за скуру. «А, ты хочаш уцячы?» — сказаў ён трусу. «Заўтра я цябе пакараю за гэта. Мне шкада цябе, але чаго не зробіш у імя навукі». Як толькі сцямнела і Грот падняўся да сябе, бацька сказаў: «Выводь, дачка, шчасліва вам. На Клімаўскай сустрэне Вася. Калі ж не сустрэня...» Ён даў адрас на элеватарнай нумара. Не, ужо не помню, здаецца, 19. Мне пасля прыйшлося запамінаць многа розных нумароў і нейкі мудры пароль, які я таксама забылася. Нейкая прымаўка з рэлігійным сэнсам, здаецца. Яшчэ бацька сказаў: «Назад, дачка, гэтым шляхам не вяртайся. Выходь на Пушкінскую. У цябе ёсць пропуск. І зайдзі да Цішчанкаў». Старая занемагла і вельмі прасіла, каб ты зайшла. «Зайдзі абавязкова, так трэба». Бургамістарша сама мне званіла дні 3 назад, але мне было агідна ісці да гэтай звар'яцелай ад страху бабы, якая дзень і ноч малілася. Але калі бацька сказаў, што так трэба для канспірацыі, так мне здалося тады. Я гатова была пайсці хоць да самога д'ябла. Толькі пазней, вельмі позна я здагадалася, што мой добры, разумны, наіўны тата хацеў такім чынам уратаваць сваё адзінае дзіця. Увесь час яна расказвала роўна, ціха, амаль без інтанацый, без асаблівых жэстаў і мімікі, калі не лічыць вінаватых усмешак. А тут вусны яе па-дзіцячы скрывіліся і задрыжалі. 2 нашы афіцэры, якія дапытвалі мяне в 46-м, здзекаваліся, калі я шчыра расказала ім усё. Смяяліся, маргалі адзін аднаму. «Сіла, дзеўка, значыцца, правёўшы падпольшчыка, вы адразу ж пайшлі суцяшаць жонку гарадскога галавы». Хітрая казачка. Але пакіньце яе для дурняў. Мы чулі казкі не такія. Няшчасны мой бацька. А я дурная, якая была. Паверыла яму. Нават тады, калі ён пазваніў на кватэру Цішчанкам, пагаварыў спачатку з Алімпіядай Паўлаўнай, а пасля папрасіў, каб я паначавала там. У горадзе неспакойна, недалёка ад нашага дома толькі што стралялі. Заначуй, дзіця маё. Цалую цябе, Зосечка. Гэта былі яго апошнія словы. Ён не любіў залішніх пяшчот, сюсюкання, цалавання па тэлефоне. А тут вось так, як маленькай. І я, дурная, все адно ні пра што не здагадалася. Не магла быць побач з ім. Магчыма, ён адстрэльваўся, калі яны варваліся, і апошнюю кулю. Тата хаваў пісталет, хаваў нават ад мяне, але я ведала, што ён ёсць. Слухайце, а можа яго застрэліў Грот? Немца не было на пахаванні. Все знаёмыя былі, з гестапа былі адусюль, аднаго яго не было. А што Сажань, Соф'я Степановна?
Правялі вы яго? — спытаў Шыковіч, каб вярнуць яе да паслядоўнасці. А як жа? Мы выйшлі на Вішнёвы, цёмна было, ні агеньчыка, замаскіравана ўсё. Я пачула, што за намі нехта ідзе, мы пабеглі. На Клімаўскай нас сустрэў Вася. З'явіўся як з-пад зямлі, я сказала яму, што нехта ідзе. Ён адказаў, што гэта свае. З-пад палы бліснуў ліхтарыкам в адзін бок вуліцы, потым у другі. Яму адказалі адтуль і адтуль. Вось яны як ахоўвалі таго чалавека. Вася сказаў: «Ты, Зоська, герой!» і пацалаваў мяне ў шчаку. Мне стало сорамна, яшчэ сажань падумае, што. А я таго Васю, можа, якіх 5 разоў бачыла ўсяго. Мне тады зноў вельмі захацелася, каб на развітанне ён падзякаваў мне. Смешна цяпер. Ён не сказаў звычайнага дзякуй. Ён сціснуў маю руку і сказаў: «Всяго добрага табе, Зося, скончыцца вайна, сустрэнемся». Разбудзіла мяне бургамістарша рыданнем. Упала на калені перад маім ложкам: «Мужайся, дзетачка, Бог міласэрны». Ён усё бачыць. Партызаны. Ой, забілі твайго бацьку. Я не закрычала. Здаецца, нават не заплакала. В адзін міг я ўсё зразумела. У той міг я пасталела, можа, на 20 гадоў, шаптала сабе: мужнасць, толькі мужнасць. Прасіла Бога, у якога я не верыла, каб ён даў мне яе, гэтую мужнасць, каб я здолела ўсё перажыць і маўчаць, маўчаць, маўчаць. Ашалелая ад жаху баба угаворвала мяне ў тую ж хвіліну ўцячы з ёй на край свету, манастыр. Яна ведае такі манастыр. А то яны ўсіх нас заб'юць. Я маўчала. 2 агенты гестапа везлі мяне на рамізніку па горадзе. Выказвалі спачуванне. Я маўчала. Дадому мяне не павезлі. Бацька ляжаў ужо ў вестыбюлі гарадской управы. Калі толькі яны паспелі перавесці і ўбраць яго. Ён ляжаў у сваім вячэрнім гарнітуры, ў сародцы, якую я за дзень да таго памыла. Толькі гальштук чужы, бабачка. Тата ніколі не насіў бабачкі. Да вайны гэта было не модна, і мама, напэўна, першая пасмяялася б. На твары яго застыў спакой. Не было ні пячаці страху, ні пячаці пакут. Відаць, ён памёр адразу. Толькі чамусьці пасінела левая скроня. Я спытала ў начальніка паліцыі Магнатова, куды трапіла куля. Ён паціснуў плячамі. У сэрца. У самае сэрца, адказаў адзін з тых, што не адыходзілі ад мяне ні на крок. Бандыты стралялі ва ўпор. Да мяне падыходзіла вся здрадніцкая сволач, выказвала спачуванне. Раней яны здаваліся мне смешнымі і дурнымі, гэтыя людзі. У той дзень я адчула, што такое
нянавісць. О, як я іх ненавідзела! Мне хацелася пляваць на іх, біць па мордах. Але я маўчала. Я мусіла маўчаць. Калі з'явіўся фельдкамендант, пстрыкалі фотоапараты. Ён не падышоў да мяне. Спачуванне паднёс перакладчык. Мне запомніўся позірк афіцэра гестапаўца. Ён доўга сачыў за мной, і я чула гэты позірк, глянула на яго. Ой, якія ў яго былі вочы! Ён усё ведаў і смяяўся. Злосна, нахабна, пераможна, вочы яго смяяліся. Скажыце, навошта ім спатрэбілася гэтая камедыя з пахаваннем? Зося змоўкла і чакала адказу ад Шыковіча, на яго глядзела. Адказаў Яраш. Правакацыі былі розныя. У залежнасці ад фантазіі таго, хто іх арганізоўваў. Бругер быў з фантазіяй, я ведаю. У маі 43-го Бругера ўжо не было, удакладніў Шыковіч. Начальнікам гестапа быў Гільберт, штурмбанфюрер. Вы таксама былі ў падполлі? Здзівілася Зося. Не, я пішу кнігу, а таму мне трэба дакладна ўсё ведаць. Маша, выкарыстаўшы паўзу, прапанавала: я вам падам каву? Але, падтрымала Зося. Стамілася? Спытаў Яраш. Дай руку. Можа, ад таго, што ён нечакана сказаў ёй ты, яна зардзелася, засаромілася. Не. Антон Кузьміч падняўся з крэсла, палічыў пульс. Шыковіч убачыў, што доктар застаўся давольны яе пульсам. А Зося, як бы імкнучыся даказаць, што ёй гэта не цяжка, пачала расказваць далей, не зважаючы на тое, што Маша хадзіла, звенела шклянкамі. Я думала, што мне будзе ўсё адно, як пахаваюць, хто пахавае, што будуць гаварыць. Я ведала, што гэтым не скончыцца. І рыхтавалася, збірала сваю мужнасць. Але калі бацьку неслі на могілкі, я ўбачыла, як глядзяць людзі, рабочыя. Туды яму і дарога. Вось як яны глядзелі. Мне зрабілася балюча, страшэнна балюча і крыўдна. І страх апанаваў. Сэрцам я прачувала тое, што пасля здарылася. На могілках я страціла прытомнасць. Дні 3 ляжала ў Тішчэнкаў, знесіленая, прастуджаная, разбітая. З кватэры не выходзілі тыя двое, апекуны мае. Яны, Тішчэнка, вся зграя, дамагаліся, каб я падпісала пісьмо ў рэдакцыю, у якім гневна клейміла, як бандытаў партызан, што забілі майго бацьку, невіноўнага чалавека, лекара, які займаўся толькі тым, што пазбаўляў людзей ад цяжкіх хвароб. Чаму вы не хочаце падпісаць, панна Зося? Здзіўляліся яны. Яны заб'юць мяне? Мы вас схаваем у такім месцы, куды не дабярэцца ніводзін бандыт. Не бойцеся.
А Тішчанчыха шаптала: «Не падпісвай, заб'юць!» І ўсё ўгаворвала ўцячы разам з ёй у манастыр. Дурная! Яна не бачыла, як мяне ахоўвалі. Яны перавялі мяне ў іх нямецкі гатэль. Памясцілі з нейкай немкай. Па-расейску яна гаварыла дрэнна, але апрацоўвала мяне моцна. Нават пільнавала ўначы, што я кажу ў сне. Пасля нават адпусцілі дадому. Яны былі яшчэ ветлівыя. Не будзеце баяцца адна? Не буду. Спадзяваліся, што да мяне нехта прыйдзе. Можа, паспрабуе вывесці ў лес? У іх немало было клопату сцерагчы мяне. Але ніхто не прыходзіў, і хутка ім абрыдла гэта. Тыя ж два апекуны адвезлі мяне у гестапа. Спачатку допыт, колькі дзён пра адно і тое ж, хто прыходзіў да бацькі, з кім ён сустракаўся, як ён жыў і гэтак далей. На другі дзень тое ж самае ў іншым парадку, каб заблытаць. Потым вочныя стаўкі, каго я пазнаю з гэтых людзей. Прыводзілі чалавек 15. Я пазнала толькі адну жанчыну, сястру з дзіцячай бальніцы, але яна глянула на мяне вельмі варожа. І я не прызналася, што ведаю яе. Калі прывялі Васю, я не магла адмаўляць наша знаёмства. Сказала, што гэта шафёр бальнічнай машыны. Вася, збіты, сіні ўвесь, прыветліва кіўнуў галавой. Ён ухваліў маё прызнанне. «Ён часта прыязджаў да вас?» — спытаў следчы. «Не вельмі часта», — адказала я. «Чаму ў той дзень перад забойствам ён прыязджаў тройчы?» «Прывозіў бацьку, потым бульбу, мяшок. А яшчэ каго?» «3 мяшкі партызан!» — засмяяўся Вася. Гестапавец ударыў яго па твары. Я заплакала. Вася крыкнуў: «Нічога, Зоська, не гаруй! Мы яшчэ патанцуем на тваім вяселлі!» Я пачала пратэставаць. Чаму мяне трымаюць у гестапа? Завошта? Гэта бесчалавечна. Такое гора, мяне дапытваюць як злачынцу. Я буду скардзіцца. Тады з'явіўся той афіцэр, што глядзеў так на пахаванні. Яна не ведае, чаму яе трымаюць тут? Няшчасная дзяўчынка, кінуў ён па-нямецку. Потым сеў за стол, палажыў перад сабой пісталет, злосна сказаў цераз перакладчыка: «Даволі гэтай дурацкай камедыі. Ты добра ведаеш, чаму цябе трымаюць. Твой бацька быў звязаны з партызанамі, ты памагала яму. У вас хаваўся камісар, мы злавілі яго, ён вам усім прызнаўся». «Хто ж забіў майго бацьку?» Ён падскочыў. «Шкадую, што гэта зрабіў не я». «А хто?» «Яна што? Вырашыла дапытваць мяне?» — спытаў афіцэр у перакладчыка. Я сказала па-нямецку: «Я хочу знать, хто забойца майго бацькі. А камісара вы выдумалі, калі Грот, хірург шпіталя, і ёсць той камісар, тады так.
ён хаваўся ў нас. Ён наблізіўся да мяне, доўга і пранікліва глядзеў у твар, у вочы, потым расцёр у мяне на шчацэ запаленую цыгарету, працадзіў праз зубы: «Ух, якое салодай! Я распяў бы тебе, сучка, на крыжы! Але сёння мне не да цябе. Табой займуся я пасля. Падумай над сваім лёсам». І двойчы моцна ударыў па твары. На шчасце маё ці на няшчасце, гэты больш мной не займаўся. Дапытваў другі афіцэр. Я ўсё адмаўляла. Білі. Не моцна. Адзін раз толькі драўлянымі абцугамі ціснулі пальцы. Гэта балюча. Пальцы і цяпер баляць. Зося падняла левую руку, паварушыла пальцамі. «Што ж вы не сказалі мне?» — дакорліва паківаў галавой Яраш. «Яны баляць, калі ўспомню. А так нічога. У лагерах таксама білі бізунамі, гумавымі палкамі. Мяне нядоўга трымалі ў турме. Тыдні 2. А потым лагер пад Баранавічамі. Потым майданак. Пасля я ўжо нават не помню іх усіх лагераў, якіх была. Мяне чамусьці часта пераводзілі. Апошні жаночы лагер пад Гісенам. Нас вызвалілі амерыканцы. Вельмі можа быць, што яна ўсё-такі стамілася, а таму спяшалася як можна хутчэй скончыць свой расказ. Маша гэта адчула першай і шумна пляснула ў далоні, як бы ставячы кропку. «Таварышы, астывае кава». Завод абавязаўся выканаць 10-месячны план да адкрыцця з'езда. Цэхі, змены, брыгады неслі перадз'ездаўскую вахту. Знешне як бы нічого не змянілася, хіба толькі абнавіліся лозунгі і заклікі. І больш іх стала ўсюды, на прахадной, у заводскім двары, у цэхах, у сталоўцы, у канторы. Але нават Славік з яго 2-месячным стажам адчуў новы рытм у рабоце. Менавіта рытм, бо раней нямала было і аўралаў. Добрыя і шчырыя працаўнікі мусілі часам прастойваць, праз тое, што недзе нехта нешта не дарабляў. Ці забеспячэнцы, ці транспартнікі, канструктары, ці ліцейшчыкі, механікі, ці планавікі. Зборшчыкам, якія па сутнасці завяршалі працэс вырабу станка, гэтае нешта недзе больш, чым каму давалася ў знакі. Славік неаднойчы ўжо чуў, як хлопцы з яго брыгады скланялі механікаў, а тыя, ў сваю чаргу, валілі віну на каго-небудзь другога. Але вось ужо колькі дзён усё ідзе як па масле, без запіначкі. Хлопцы працавалі з вясёлым уздымам. Гэты уздым захапіў і Славіка. Яго менш вучылі, больш даручалі работу, якую ён мог ужо выконваць самастойна. Гэта яму падабалася, і ён рабіў даволі старанна. Работа зборшчыка такіх унікальных, несерыйных станкоў тым і цікавая, што яна рэдка паўтараецца, што кожны дзень і кожную гадзіну прыходзіцца рабіць нешта новае.
Славік заўсёды ставіўся скептычна да розных лозунгаў і заклікаў. А цяпер хадзіў і уважліва перачытваў цытаты з праекта праграмы, як бы хочучы знайсці тыя словы, якія прымусілі ўсіх ад вахтёра да галыгі вось так працаваць па-новаму. Нават у сталоўцы сталі лепш карміць. Славік неяк сказаў у часе абеду сваім хлопцам: «Архімеды, растлумачце мне, чаму у вас не могуць увесь час вось так працаваць, роўна, рытмічна, каб не псаваць людзям нерваў». «Пачынае думаць, хлопчык», — кінуў Костя, калі Славік, выслухаўшы супярэчлівыя адказы, пайшоў у буфет купляць папяросы. «Толькі всё яго вось так». Хода дастаў правай рукой цераз галаву сваё левае вуха. Генрых далікатна двума пальцамі паправіў пазалочаныя акуляры, хмыкнуў: «Але ж і артадокс ты, Іван! Быць бы табе прафсаюзным лідарам, бо ад усяго складанага ты ўмееш адмахнуцца». А Славік задаў пытанне, на якое не так проста адказаць. Адзін дурань можа спытаць такое, што не адкажуць 100 разумных. Але няхай яны паварушаць мазгамі, разумныя. Нечакана і чамусьці злосна сказаў Тарас. А то ў нас сапраўды некаторыя толькі перад святамі запускаюць вось гэтую кібернетычную машыну. Ён пастукаў пальцам па лбе на поўны ход. Ходас не адразу зразумеў, каго падтрымлівае брыгадзір, а Генрых пускаў з акуляраў вясёлых зайчыкаў на твары сяброў. Прычына рытмічнай работы завода 1244,6. Каб мы з табой, Іван, іх выявілі, раскрылі і апісалі, нам можна было прысвойваць дактароў навук. У тым і бяда, што мы іх не выяўляем, сказаў Тарас. Ну, давайте зробім пачатак. Костя любіў выказваць самыя нечаканыя прапановы і сам жартаваў з гэтага. Сотні хоць адна ды будзе разумная. А каб не выяўляць усіх 1200 генрыхавых прычын, выявім адну. Чаму цяпер усё пайшло нармальна? Вахта, коротка і вычарпальна растлумачыў Васіль Лапатін, вымакваючы хлебам рэшткі соусу на талерцы. А Костя мае зерне. Адно. Я маю мяшок. Не блазнуй. Ён у Славіка вучыцца. Я ў тым сэнсе Тарас звяртаўся да Генрыха. Ён быў у іх галоўны тэарэтык, што прычыны арытмічнай работы, можа, яны выяўляюцца. А калі работа наладзіцца так, як у нас цяпер, всялякі аналіз кончаецца. Пачынаем славасловіць, раздаваць прэміі. Любім ура крычаць, азваўся Славік, пачуўшы апошнія Тарасавы словы. Кінуў на стол пачак папярос. У нас не паляць, прачытаў шыльдачку на сцяне і чыркнуў запалку. Ура вядзе на штурм, сказаў Лапатін, адстаўляючы нарэшце талерку. Не, Вера смачней гатуе. Таму, відаць, і крычым, што часта прыходзіцца штурмаваць, засмяяўся Генрых. Вера гатуе смачней? Усумнеўся Костя, гарэзліва падміргнуўшы Генрыху.
Той прыняў эстафету, сказаў сур'ёзна, амаль трагічным голасам звяртаючыся да Тараса: «Няшчасная, я ёй не зайздрошчу». Лапатін, які не адчуваў гумару гэтак жа тонка, здзівіўся: «Каму? Веры? Чаму? Паспрабуй нагатаваць на такога абжору!» — бліснуў зубамі Костя. «Ой, ну і пустабрэхі! Трэба будзе пагаварыць на парткаме». Славіку падабалася, што ў брыгадзе ўмеюць і пажартаваць, і пагаварыць сур'ёзна, глыбока, і пераходы гэтыя ад жарту да сур'ёзнага і наадварот заўсёды нечаканыя, раптоўныя. Увогуле, яму ўсё больш і больш падабаліся хлопцы. Нават з Ходасам стала менш сутычак. Вось толькі з Тарасам. На другі дзень пасля дуэлі ён не пайшоў на работу. З такім вокам сорамна было на вуліцу высунуцца, не толькі на завод. Всю раніцу сварыўся з Ірай, якая даволі-такі злосна кпіла з яго ліхтара, не верачы, што ён зваліўся з матацыкла. Пайшла Іра ў інстытут, шукаў, куды маці схавала каньяк. Перавярнуўся ў кватэру. Шуфлядзе Ірынага стола пад старымі канспектамі знайшоў яе дзённік. З цікавасцю чытаў. Дзяўчына пісала пра сваё каханне, пра сваё жаданне адкрыцца яму і пра сваю боязь і сарамлівасць зрабіць гэта першай. Славік доўга не мог уцяміць, хто ён. Займеннікі, што замянялі яго імя, Іра пісала з вялікай літары. «Звяртаецца як да Бога!» — смяяўся Славік, паціраючы рукі і калені ад злараднасці. «Вось цяпер ён жыцця не дасць сваёй дарагой сястрыцы. Не, ён прымусіць яе служыць, як вернага сабачку. Калі яна не хоча, каб ён выдаў яе тайну. Каб толькі яшчэ расшыфраваць імя яго». Нарэшце ён дайшоў да апісання таго дня, калі ўся брыгада і Маша абедалі на дачы. Іра больш не хавала яго імя. Адкрыццё ашаламіла Славіка. Знікла жаданне помсціць сястры, кпіць з яе. Наадварот, стала шкада дзяўчыну. Уразіла Ірыніна празорлівасць. Так, я адразу адчула ў гэтай рудой саперніцу. Маё няшчаснае каханне. Ты яшчэ не засвяцілася для яго і для ўсіх, а на цябе ўжо насоўваецца хмара. Не, ён Славік. Помсціць яму за сябе, за сястру. Але прачытаўшы, ужо без асаблівай цікавасці яшчэ пару старонак дзённіка, ён разважаў інакш. А можа, лепш зрабіць так, каб Ірына адкрылася яму, памагчы ёй? Тады можа здарыцца, што ён адмовіцца ад Машы. Славік лаяў сястру. Овечка! До 22 год дажыла, інстытут канчае, а паводзіць сябе як семікласніца, уздыхае, дзённічак піша. Ой, дурніца! Узлаваўшыся, шыбануў тоўсты сшытак на ложак, але праз хвіліну з пэўнай павагай палажыў дзённік назад у шуфляду. Всё пераблыталася. Сам чорт
нагу зломіць. А стары конь скардзіцца, што няма цікавых сюжэтаў. Залез у нейкія архівы і ні храна не хоча, но не бачыць вакол сябе нічога. А тут такія трыкутнічкі будуюцца, пра любоў трэба пісаць, стары, калі хочаш, каб цябе чыталі. Параіў бацьку. Дакараў маці. А гэтая маралістка, як гусыня, толькі асцерагае, каб лішняе з'елі дзеткі і лішняе не выпілі. Жратвы поўны халадзільніка, но каб хоць на кампрэс дзе стаяла, дык не. І куды яна дзявала каньяк? Няўжо выліла, а? Бутэлькі ж няма? Злаваўся ён, не перастаючы шукаць. Урэшце Славік зразумеў, што ўсё гэта пошукі каньяку, выпіваць яму зусім не хацелася, развагі пра бацьку і маці, пра Ірына каханне, нешто іншае, як безнадзейная спроба адвесці думкі ад галоўнага. Што робіцца ў брыгадзе? Не прызнаючыся сам сабе, ён пакутаваў ад думкі, што Тарас усё раскажа, і абураныя хлопцы выганяць яго. Са здзіўленнем ён упершыню адчуў, што яму шкада пакідаць брыгаду. Куды ён пойдзе ад іх? Калі пад вечар да яго заглянулі Косця і Генрых, Славік спалохаўся, што яны хочуць, што прынеслі. А калі хлопцы шчыра па-сяброўску прывіталіся, і Генрых сказаў: «Ну, як? Косці цэлыя? Чорт вас нёс на гэтым матацыкле, а? Маглі ж на смерць разбіцца!» Славік траха не падскочыў ад радасці. Асабліва яго здзівіла і рассмяшыла, што яны аднолькава хлусяць. Ён таксама плёў шафёру, які падвозіў яго да горада, пасля сястры і бацьку, што упаў з матацыкла. Тое, што Іра і бацька, прыехаўшы з дачы, нічога не ведаюць, супакоіла яго яшчэ раніцай. Значыцца, Тарас расказаў адной маці. Ну, маці можна, у яе даволі педагагічнай тактоўнасці. Даведаўшыся, як растлумачыў свае сінякі Тарас, Славік адчуў да яго павагу і падумаў: гэта па-мужчынску. Ой, каб ён ведаў, што гісторыю з матацыклам выдумалі калектыўна, брыгадай. Спачатку Тарас растлумачыў хлопцам пра свой сіняк проста. Ударыў адзін п'яны дурань. Але ўсё расказаў Косцю. Была ў гэтага смяшлівага рамантыка дзівосная прыцягальная сіла. Все яму давяралі свае самыя таемныя сакрэты і думкі. Костя сказаў, што сітуацыя даволі сур'ёзная, а таму варта і абмеркаваць у брыгадзе. Пасля змены у тым жа пакоі інтэрната за зачыненымі дзвярамі ішла гарачая размова. Ходас даказваў, што Славіка трэба гнаць прэч, пакуль ён не зганьбіў брыгады. Генрыху гісторыя з дуэллю здавалася надзвычай вясёлай. Ён жартаваў: «Ты ведаеш, я ўвесь час мару, каб хто-небудзь другі закахаўся ў Зою. Выклікаў бы саперніка на дуэль, паказаў бы сваё рыцарства». Вася прызнаўся, што ён таксама заехаў аднаму па мордзе, калі той пачаў занадта завіхацца каля Веры. Жах, ой, жах!
хапаўся за вушы Костя. Усе вы, выходзіць, з радзімымі плямамі, а? Плямамі праклятага капіталізму. Івана салам не кармі, дай залезці на высокую трыбуну. Славалюбства! Васіль боится ўласнай жонкі. Боязлівасць. Брыгадзір наш, замест таго, каб правесці выхаваўчую работу, выбівае вучню сківіцу. Адзін я, балбатун ты. Самае шкоднае, Загана, ты любую справу утопіш у словах. Кажы сваю прапанову. Статус-кво. Усе застаюцца, як у Берліне да заключэння мірнага дагавору. Вы ўпалі з таго матацыкла, на якім я ўчора ездзіў да бацькоў. Усіх рассмяшыла Косцева прапанова. З ёй пагадзіліся, паспрачаліся аб другім. Лапатін прапанаваў, каб Тарас аб'явіў Машы байкот. Няхай не водзіць адразу двух. Тарас пачырванеў, разгубіўся. Костя сказаў, што такія пытанні нельга вырашаць калектыўна. Дамаўляліся, што ў нас не будзе тайны адзін ад аднаго, сказаў прасталінейны Ходас. Я не раблю тайны з таго, што Маша падабаецца мне, адказаў Тарас. Але, падхапіў Костя, это не значыць, што ён павінен дакладваць нам, пра што гаварыў з дзяўчынай. Так можна дайсці да таго, што патрабаваць у Васіля справаздачы, пра што ён шаптаўся ўначы з жонкай. Это будзе ўжо не дружба, а гвалт, прымус. Можна ўзненавідзець адзін аднаго. Тады як зразумець, што Шыковіч працуе ў брыгадзе, а жыве як воўк, і ўчынкі воўчыя, а мы гуляем у хованкі. Я супраць любога індывідуалізму. Ходас ніколі не ўмеў так ясна аргументаваць свае думкі, як гэта рабіў Костя. Гаварыў траханя лозунгамі і ў сваёй упартасці часта быў непаслядоўны. Нікога нельга абавязаць быць шчырым і адкрытым, падсумаваў Тарас. Славік павінен паверыць у нашу шчырасць. Ён сказаў гэта і спалохаўся, а як яму, брыгадзіру, праявіць сваю шчырасць пасля таго, што здарылася. Славік таксама ішоў на працу са страхам, як яны сустрэнуцца. Не, нічога. Працягнулі рукі адзін аднаму, усміхнуліся. Знешне, як быццам нічого не змянілася, знешне. А што рабілася ў кожнага ў душы? Тарас стараўся перамагчы сваю непрыязнасць, але пакутаваў ад рэўнасці. Яму здавалася, што Маша сустракаецца з ім рэдка, неахвотна і сумуе, калі яны ходзяць па асенніх вуліцах. Яму рабілася таксама сумна. Ён падазраваў, што яна не перастае сустракацца са Славікам, хоць яна запэўнівала, што пасля таго ні разу не бачыла маладога Шыковіча. Але Тарасу ўспаміналася, як весела і легкадумна яна смяялася, калі ён расказваў ёй, што ў іх адбылося. Безумоўна, ёй падабаецца вось такі вясёлы, бесклапотны рызыкант і пазёр. То няхай бы сказала. Тарасу да болі было крыўдна, чаму яна, якая здалася яму такой разумнай, не хоча быць з ім да канца шчырай.
Калі ў яе сэрцы няма кахання, ён згоден застацца добрым сябрам, абы была шчырасць. А Маша не хлусіла. Славік званіў ёй, дамагаўся спаткання. Яна са смехам адказала, што баіцца яго, яшчэ застрэліш. Рэўнасць яго патухла разам з ліхтаром пад вокам. Але такі яе адказ моцна закрануў самалюбства. А, сабака, расказаў. От чакай жа, зноў злаваўся ён на Тараса, не верыў яго добразычлівасці, ставіўся з падазронасцю, чапляўся без усялякай прычыны. Ты чаму глядзіш на мяне так? Спытаў ён аднойчы ў Тараса, калі яны выпадкова апынуліся ў цесным праходзе паміж станкамі волатамі. Вось тут бы ім і пагутарыць па шчырасці. Дык не, у кожнага гонар. А як? Я гляджу на цябе. Як? Як воўк на авечку. З такім замілаваннем. Хачу з'есці. Паломіш зубы. Турны ты, Слава. Ты вельмі разумны. Над іх галовамі з грукатам прайшоў кран, Славік падскочыў, схапіўся за круг і ўскочыў на станок. Ніна спыніла кран, высунулася з будкі, махала кулаком. Славік пасылаў ёй паветраныя пацалункі. За такую хлапчуковую выхадку трэба добра прабраць. А ён, брыгадзір, не можа сварыцца, каб не ўскладняць адносіны. Тарас упершыню падумаў, што, відаць, Ходас мае рацыю. Такога не перавыхаваеш. Можа, ўсё было б добра, каб не яна, Маша. Стала яна паміж імі. Нінка спусцілася са сваёй будкі, закрычала на ўвесь цэх: «Калі вы камуністычная брыгада, дык і паводзьце сябе па-камуністычнаму. Я праз дурняў у турму не хачу садзіцца». На гэты раз Костя і Генрых, якія добраахвотна шэфствавалі над Славікам, добра такі намылілі карак яму. А на другі дзень Славік запрасіў Нінку у кіно. Яна доўга вагалася, але яе ніхто яшчэ з хлопцаў ніколі не запрашаў. І яна не ўтрымалася ад такой спакусы. Хіба мала пішацца ў кніжках, паказваецца ў кіно, што любоў пачынаецца са сваркі. Канец верасня выдаўся на дзіва цёплы. Здавалася, вярнулася лета, сапраўднае, не бабіна. Зацвіталі вішні, у лесе быў небывалы ўраджай грыбоў. Гараджане хлынулі ў лясы, перапаўняліся аўтобусы, рабочыя цягнікі. Пачалася проста такі грыбная ліхаманка. Хто збярэ больш і лепшыя. Але калі многія выязджалі толькі таму, што было чым пажывіцца, то такому старому палымянаму грыбніку, як Яраш, гэта прыносіла сапраўдную асалоду, шчасце, лепшы адпачынак. Выкарыстоўваючы Шыковічаву машыну, ён выязджаў у лес двойчы на дзень, на досвідку да работы і адвячоркам пасля работы. Звычайна стрыманы ва ўсім, што датычылася яго асабіста. Тут ён
З хлапчуковай радасцю хваліўся ў бальніцы персаналу і нават хворым сваімі грыбнымі зборамі. У яго пыталіся ў калідоры, як толькі ён з'яўляўся акуратна без 10:09, свежы, помаладзелы, прапахлы хвояй і грыбамі. Колькі сёння, Антон Кузьміч? 123. Ды каб вы пабачылі, якія! І пачынаў распісваць, як сядзела сям'я грыбоў. 27 штук вакол аднаго маладога дубка. Небывалая з'ява. Варта напісаць у аганёк. І тут жа лаяў браканьераў, якія вырываюць грыб з коранем. Напісаў нават у газету, як трэба збіраць грыбы. Лаяў газету, якая выкінула з яго допісу расказ аб нараджэнні і жыцці грыба і пакінула адны голыя парады. Траха не біўся ж з Шыковічам, які сядзеў на дачы цэлымі днямі, пісаў. Навокал дома, пад самым ганкам, растуць грыбы. А не выцягнеш яго, не выйдзе, ну. Пакуль выканае норму, якую сам сабе ўстанавіў, зварыць абед, глядзі, і вечар. Галава дубовая, куды ты спяшаешся? Ну, хто цябе гоніць у шыю? Хопіць у цябе часу, а грыбы 1 тыдзень, і не будзе іх. Які ты да д'ябла пісьменнік, калі не адчуваеш такога хараства? О, ты не ведаеш, які я грыбнік. Але мне здорова працуецца ў гэтыя дні. Пахаладае, зноў будзе крызіс, ведаю. Прыходзіцца выбіраць. І, пахадзіўшы з сябрам гадзінку, Кірыла кідаўся да рабочага стала. Аднойчы, калі Яраш у перадаперацыйнай расказваў пра сваю чарговую грыбную ўдачу, Маша попросила: «Антон Кузьмич, возьмите нас с Зосей як-небудзь». Узять Зосю? Цудоўная думка. Ён жа думаў пра гэта сам раней. Трэба паназіраць, як паводзіць сябе адрамантаванае сэрца ў розных умовах. Да таго ж Зося, напэўна, даўно не бачыла лесу. Чаму не даць ёй гэтую маленькую радасць? У жыцці ў яе так мала было радасці. Але тут жа мільганула думка пра жонку. Даведаецца, зноў будуць непрыемнасці. Узяць яе з сабой? З-за гордасці не паедзе. А ўсё адно будзе хвалявацца, перажываць, падазраваць. Не, лепш няхай не ведае. Яму стала сорамна ад сваіх ваганняў. І ён сказаў Маше: «Ну што ж, давайте поедем. Сёння ж». Зося села побач з Антоном Кузьмічом на пярэднім сядзенні, у новай сукенцы, якую ёй пашыла Маша, у шарсцяным світары гарчычнага колеру, са сваёй адмысловай двух'яруснай прычоскай, таксама Машына фантазія. Яна мела даволі прывабны выгляд. А Маша зусім выглядала элегантна, вузкія штаны, клетчастая куртка. Едучы па горадзе, Яраш падумаў з невясёлай іроніяй: «Не дай Божа убачыць Галіна, загінуў ты, Антон». Зося сустрэла прапанову аб паездцы з ціхім, але прыкметна радасным энтузіязмам. А пры выездзе з горада яе пачало ліхаманіць ад хвалявання. Не, гэта быў не страх, нешта іншае. Імчала машына, свістаў вецер, і ёй здавалася, што яна вось-вось узнімецца, паляціць.
паляціць у дзівосны край, дзе здарыцца нешта незвычайнае, што яшчэ раз зменіць яе жыццё. Але ёй было хораша, лёгка, і яна не хацела больш ніякіх змен. Ад гэтага ці яшчэ ад чагосьці яе апанавала хваляванне. Дробна задрыжалі плечы, яна сцялася, уціснулася ў сядзенне. «Зося, табе холодна?» — спытала Маша, якая сядзела за яе спиной. «На мою куртку». «Не, нічога, гэта так». «Зачынім шкло», — сказаў Яраш, круцячы ручку. «Прастудзіцца вам нельга, ні ў якім разе. Мне не холодна, я просто хвалююся». «Чаму?» «Не ведаю». Што ж урэшце не так ужо цяжка зразумець душэўны стан чалавека, які вярнуўся да жыцця і ўпершыню пасля такой хваробы і аперацыі выязджае за горад у лес. Яраш пажартаваў: «Бачыце, ехаць па грыбы таксама трэба мужнасць». Далёка ў глыбіні бароў яны не паехалі. Прыехалі да іх дачы, паставілі машыну. Шыковіча не было. Відаць, все-таки выбраўся ў лес. Маша, в якой з грыбамі звязаны і радасныя і горкія ўспаміны. У першыя пасляваенныя гады грыбамі і за грыбы яна карміла ўсю сям'ю. Адразу ж кінулася ў лес, як у вір. Яна не ўмела шукаць так павольна і разважліва, як Яраш. У кожнага грыбніка свой стыль і метад. Праворная, хутка, яна шнырыла пад кожным кустом і дрэвам, кружыла, рабіла петлі, хутка траціла ўсялякі кірунак і часта блудзіла. Яраш не любіў гэтак петляць. Ён хадзіў амаль проста, але ў яго было незвычайнае чуццё, дзе ў гэты дзень мог вырасці баравік. Ён ішоў на грыб ці грыбную сям'ю, як на радыёпеленг. «Заглянем мы вось сюды, пад нашы дубы», — сказаў ён Зосі, як толькі яны адышлі ад дачы ў лес. Яна зразумела яго словы, як запрашэнне хадзіць за ім. Сапраўды, Яраш хацеў, каб яна была побач. Яна ішла крокаў за 10 ад яго, каля самага вогнішча, дзе яны палілі ўсё лета касцёр. На сцежцы пад дубам Яраш убачыў першы баравік. Невопытны грыбнік ніколі не падумаў бы, што ён мог вырасці ў такім вытаптаным месцы. Баравік быў на дзіва прыгожы, як знарок вырашчаны на паказ. На тоўстым белым корані крамяная, цяжкая на выгляд шляпка. Светлая бурштынавасць, што выцякала з-пад нізу, залаціла кромку, паступова цямнела і пераходзіла ў масляністы цёмна-карычневы колер. Толькі цераз самую макаўку праходзіла тоненькая пераламаная светлая палоска, мабыць, ляжала галінка. Яраш спыніўся за 2 крокі з выглядам чарадзея. Моўчкі пальцам паклікаў Зосю, сказаў: «Вось ён, бачыце?» Яна ўгледзела, здзівілася. «Ой!» і попрасіла, як маленькая: «Дайце я». «Толькі чур падразаць», — папярэдзіў ён. Яна прысела, асцярожна падрэзала, падняла яго і, любуючыся, засмяялася, ціха і радасна, зусім як дзіця.
І Ярашу таксама зрабілася надзвычай хораша ад гэтай яе маленькай радасці. Ён азірнуўся навокал і адразу ўбачыў другі грыб, нахіліўся, падрэзаў, а во яшчэ адзін. Трэці, дык быццам сам падскочыў пад руку, а во яшчэ. Ах! Ужо зайздрасна ахнула Зося, яшчэ больш узрадавалася, калі нарэшце сама угледзела грыб. Падняла яго, показала. Глядзіце, які, як хлопчык. Сапраўды, баравічок быў маленькі і вясёлы, падобны на таго малога гарэзу, у якога заўсёды кепка ссунута на бок. Як хлопчык. Гэтыя словы запалі Ярашу ў памяць, і ён падумаў аб тым, што акрамя ўсяго іншага, гэтая немаладая ўжо жанчына не ведала радасці мацярынства. Трэба будзе пазней паказаць яе Левіну і Шувалавай. Яго калегі, лепшыя ў горадзе тэрапеўт, спецыяліст па сэрцу і гінеколог. Няхай скажуць, можна ёй радзіць. Ён падумаў гэта з бацькоўскім клопатам, як пра дарослую дачку, і даў ёй, як малой, як часта даваў Наташы, калі браў яе сабою ў лес, адной вытаптаць пятачок, на якім нарадзілася грыбная сям'я. Зося ўзяла яшчэ 3 ці 4 грыбы, далей Яраш, верны свайму метаду, рушыў проста, затрымліваючыся толькі ў тых мясцінах, дзе нейкая асаблівая інтуіцыя падказвала, тут будуць грыбы. І амаль не памыляўся. Зося ішла збоку за колькі крокаў, здаралася чамусьці так, што ёй усё часцей і часцей пачалі трапляць грыбы. Бадай больш, чым яму, Ярашу, ён пажартаваў. Дык вы грыбнічка? Недзе далёка ззаду гукнула Маша. Яраш пачакаў, што адкажа Зося. Яна не адказвала. Ён адгукнуўся жартаўліва, пісклявым жаночым голасам. Маша, не пазнаўшы, пачала клікаць настойліва. Ося! Тон міч! Яраш гукнуў сваім сапраўдным голасам, і дзяўчына змоўкла. Яны ішлі па прачышчаным бары. Месца тут уздоўж лугу узгоркавае. Магчыма, некалі ў дагістарычны перыяд у 100 разоў больш магутная рака намыла гэтыя высокія пясчаныя дзюны, на якіх пасля разумныя людзі пасадзілі лес. На грэбнях узгоркаў раслі адны сосны, не дужа старыя, роўныя, высокія, чыстыя, красуні адна в адну. Адвячоркавае сонца залаціла іх медныя ствалы, лёгкі вецер гойдаў гнуткія верхавіны, за якія, здавалася, чапляліся лёгкія хмары, што плылі на ўсход ад сонца насустрач ночы. На зямлі, укрытай сухой гліцай, ляжалі дзівосныя карункі святла і ценяў, а ў нізінах побач з соснамі раслі дубы. Зрэдку бярозы, яны згушчалі лес, і на зямлі ляжаў густы цень. Але пад дубамі часцей трапляліся грыбы. Можа, на нейкі час Яраш забыўся на здароўе свае напарніцы і ішоў залішне хутка. Ап'янелая ад хвойнага і грыбнога водару, ад сонца і шчасця, Зося раптам спынілася, паставіла на зямлю торбачку і прытулілася спіною да сасны. Антон Кузьміч занепакоіўся.
Можа, ёй блага, але яна заплюшчыла вочы і засмяялася, разводзячы вакол сябе рукамі. Грыбоў! Ой, колькі грыбоў! Гэты яе зусім дзіцячы смех, уяўленне і радасць, відаць, і сталі прычынай таго нечаканага ўчынку, які зрабіў Яраш. Ці, можа, яго ўласная радасць і залішняя дужасць? Яны стаялі перад самым крутым узгоркам. Сосны, агаляючы свае фантастычныя карэнні, здавалася, лезлі на самае неба. Можна было павярнуць назад, можна было абысці па нізіне, але Ярашу хацелася прабрацца напрасцяг, узлезці на гэтую лясную гару. Але ж не даваць такую нагрузку яе сэрцу. Я ўзнясу вас туды, а назад мы пойдзем па лузе. Не паспела яна запярэчыць, як ён, ускінуўшы яе сумку у свой вялікі кош, лёгка, як колькі год назад, малую Наташку, падхапіў яе на рукі. Яна войкнула, устрапянулася, але не вырвалася, прыціхла. З'явілася пачуццё, якога яна не ведала. Яшчэ адна тайна жыцця, якая адкрывалася ёй. Ніколі не трымаў яе вось так мужчына, здаровую і шчаслівую. Зрабілася да неверагоднасці хораша і страшна. Боже мой, оказывается, жанчыны, сёстры яе маюць яшчэ і такое шчасце, блізасць любага, дарагога мужчыны. А яна не мела гэтага і наўрад ці будзе мець. Навошта ён робіць гэта? Навошта абуджае у яе гэтае пачуццё? Каб даць замест старых фізічных новыя душэўныя пакуты, магчыма, не менш цяжкія? Яна думала пра гэта, і аднак не рабіла спробы вырвацца. Яна раптам пачула яго сэрца і стаілася. Слухала яго ўсё часцейшыя, гучнейшыя ўдары. Ён узыходзіў лёгка і хутка. Яна адкінула галаву і ўбачыла, што верхавіны сосен кружацца, і воблачка кружыць на адным месцы. А можа, гэта закружылася ў яе галава? Доктар Яраш ведаў усе таямніцы чалавечага цела, да і душы таксама. Яму здавалася, што для яго ўжо няма ніякіх тайн і загадак. Ён узяў Зосю, як санітар бярэ хворую, як лекар. Ён клапаціўся пра яе сэрца, якое бачыў, трымаў на сваёй далоні. Яму было абсалютна ўсё адно, мужчына гэта ці жанчына. Але нечакана. І ў яго з'явілася загадкавае пачуццё, незнаёмае, невыразнае, дзіўнае. Нешта як бы схвалявала яго, і сэрца забілася не так, як ён ведаў, павінна было біцца пры такім пад'ёме, з такім цяжарам. Выдатны спартсмен, ён вельмі добра ведаў сваё сэрца, дакладна ўмеў разлічыць нагрузку яго. Што ж гэта яно выходзіць з-пад улады? Пачынае
грукатня так, як яму належыць. Старею, падумаў ён і асцярожна пусціў Зосю на зямлю. Каля дачы стаяла санітарная машына. Яраш з трывогай падумаў, няўжо ў бальніцы што здарылася. Закрочыў шпарчэй, але хутка ўбачыў, што на лавацы сядзяць Шыковіч, Гаецкая і незнаёмая жанчына. Пачуў вясёлы смех Гаецкай, спахмурнеў. Не хапала яшчэ яе тут. Зося адчула, як нечакана змяніўся яго настрой. Зразумела, што яму не спадабаліся гэтыя нечаканыя госці, спытала: «Хто гэта?» «Галоўны лекар трэцяй бальніцы, у якой ты ляжала». Напомніла гэтую прыгожую поўную жанчыну, якая часам абыходзіла палаты і рабіла разнос сёстрам і санітаркам. Настрой Яраша як бы перадаваўся ёй. Зося адчула сябе няёмка, быццам у нечым была вінаватая. Яраш сказаў: «Дурная баба і подлая». Гэта яшчэ больш збянтэжыла Зосю, быццам ёй даверылі тайну, ведаць якую зусім не трэба, нават небяспечна. Угледзеўшы Яраша і Зосю, Тамара Александровна паднялася, пайшла насустрач, прыветліва махаючы касынкай. «З уловам, Антон Кузьміч!» – праспявала яна. «Я не ведаю, як кажуць, Шыковіч. Як віншуюць грыбавікоў? Са зборам, з падборам, з уловам?» Смяяліся яе сакавітыя вусны, выпешчаныя шчокі. То з'яўляліся, то знікалі сімпатычныя ямачкі на іх. А вочы холодныя, злосныя, разглядалі Зосю. І так нахабна, бесцырымонна, што Зосе здалося, раздзяваюць. І яна зусім разгубленая, спалоханая і абураная, не пазнаёміўшыся, не прывітаўшыся, амаль у подбег кінулася да Машы, якая сядзела на ганку і перабірала грыбы. «Глядзі, колькі я знайшла баравікоў. А ты? О, з табой ні ў чым нельга зраўняцца». «Твая пацыентка?» – спытала Гаецкая ў Яраша. Гэта можна спытаць па-чалавечаму, прафесійна, як лекар у лекара. Яна хацела зрабіць выгляд, што пытае іменно так, але Яраш бачыў, як яна працягвае глядзець у спіну Зосі і адчуў, што пачынае закіпаць. Ён сам баяўся свайго гневу, бо ведаў, што сарвацца яму, ды яшчэ перад жанчынамі, нельга, непрыстойна. Гаецкая працягнула яму руку, падвяла да лавачкі, пазнаёміла са сваёй сяброўкай. Гаварылі нейкія пустыя словы, смяяліся. «Гаспадары, запрашайце ў хату. Трэба ж абмыць вашы новыя вуглы», – сказала Тамара Александровна. Шыковіч сумеўся, паглядзеў на свайго хмурага сябра, можа ён што прапануе, і з жалем уздыхнуў. «Калі я працую, у мяне сухі закон. І каб быць далей ад спакусы». Гаецкая зразумела: «А мы ў лес ездзім са сваім віном». «О, тады іншая справа, калі ласка, прашу». Галантна пакланіўся Кірыла, паказваючы на сваю палавіну дачы. Яраш падумаў, што Зося не сядзе за адзін стол з гэтай жанчынай. Ды і не жадае, каб яны сядзелі разам. Ды і ўвогуле не хапала яму яшчэ піць віно з Гаецкай у лесе на дачы. Ён сказаў, як адсек: «Мяне чакаюць дома».
У Антона Кузьміча раўнівая жонка, як бы ў жарт сказала Тамара Александровна, але знарок так, каб пачулі Зося і Маша. Нічога не адказаўшы, не развітаўшыся, Яраш рушыў да Масквіча, завёў, рыўком пад'ехаў пад самы ганак, узняўшы пыл, быццам стварыўшы дымавую заслону. Зося першая хутенька ўскочыла на задняе сядзенне. З ветлівасці Яраш махнуў доктаркам рукой. Спытаў Кірыл: «Што перадаць тваім?» «Привязі заўтра масла і хлеба». Гаецкая, закусіўшы губу, злосна прыжмурыўшыся, доўга глядзела ўслед сіняму Масквічу. Не сяброўка спытала: «Ён заўсёды такі нелюдзімы?» «Бывае горшы», адказаў Шыковіч. Цяпер і ён узлаваўся на няпрошаных гасцей, чорт іх прынёс. Каб не яны, яму, напэўна, удалося б угаварыць Антона пасядзець гадзінку. Маша засмажыла б грыбы, і яны разам павячэралі б і хораша пагутарылі б. Ён прачытаў бы ім раздзел, расказ Зосі. Што-нішто трэба ўдакладніць, а сядзець з гэтымі чужымі бабамі. Ай, мала цікавасці і ніякай карысці для яго працы. Тамара Александровна спачатку збянтэжылася, калі яе всемагутная разведка ўстанавіла, хто тая жанчына, якую яна сустрэла з Ярашам каля дачы. Але разважыўшы, узрадавалася. Гэта яшчэ лепш. Бо акрамя ўсяго іншага, на галаву чалавека, які зрабіўся цяпер ёй ненавісны, падае яшчэ адзін цяжкі грэх — парушэнне лекарскай этыкі. Больш за 20 год яна песціла надзею, што ўрэшце ўсё-такі ачаруе гэтага ўпартага асілка. Уласна кажучы, у апошнія гады ёй не столькі хацелася ачараваць яго, закахаць, колькі проста пераможна взять націскам, прыступам. Это быў ужо своеасаблівы спартыўны азарт. Цяпер усё рушылася, надзея знікла назаўсёды. Жанчына шалела ад злосці. «Чакай, доктар Яраш, ты доўга будзеш помніць мяне». Забыты былі справы, хворыя, грыбы. Сама галоўны лекар і ўсё, яе даволі значнае акружэнне лёталі па горадзе ў пошуках звестак пра Зосю і Яраша. І вельмі хутка было выяснена ўсё. І тое, што яны, Яраш і дачка здрадніка Савіча, знаёмы яшчэ з часоў акупацыі, і тое, як Шыковіч і Яраш дамагаліся для гэтай жанчыны асобнай кватэры, як яны самі, вядомы хірург і пісьменнік, куплялі для яе мэблю, і нават якую суму кожны з іх зняў з ашчаднай кніжкі. І нарэшце тое, што яны збіраліся на кватэры ў Зосі учацвярых. Это ўжо не проста сувязь аднаго жанатага мужчыны з незамужняй жанчынай. Тут значна большае групавое маральнае разлажэнне. І паляцела плётка з касмічнай хуткасцю. Каб Яраш і Шыковіч былі людзі звычайныя, вядомыя толькі ў сваіх калектывах, безумоўна, што ўсё гэта не выклікала б сенсацыі. Але абодвух у горадзе добра ведалі, а таму ўсе праяўлялі да такой навіны незвычайную цікавасць.
Адны злараднічалі, другія, галоўным чынам замужнія жанчыны, абураліся, трэція употай зайздросцілі. Галіна Адамаўна глянула на ручны гадзіннік і ўзрадавалася. Да канца рабочага дня заставаліся хвіліны. Яна сапраўды не любіла сваёй работы. Ёй больш падабаліся хатнія абавязкі, гатаваць смачныя абеды, кроіць і шыць. Яна была добрая гаспадыня, ласкавая маці і жонка. Думкі яе ляцелі дадому, што згатаваць сёння, каб страва аднолькава падабалася і Антону, і Віцю, і Наташы, густы якіх даволі розныя. 2 гадзіны нічога не ешце, сказала яна пацыенту, які паласкаў рот содавым растворам. У яе самой ніколі не балелі зубы. Можа, таму яна ставілася да сваіх пацыентаў з іроніяй, не верыла іх стогнам і пакутам. Яна двойчы раджала і ні разу не войкнула, а тут другі так енчыць, што брыдка слухаць. І да крывавых пляўкоў яна не магла прывыкнуць за ўсе 15 год сваёй работы. Жыла ў чысціні, і ёй быў агідны усялякі гной і бруд, фізічны і маральны, нават праяўленне звычайнай неакуратнасці. Сестра глянула за дзверы, таксама не без радасці паведаміла, што нікога больш няма, і пачала праціраць інструмент. Галіна Адамаўна падышла да ўмывальніка, закасала рукавы халата, узброілася шчоткай. У гэты момант шырока расчыніліся дзверы, і ўвайшла яна, Тамара Александровна. Сэрца ў Галіны адразу быццам адарвалася і упала ў нейкую гулкую пустэчу, ад чаго зрабілася балюча ў жываце. З крана лілася вада. Страшэнна непрыемныя струменчыкі холаду папаўзлі па спіне, як толькі яна падумала, што гэтая пышная прыгожая жанчына з нахабнымі вачамі, якія яна многа год ненавідзела, прынесла ёй гора. У Галіны Адамаўны жыло цвёрдае перакананне, што з добрым намерам Гаецкая ніколі не з'явіцца. Тамара Александровна, прывітаўшыся, адразу па гаспадарку забралася ў зубалячэбнае крэсла, уселася, як царыца на троне, такая ж зяючая, як панікеліраваныя дэталі апаратуры. Галіна Адамаўна ўпусціла ў ракавіну шчотку, непаслухмянай рукой закруціла кран, падумала: калі ў яе зубы, чорт з ёй, не абавязкова для такой мыць рукі. Ніколі яшчэ і ні пра каго яна так не думала. Спытала холадна афіцыйна, як у зусім незнаёма і троху недарэчна: у вас зубы? У мяне зубы? З падкрэсленай іроніяй, бліснуўшы залатымі каронкамі, адказала Гаецкая. Ногі наліліся холадам, яны сталі непаслухмяны, але Галіна Адамаўна прымусіла сябе наблізіцца і ўзяць інструмент. Сястрычка, ідзі пагуляй, любая. Мне трэба нешта сказаць лекару, праспявала Тамара Александровна. Сестра глянула на Галіну Адамаўну. Той хацелася крыкнуць: не трэба, не выходзь! Але замест гэтага яна чамусьці, як вінаватая, збянтэжана апусціла вочы, і далікатная сестра ўміг знікла. Галя, дарагая моя, адразу пачала Гаецкая шчыра, ласкава.
Чым яшчэ больш насцярожыла Галіну Адамаўну. Я ведаю, ты ненавідзела мяне, але ты памылялася. Чаму яна кажа мне ты? Мы ніколі не былі з ёй у сяброўскіх адносінах. Ты глыбока памыляешся. Ніколі я не пасягала на твоё шчасце, ніколі не жадала табе кепскага. Твае і мае зайздроснікі плявузгалі табе, хацелі сутыкнуць нас ілбамі. Павер мне, Галечка, я твой лепшы друг, таму і прыйшла. Таму вырашыла сказаць, не люблю пляткарыць. Але калі закранаецца наш жаночы гонар... Галіна Адамаўна взялася рукой за штангу бормашыны, да болю сціснула яе. Чамусьці з'явілася жаданне ўдарыць Тамару Александраўну. Вельмі блізка былі яе вочы, яе твар. Трэба адысці, загадала яна сабе, аднак баялася скрануцца з месца. Каб хто другі сказаў, не паверыла б. А то ж на свае вочы бачыла. На дачы ваша і зразумела. Частыя госці яны там. Рыжая сястра і яна пацыентка яго. Можа, нічога і няма паміж імі. Але што падумаюць людзі? Гэта ж, ведаеш, хто? Дачка таго Савіча, здрадніка. Тамара Александровна спадзявалася, што жонка Яраша, пачуўшы такое пра мужа, якому Гаецкая гэта ведала, яна не верыла, кінецца в істэрыку, закрычыць, наробіць шуму, і яна, Тамара Александровна, пацешыць сваю душу такім відовішчам. Гэта будзе помста і за тое, што Галіна некалі перахапіла Антона, і за яе шматгадовую нянавісць. Але Галіна Адамаўна маўчала, як скамянелая. Ніводная рыска не тузанулася на яе застылым твары. Не верыш? Спытаю людзей. Ды хіба ты не ведаеш, што ён жыў у іх, у Савічаў, яшчэ в акупацыю? А ты спытай у яго, як ён са сваім неразлучным Шыковічам дамагаўся ёй кватэру, якую яны мэблю купілі за свае грошы. Абсталявалі кватэрку, дай-дай, все як мае быць, на французскі манер. Не верыш? Вся трагедыя заключалася ў тым, што Галіна Адамаўна верыла. Верыла ўсяму, кожнаму слову. Ад гэтага ў яе муцілася ў галаве. Быў момант, калі калыхнулася і адплыло крэсла, яна ўбачыла ажно 3 Тамары, якія зларадна скаліліся. Яна ўвесь час бачыла гэты зларадны скал, хоць выраз твару нечаканай госці быў увесь час спачувальны ці абуральна сур'ёзны. Нейкім 7-м ці 10-м пачуццём. Галіна Адамаўна здагадалася, чаму прыйшла гэтая жанчына. І ніводным рухам не выдала свайго гора, болю, пакуты. Выдала толькі старую нянавісць. Раптам працадзіла праз зубы: «Ідзі прэч!» Гаецкая страпянулася. «Дурная! Прэч!» Галіна Адамаўна з грукатам кінула на паднос лапатку і ўзяла востры пінцэт.
З неўласцівай яе паўнаце рухавасцю Тамара Александровна шмыгнула з крэсла, ледь не паваліла бормашыну, толькі ў дзвярах зларадна крыкнула: «Што? Дажыла?» Антон Кузьміч адчыніў дзверы ўласнай кватэры і па беспарадку ў калідоры, па пахах, ці правільней кажучы, па тым, што не было іх, кухонных пахаў, здагадаўся, што нешта здарылася. Не нешта, а ён пэўна ведаў, што. Ён добра ведаў, што Гаецкая не змоўчыць. За гэтыя дні пасля іх сустрэчы ў лесе колькі разоў хацеў сам расказаць Галіне, каб папярэдзіць, і не здолеў. Не хапіла мужнасці. Не хапіла, бо ведаў, не паверыць, не зразумее, ці зразумее зусім інакш па-свойму, яшчэ горш, чым Гаецкая. Было брыдка і сорамна ад сваёй нерашучасці, боязі, але ён думаў пра дзяцей і ўпотай спадзяваўся, а можа, абыдзецца? Можа, Тамара зробіць нейкі другі ход? Між іншым, гэтая цікаўнасць, што ж усё-такі яна зробіць, была адной з прычын яго маўчання. Ён нават не расказаў Шыковічу. Урэшце ён мог бы заклікаць на дапамогу сябра і разважлівую спакойную Валентину Андрэевну, якая неаднойчы ўжо тушыла ўспышкі Галінай хваравітай рэўнасці. Але ўсё гэта выйшла б так, што ён нібы апраўдваецца. Завошта? Ды нарэшце, ці варта надаваць гэтаму такое значэнне? Ён мае права падняцца вышэй ўсёй гэтай бытавой лухты, што атручвае жыццё і перашкаджае галоўнаму — працы. У палітой капелюшы ён пайшоў у спальню. Галіна сядзела за швейнай машынай, халодная, непрыступная. Выгляд яе спалохаў яго. Такой яна не была ніколі. І ніколі так не паводзіла сябе. Каб у яго паляцела машына ці труму, это ўразіла б менш. Яна не шыла, але, відаць, спрабавала шыць. Заціснутая іголкай тканіна звісла на падлогу. Антон спыніўся пасярод пакоя, жонка не ўзняла вачэй. Што здарылася, Галя? Твар яе непрыгожа перасмыкаўся. Вы, Антон Кузьміч, не ведаеце, што здарылася? Спыталася яна. Галка, все гэта лухта. Ах, лухта! Адкінула яна тканіну ў бок, выхапіла аднекуль з-пад яе ашчадную кніжку, падняла, падтрасаючы. І гэта лухта. Шчодра, доктар Яраш, аплачваеш палюбоўніцу. Але не думаем, што мне шкада тваіх грошай. На! Яна шыбнула кніжку яму пад ногі. Пры ўсёй яе рэўнасці жонка рэдка кантралявала яго расходы. Ён часта пазычаў буйныя сумы калегам, некаторыя з іх не вярталі гадамі. Галіна, даволі абыякавая да грошай, забывалася пра такія пазыкі, а калі часам і патрабавала справаздачы, то заўсёды ў добрым настроі, абмяркоўваючы чарговую буйную пакупку. А цяпер праверыла ўсё. Ён, Яраш, нават не падумаў, што Гаецкая разведае і выкарыстае ўсё. Яго кінула ў пот ад прачування цяжкасцей на шляху да прымірэння. Колькі
Колькі прыйдзецца патраціць энергіі. Ён кінуў паліто на ложак, зрабіў крок да жонкі. Яна ведала яго прыём, абняць, схапіць на рукі, цалаваць, і яна, слабая жанчына, сціхала, даравала яму, але цяпер не. Я табе ўсё растлумачу, Галка, выслухай толькі, не падыходзь. Яна ўзброілася нажніцамі, але тут жа сшыбнула іх на столік. Не трэба мне ніякіх тлумачэнняў. Усё. Цяпер я не буду ні крычаць, ні плакаць. Мы чужыя. Ты абсталяваў сабе новую кватэру. Ідзі туды. Не пойдзеш ты? Я ніводнага дня, ніводнай хвіліны не буду тут. Всё. Яна вымаўляла гэтае ўсё, быццам ставіла кропкі. Яраш зразумеў, што гэта больш, чым нервовая ўспышка, гэта цвярозы намер. І не ведаў, з якога боку падступіцца, каб разбурыць такое яе рашэнне. Ён спыніўся, паглядзеў на яе ласкава, з жалем, дакорліва паківаў галавой. Дурніца. Яна не вытрымала яго позірку, закрыла твар рукамі, перасмыкнулася ўся. Заціскаючы рыданні, сказала праз далоні глуха, чужым далёкім голасам: Божа мой! 16 год жыла з гэтым чалавекам, аддала яму ўсё, а ён... Яму мала было гэтай тоўстай шлюхі, залатой сястры, ўсіх баб, якіх ён меў. Яму трэба яшчэ зблытацца з пацыенткай. Які жах, якая ганьба! Яна адкрыла твар і вельмі нядобра ухмыльнулася. Але што я хацела ад таго, хто мог забіць, зарэзаць з большай лёгкасцю, чым я вырываю зуб. Гэта было ўжо занадта. Нават з яго нервамі і разважлівасцю вытрымаць такое нелёгка. Ён грымнуў на ўсю кватэру. Вы хаця падумалі б, якая яна жанчына, лекары задрыпаныя. І вылаяўся груба, злосна, як не лаяўся яшчэ пры жонцы ніколі. Ён не ведаў, што дома Наташа. Яна сядзела ў кабінеце, дзе заўсёды рыхтавала ўрокі, калі бацькі не было дома. Яна бачыла, у якім стане вярнулася дадому маці. Калі з'явіўся бацька і адразу накіраваўся ў спальню, дзяўчынка насцярожылася. Не, яна не стала падслухоўваць іх размову. З малых год бацька вучыў яе, што гэта нядобра. Але калі ён закрычаў, Наташа не вытрымала. Яна з'явілася ў дзвярах спальні ў чорным фартушку з бантикамі ў косах, стройная, высокая, у бацьку пайшла з ласкавай усмешкай на твары. Добры дзень, тата, мы не бачыліся сёння. Падбегла, паднялася на пальчыках, чмокнула ў шчаку. Твой тата падлюга! Не вытрымала Галіна Адамаўна, каб не шыбануць у мужа самы цяжкі камень. Яна не чакала, што камень можа паляцець у яе. Наташа адступіла ад бацькі, агледзела яго, потым маці, і зноў да бацькі, абняла за шыю, закрычала. Неправда! Неправда, неправда! Ён добры, разумны. А ты неразумная, ты раўнівая. Ты
атручваеш яму жыццё. Наташка, хіба можна, сціхні. Антон Кузьміч сварыўся на яе, але прыціскаў яе, гладзіў худзенькія плечы, адчуваў, што сам захлынаецца слязамі. Дачка вырвалася, пабегла з пакоя, Галіна Адамаўна самлела. У яе здарыўся сардэчны прыступ. Валентина Андреевна атрымала ананімнае пісьмо. Немагчыма растлумачыць, чаму Гаецкая жанчынам, якія сябравалі паміж сабой, паведаміла па-рознаму, адной яўна, другой ананімна. Нельга сказаць, што Валентина Андреевна ніколі не раўнавала Кірылу. Всё было ў жыцці, на тое яно і жыццё, але яна ніколі не траціла розуму і здольнасці разважаць, аналізаваць. Быў у яе вопыт і добрая жаночая мудрасць, калі ніводзін лекар не задумаўся, колькі патрэбна часу, каб пасля такой аперацыі чалавек вярнуўся да нармальнага, ненармальнага вясёлага жыцця, то яна адразу ж падумала пра гэта і першаму, чаму не паверыла, сувязі Яраша з Зосей. Кірыла і Маша прыпісалі б яе мужу любую другую жанчыну, Валентины Андреевны, магчыма, яшчэ узніклі б нейкія падазрэнні. Не бывае дыму без агню, але Маша... Яна бачыла дзяўчыну адзін раз, ведала, што яна сустракалася з Тарасам і Славікам, і раптам Кірыла? Не, яна з агідай, з нянавісцю да ананімшчыка адганяла гэтую брудную плётку. Яна полюбіла Машу, поверыла ў яе розум, у яе дзявочую сумленнасць і чысціню, інтуітыўна, чуццём педагога адчувала, што такая натура ніколі не зробіць подласці. Валентина Андреевна любіла людзей і верыла ім. Увечары яна показала пісьмо Кірылу. Пакуль ён чытаў, яна ўважліва сачыла за выразам яго твару. Спачатку ён пачырванеў, потым пабляднеў, спацеў, як бы вытлумачыла гэта тая ж Галіна Адамаўна. Валентина Андреевна убачыла іншае, здзіўленне і абуранасць. Дачытаўшы да канца, ён разгублена паглядзеў на жонку. Чорт ведае, што такое, а? Падумай толькі. Якая душа павінна быць у чалавек, каб з усіх гэтых фактараў зрабіць такія высновы? Вырвалі мы ёй кватэру, куплялі мэблю, прывезлі яе з бальніцы, былі яшчэ разы два. Ты чытала яе расказ? Але прыязджалі яны з Антоном па грыбы, ну і што? Это яна Гаецкая. Недарэмна Антон так не любіць гэту бабу. Увогуле ты, Кірыла, ласы на каўбасы, гэта я ведаю. На кожную прывабную кабету зіркаеш, як кот на сала. Воля! Але не бойся. Гэтаму пісьму і я не веру. Не таму, што ў табе вельмі ўпэўнена. Не суцяшайся. Веру ім, Зосі, якую знаю па тваіх расказах, і Машы. Кірыла з палёгкай уздыхнуў. Ведаеш, пра што я падумаў? Чаму такіх разумных бацькоў, як мы з табой, не вельмі разумныя дзеці?
што табе трэба ад тваіх дзяцей? Адразу спахмурнела і ўзлавалася Валентина Андрэевна. Розум прыходзіць з гадамі. У цябе яго і цяпер не надта, калі ты пра яго высокай думкі. Пра ўсё яна магла гаварыць разважліва і спакойна, але няхай ніхто не чапае яе дзяцей, нават іх родны бацька. Кірыла зразумеў, што зрабіў не той паварот і не так, як трэба. Зліслівіў перад жонкай. Ну, добра, ну не злуй. Ну, чаму ты думаеш, што я так ужо дрэнна думаю пра сваіх дзяцей? Я проста хачу, каб яны былі лепшыя за нас. Валентина Андрэевна чамусьці цяжка ўздыхнула. Ёсць, Кірыла, норма чалавечых якасцей? Хіба дрэнны чалавек, Галіна Адамовна? Але ўяўляю, што з ёй робіцца, калі такое агідненькае пісьмо прыслалі і ёй. Няўжо можна паверыць гэтаму? Ты не ведаеш яе. Нам трэба зараз жа схадзіць да іх. На іх званок адчыніла Наташа. У дзяўчынкі быў такі выгляд, быццам яна толькі што вярнулася з пахавання кагосьці блізкага. Тата дома? Яна кіўнула галавой, а мама? І мама. Антон Кузьміч сядзеў сваім застаўленым кніжнымі шафамі кабінеце і бяздумна гартаў альбом Тарцякоўскай галерэі. Галіна ляжала ў спальні. Яна не хацела бачыць ні мужа, ні дачкі, гэтага ярашавага кодла, як яна пасля крычала ў істэрыцы. Калі яе быў адзін Віця, далікатны, ціхі, асцярожны ў сваіх пачуццях і меркаваннях. Можа, праз гэта Галіна Адамаўна больш любіла сына, чым рэзкую, нявытрыманую дачку. А я рашыў наадварот, якраз гэтая рыса не падабалася ў сыне. Валентина Андрэевна ўміг, зразумеўшы становішча, адразу пайшла да сяброўкі. Кірыла, убачыўшы, у якім настроі Яраш, паспрабаваў жартаваць, весела спытаў: «Што, выдала?» Антон Кузьміч сціснуў рукамі скроні. На твары яго была пакута. Жах! Калі гэта будзе паўтарацца, калі так будзе далей, немагчыма жыць, працаваць. Шыкоіч адкінуў прэч свой гулліва-жартаўлівы тон. Пэўна, мой справа сур'ёзная, калі нават Яраш, які да ўсіх нягод ставіўся з гумарам, так перажывае. Кірыла ўпаў у крэсла насупраць сябра, пстрыкнуў партсігарам. Ты мне растлумач, чым ты вінаваты перад ёй, што яна так не верыць? Не хапае інтэлігентнасці, звычайнай культурнасці. Всё няшчасце наша, што мы не выхавалі ў нашай інтэлігенцыі неабходнай інтэлігентнасці. Адгэтуль дзікая рэўнасць маёй жонкі, дзікая подласць гаецкай, усё, што хочаш. Яны доўга гутарылі пра гэта. Можа, праз добрую гадзіну Валентина Андрэевна паклікала іх у спальню. Ну вось што, хлопчыкі, сказала яна двум сталым мужчынам, як малым. Сядайце і расказвайце, толькі не круціце хвастамі, а то надзяру вушы. Яны расказвалі, дапаўняючы адзін аднаго да позняй ночы. Здавалася, наступіла
прымірэнне.